Кайтусь, чарадзей. Януш Корчак. Прысвячэнне. Гэта цяжкая кніга. Гэтую цяжкую кнігу я прысвячаю неўтаймоўным хлопцам, якім складана выправіцца. Трэба гэтага вельмі моцна, усім сэрцам хацець. Трэба загартоўваць волю. Трэба быць карысным. Жыццё дзіўнае. Жыццё як дзіўны сон. У каго моцная воля і моцнае жаданне служыць людзям, для таго жыццё ператворыцца ў прыўкрасны сон. Нават калі дарога да мэты будзе заблытанаю, а думкі неспакойнымі. Можа, калі-небудзь потым я напішу заканчэнне. Частка першая. Дык што? А нічога. Не верыш? Не. Тады аб заклад. Кайтусь любіць біцца з аднакласнікамі аб заклад. Давай на білет у кіно. Добра, згодны. Па руках. Толькі памятай, кіно ў нядзелю. Не, чакай. Ага, ўжо баішся. Я не баюся, проста хачу ведаць, як гэта будзе. Кайтусь паўтарае. Я зайду ў 10 крамаў. Буду рабіць выгляд, што хачу што-небудзь купіць. Але ў мяне ані грошы ў кішэнях. Ты раней казаў, што ў 12 крамаў. Хай будзе 12. Яны пабіліся. Так, ён зойдзе. Быццам штосьці купляе. І вось апошні ўрок. І вось апошні званок. Закрылі сшыткі, шапкі на галовы. Дык ідзем. І вось сходы, школьны падворак. Потым брама, нарэшце вуліца. Я буду чакаць ля ўваходу, як хочаш. Толькі не смейся, зазіраючы ў акно, бо здагадаюцца. Спачатку аптэка. Кайтусь уваходзіць у аптэку. Аптэкар выдае лекі павольна, каб не памыліцца, і Кайтусь цярпліва чакае сваёй чаргі. А табе чаго, хлопец? Дайце, калі ласка, 2 сшыткі. Адзін у клетку, а другі для малявання. У нас няма для малявання. Усе толькі ў клетку, пажартаваў аптэкар. Тады прабачце. Кайтусь ветліва пакланіўся. Пакупнікі пачалі яго шкадаваць і тлумачыць. Тут побач справа, абавязкова купіш. Дзякую. Ён зноў пакланіўся і выйшаў. І расказаў сябру, як усё прайшло. Побач з аптэкай крама канцтавараў. Кайтусь заходзіць, аглядаецца. Калі ласка, пірожнае з крэмам. Што? Шакаладнае пірожнае з крэмам. Ты што, сляпы? Нічога не бачыш? Ды не бачу. Ён стаіць, быццам не разумее, чаго ад яго хочуць. Ты ходзіш у школу? Хаджу. І што, не ведаеш, дзе прадаюцца пірожныя? Мы гэтага яшчэ не праходзілі. Ён паціскае плячыма, быццам не ведае, што рабіць. Прадавец разлаваўся. Чаго ты чакаеш? Ужо нічога. І выходзіць. Ну што? Пытаецца аднакласнік. Абразіўся. Нейкі ён злы. Ён такі заўсёды, кажа прыяцель. Я ведаю гэтую краму. Ніколі тут нічога не купляю. Дык трэба было папярэдзіць. Я думал, табе ўдасца. Ну і ўдалося. Ён жа мяне не забіў. Яны ідуць далей. Кайтусь адважна ўваходзіць у 3-ю краму. Тут прадукты. Сыры, масла, цукар, кілька, селядцы. Добры дзень. Добры дзень. А дайце, калі ласка, кіта. Кіта? Так, 100 грамаў, марынаванага. А хто цябе прыслаў? Прыяцель. Вонь стаіць перад крамаю. Скажы свайму прыяцелю, што ён хуліган, а ты разява.
Дык, няма? Не, няма. Можа, калі-небудзь, а калі? Як пацяплее. Ну, хопіць ужо. Вымятайся і зачыні за сабой дзверы. Ён асцярожна прычыніў дзверы і расказвае, як усё адбылося. А ты не баяўся, што ён здагадаецца? А што? Прадаюць жа яны марскіх ласосяў, селядцы таксама з мора. Хіба нельга запытацца? Чакай, гэта толькі 3 крамы. Ты яшчэ можаш прайграць. Пабачым. 4. Невялічкая будка. Шавец. Акурат сядзіць без працы. Ужо абедзенны перапынак, а ён прадаў толькі пару матускоў і скрыначку ваксы. Чакае, калі хто-небудзь што-небудзь купіць. Уваходзіць Кайтусь. Дайце, калі ласка, тварагу. А шавец або здагадаўся пра жартачкі, або разлаваўся, што галаву дураць, хоп за папругу. От я зараз дам табе тварагу, блазан такі, і як замахнецца. Тут не вельмі ўдалося, прыйшлося хутка ўцякаць. Некалькі маленькіх крамак Кайтусь прамінуў, спыніўся перад цырульняй і задумаўся. Ты паўсюль кажаш аднолькава, нецікава, не падабаецца і не трэба. Сам хадзі і прыдумляй што іншае. Ну, добра, а тут што скажаш? Не спяшайся, пажывем, пабачым. І ўваходзіць. Прыгожа, чыста, прыемна пахне. Парфумы ў розных бутэлечках, рознакаляровае мыла, грабенчыкі, памады, пудра. Касірка чытае кніжку. Што жадаеце, малады чалавек? Пытаецца цырульнік. Цырульнік малады і вясёлы. Дайце, калі ласка, мазь, ад якой бы выраслі каралеўскія вусы. У каго? У мяне. Касірка кінула чытаць і глядзіць на яго. Цырульнік зрабіў вялікія вочы. А на што табе вусы? Кайтусь паглядае наіўна і кажа: на школьны спектакль. А каго ты граеш? Караля Сабескага. Я магу іх табе намаляваць. Не, я хачу сапраўдныя. А што ты з імі зробіш пасля спектакля? Пагалю. Яны рассмяяліся, паверылі. Давай яго паадыкалонім. Не хачу, адмахнуўся Кайтусь. Чаму? Будзеш прыемна пахнуць. Не хачу. Хлопцы засмяюць. Скажуць, што я жаніцца сабраўся. А ты жаніцца не хочаш? Канешне, не хачу. Навошта? Сумна маладым людзям у цырульні. Радая, што пажартаваць можна. Але ўвайшла пакупніца, і размова перарвалася. Ты заходзь як-небудзь, намалюю табе вусы, як сапраўдныя будуць. Толькі нас на спектакль запросіш, не забудь. А сябар ужо знудзіўся. Ну што ты там рабіў так доўга? Напарфуміць мяне хацелі. Задарма? Так. Дык чаму не пагадзіўся? А навошта ім тавар марнаваць? Пажартаваць гэта можна. Але ж я не махляр. Я не люблю падманваць. Вядома ж. Кайтусь уваходзіць у крамку з гаспадарчымі таварамі. Просяць атруты для блохаў. Прадавачка працягвае скрыначку. Трымай. Гэта ад блохаў, клапоў і прусакоў. У нас няма клапоў і прусакоў. Мама загадала купіць толькі ад блохаў. Нічога страшнага. Гэта вельмі добры парашок. Усе купляюць. Пакажы, колькі ў цябе грошай? Кайтусь моцна сціскае пусты кулак. Не, я спачатку спытаюся. Я павінен слухацца маму. Тады ідзі, спытай. І скажы, што парашок каштуе 1 злоты. А вы далёка жывяце? Тут, побач. Калі будзеш часта да мяне прыходзіць за пакупкамі, атрымаеш цукерку. Вось, глядзі. Бачу. Прадавачка паказала яму слоік з цукеркамі. Якая хітрая цётка. Злоты ёй падавай. Думае, я пакваплюся на цукеркі. А яны, напэўна, з фарбавальнікамі. Колькі ўжо было крамаў? 6. Роўна палова.
Тады хадзем далей. Куды ты спяшайся? Дай я трохі адпачну, у мяне ўжо ў галаве круціцца. Але нічога не зробіш. І ён ідзе далей. 7 крама – тавары для саду-агароду. У вас ёсць какосавая пальма? Не. Можа, вы пашукаеце? Наш батанік загадаў прынесці. Скажы свайму батаніку, што ў яго какос замест галавы. Няпраўда. Ён чалавек сур'ёзны. Ведае, што кажа. І ўвогуле нельга падбухторваць дзяцей, каб яны абражалі настаўніка. А ну, вымятайся, смаркач. Ён мне яшчэ маралі чытаць будзе. Канешне, буду, бо так казаць нельга. І ўжо з дзвярэй паказаў прадавачцы язык. Шкада, што я не дадаў, каб яна загадала набіць сябе пілавіннем і абляпіць шпалерамі. Ты чаго такі злы? Бо мне ўжо нудна так гойсаць. Але прыйдзецца, бо сам пайшоў заклад. Без цябе ведаю. Пачаў, дык скончу. Перад крамай стаіць балон з газаванай вадой. Дайце, калі ласка, шклянку газу. Прадавачка налівае і падае, а Кайтусь: я не хачу вады, толькі газу. І зрабіў нявінную міну. Але яна нават не паглядзела, як размахнецца, ды як плюхне вадой. Але Кайтусь у час ухіліўся, не пацэліла. А каб ты сабе рукі-ногі паламаў, злодзей! Кайтусь не круцель і не злодзей. Ён жа мог выпіць ваду і ўцячы, а пець яму сапраўды вельмі хацелася. Сама вы, махлярка! Ён злуецца і на яе, і на сябе, і на сябра. Слухай, пытаецца той, а чаму яна сказала, што ў батаніка какос замест галавы? Відаць, таму, што чалавек не ведае, пра што балбоча. Сам не можаш здагадацца. Спыніліся каля фотаатэлье. Я пайду з табой, як хочаш. Уваходзяць. Колькі каштуе паўтузіна галубоў? Якіх яшчэ галубоў? Паштовых, але пакаёвых. Мы будзем трымаць іх на каленях. А грошы ў вас ёсць? Яшчэ не, але мы знойдзем. Вось спачатку знайдзіце, а тады прыходзьце. Ды што вы з імі размаўляеце, кажа спадар у акулярах. Тут фатаграфуюцца людзі, а не аслы. Выходзяць. Кайтусь маўчыць. Ён згадвае. Гэты назваў мяне аслом, тая цётка смаркачом, а яшчэ адна вадой абліла. А яшчэ ледзь не пабілі, а чаму? Бо ў мяне няма грошай. Калі б у яго быў злоты, усе былі б ветлівыя. Тады і ў кіно пусцяць, і вады дадуць і не простай, а з сіропам. Колькі ўжо было крамаў? 8. Няпраўда, 9. Пачалі пералічваць. Разам з прадавачкай газаванкі 9. Давай далей. У наступную краму зноў зайшлі разам. Пакажыце, калі ласка, папругу. Глядзіць, прыкладае, прымярае, разглядае спражку, лічыць дзіркі, дыхае, цярэ рукавом, корчыць рожыцы. Гэтая папружка занадта тонкая, гэтая занадта цёмная, а тая занадта шырокая. А прадавачка, як чарговую дастае, то папярэднюю адразу хавае ў скрынку. Баіцца, што скраду, падумаў Кайтусь. Нічога дзіўнага. Розныя людзі ў крамах круцяцца, прыходзяць, нудзяцца і нічога не купляюць. А насамрэч бывае, спрабуюць што-небудзь скрасці. Кайтусь гэта ведае, але злуецца, што яму не давяраюць. А пра сябра думае. Які ён цяпер смелы. Уваходзіць разам са мной, ды рота не раскрывае. Нарэшце ён выбраў папругу, добрую, бойскаўцкую. Колькі каштуе? 2 злотыя 50 грошай. Дарагавата. А за колькі вы, малады чалавек, хацелі? У нас таварыш купіў такой за 40 грошай. Дык ідзі туды, дзе ён купіў. Добра, пойдзем. Знайшліся тут разумнікі. Адзін выбірае, другі прыглядаецца, чтоб сцягнуць. Ведаем мы вас такіх, а мы вас. Яна іх аблаяла і выгнала.
А што б ты зрабіў, калі б яна аддала за 40? Ну ты дурань. Кайтусь ведае, што зрабіў бы. Ён пачаў бы шукаць па кішэнях, быццам згубіў грошы. Але расказваць сябру пра гэта ён не хоча. Хай сам здагадаецца. Значыць, заўтра ты купляеш білеты ў кіно. Ён спыніўся, чакае адказу. Сябра завагаўся. Я папрашу ў бацькі, ён дасць грошай. А калі не, тады, напэўна, у наступную нядзелю. Кайтусь скрывіўся, махнуў рукой і падумаў: вось і ідзі ў заклад з такім смаркачом. У тытунёвай краме Кайтуся пашкадавалі. Ён стаў нясмела ў куточку і шапку круціць. Чаго ты хочаш, малы? Мне сорамна. Кажы, я табе нічога не зраблю. Майстар загадаў купіць 3 цыгарэты. Якія? Яны брыдка называюцца. Кажы, не бойся. Ён сказаў, што заб'е, калі я іх не прынясу. Ну дык кажы. Яны называюцца «Сучая морда». І ён схаваў вочы за шапкай. Твой майстар п'яніца. Хай праспіцца. Ён якраз абудзіўся. Ты з вёскі? Спыталася прадавачка. Так, з вёскі. Адразу бачна, нясмелы. Вось жа пасылаюць дзіця ў горад па прыгоды. Мабыць, я пайду, кажа Кайтусь. Ты, відаць, галодны? Не, не галодны. Вось табе булка, вазьмі, сіротка. А ў Кайтуся ці то ад жалю, ці то ад стомы слёзы да вачэй падступаюць. Не саромся, вазьмі. Не вазьму. Ён хутка выскачыў. Ты чаго плачаш? Ды, муха, ці нешта яшчэ у вока трапіла. Нарэшце апошнія, 12-тыя дзверы. Пральня. Ён не хацеў уваходзіць, бо яму падабаліся больш выкшталцоныя месцы. Але сябра намовіў: заходзь, не бойся, гэта апошняе. А Кайтусі не баіцца? Згубіў пільнасць. Прабачце, у вас можна папрасаваць кота? Кота? Здзівіліся прачкі. Так, дохлага, з хвастом. А ён не заўважыў, што каля дзвярэй сядзіць жаніх адной з дзяўчат. І цап яго за карак. А ну, чакай, мы лепш цябе папрасуем. Давай, Франка, гарачы прас. Моцны хлопец, надзейна трымае. Паклаў Кайтуся на прасавальную дошку. Дык каго прасуем? Гэта чучала кота. Кайтусь не вырываецца, толькі просіць: адпусціце, калі ласка. Франя злітавалася: пусці яго, дурненькага. Ён не дурненькі, ён шыбенік, толькі робіць выгляд, што дурненькі. А я кажу не. Паглядзі, які ў яго добрыя вочы. Я ўсё растлумачу, енчыць Кайтусь. Добра, дык што там за здохлы кот? Глядзіць Кайтусь, а дзверы адчыненыя. Добра яшчэ, што партфель аддаў сябру. Так лягчэй уцякаць. Ну, пачакай, ты мне яшчэ трапішся. Я цябе пазнаю, ты яшчэ атрымаеш. Кайтусь адагнаў сябра. Чаго ўцякаў? Значыць, так трэба было. Не скажаш? Мы не дамаўляліся, што я буду ўсё расказваць. Аддавай партфель і ідзі ў кіно сам. Радуйся, што са мной не зайшоў. Атрымаў бы цяльпук. Разышліся раззлаваныя. Гэта не першая кайтусёва сварка. І не першы заклад. Бо Кайтусь любіць ісці ў заклад. Размаўлялі аднойчы ў школе пра футбол. Што цікавейшае, футбол або кіно, ровар або канькі, купацца або катацца на лодцы. Кайтусь кажа, што фільмы для дарослых заўсёды канчаюцца пацалункам. Хадзем, пакажу табе, як цалуецца. Хлопца, гэта што? Ты вось дзяўчыну пацалуй. Ага, які разумны, сам паспрабуй. Думаеш, не здолею? Добра, ідзем у заклад на марожанае. Добра, па руках. І вось апошні урок. Званок. Склалі кніжкі. Падворак, брама, вуліца. Ідзіце за мной. А сам пайшоў наперад. І ўжо шкадуе, што паспрачаўся.
Маленькую дзяўчынку лепш не чапаць, бо можа напужацца. Зрэшты, было сказана дзяўчыну. Гэта значыць больш дарослую. А як гэта зрабіць? Кайтусь ідзе, аглядаецца, ідзе, глядзіць, думае, глядзіць, чакае. Гэтае не, і гэтае таксама. Халера з ім змарожаным, але прайграваць сорамна. Ён павінен давесці сваё. Вось, нарэшце, дзве школьніцы, старэйшыя за Кайтуся з сябрам, смяюцца, размаўляюць, не спяшаюцца. Адна другую назвала Зоськай. Апавядае: «Слухай, Зоська, калі прыедзеш зноў?» Далей Кайтусь не пачуў, але ў яго склаўся план. Ён даў знак рукой, што пачынае. Перайшоў на другі бок, апярэдзіў дзяўчат, павярнуўся і пайшоў проста насустрач. Ідзе, голаў уніз апусціў, быццам задумаўся. Ужо прамінае дзяўчат, але раптам спыняецца, глядзіць. «О, Зоська, калі ты прыехала?» Яна стаіць, глядзіць здзіўлена, а ён хоп, абняў за шыю і цмок пацалаваў. А яна, дурненькая, яшчэ нахілілася, атрымалася, лепей не бывае. Але хутка яна ачомалася. «А ты хто такі?» «Я Кайтусь». «Які такі Кайтусь?» «А вось які». І аблізваецца, нібыта смачны быў пацалунак, а потым ногі ў рукі. Яны глядзяць здзіўлена, але нарэшце зразумелі. «Ну, пачакай, гарэзнік, вось нахабнік, адкуль ты ведаў, як мяне завуць?» Той сябра быў чалавекам гонару. Прычым такім чалавекам гонару, які мае 20 грошай. Марожанае падзялілі пароўну. Нават трэці атрымаў, хаця яму і не належала. Такі ўжо гэты Кайтусь, нецярплівы, адважны, у галаве розныя прыдумкі. Ён быў такі яшчэ да таго, як пайшоў у школу. Ён быў такі яшчэ да таго, як зрабіўся чарадзеем. Частка другая. Усе пастаянна скардзяцца на Кайтуся. «Адна бяда з хлопцам», — уздыхае мама. «Я цябе ніколі не біў, але як страчу цярплівасць», — пагражае бацька. «У яго добрыя вочы», — усміхаецца бабуля. «І галава добрая», — кажа бацька. «І ўсё яму цікава», — дадае мама. «У дзеда пайшоў», — усміхаецца бабуля. Усе пастаянна скардзяцца. Дворнік кажа, што ён кінуў з акна на галаву гаспадара дома селядзец. Кінуў? Няпраўда. Па-першае, зусім не селядзец, а толькі селядцовы хвост. Па-другое, не на галаву, а на капялюш. Па-трэцяе, не з акна, а праз парэнчы сходаў. Па-чацвёртае, не Кайтусь, а іншы хлопец, і ў дадатак не трапіў няздара. Дворнік расказвае, што Кайтусь пагасіў святло на лесвіцы ў пад'ездзе. Няпраўда. І зусім не на лесвіцы, а толькі на першым паверсе. Адкуль дворнік увогуле ведае, што я? Можа, хтосьці іншы? Можа, хтосьці яшчэ? Можа, дзяўчынка пагасіла, а не хлопчык? Можа, які пажарнік пагасіў? Ёсць жа ў Варшаве пажарнікі. Дворнік кажа, што Кайтусь звоніць у дзверы і збягае. Так, званю, але ў іншых пад'ездах, не ў нашым. І толькі аднойчы званіў, даўно. А навошта званіў? Ды так проста. Бо хоча даведацца, ці не сапсавалі званок, а часам ад нуды, часам ад злосці, што ён ідзе ў школу, а гэты званок вісіць сабе, нібы які граф, і нічога не робіць. Дворнік кажа, вывараціў камень, сапсаваў вадасцёк. А гэта ўжо суцэльная лухта. Кайтусь нават ведае, хто гэта зрабіў. Санкі я збіваў, але малатком, а зусім не каменем, а дошку абапёр на ганак, а не на вадасцёк. У яго нават сведка ёсць. Ён можа прывесці хлопца, які яму даў малаток і трымаў дошку. І зноў прыходзіць скардзіцца. Шыбу пабіў, камень кінуў. Я бачыў, як ён уцякаў.
У сабаку камень кінуў. Не ў сабаку, а ў кота. Не камень, а кавалак цэглы. А шыбу каменем выбіў зусім іншы хлопец. Мы толькі ўцякалі разам. Ён ведае хто, але не скажа. Гэтая спадарня проста дрэнна бачыць. А яшчэ прыходзіць са скаргамі і патрабуе заплаціць за шыбу. Бо выглядае так, быццам ніхто нічога дрэннага не робіць, толькі Кайтусь. А ёсць жа і горшае за яго. Пра яго кажуць, калі не ён гэта зрабіў, дык нехта з яго кампаній. Дык што? Ён павінен за ўсіх адказваць, ці толькі за сябе? Ён тады быў зусім маленькі, нават яшчэ не хадзіў у школу. Пайшоў раз на рэчку купацца, а адзежу пакінуў на пяску, паплаваў і выходзіць з вады, і бачыць здалёк, як уцякаюць хуліганы. Усё спёрлі, штаны, боты, шапку, нават кашулю. Нейкі спадар злітаваўся, закруціў у свой пінжак і занёс Кайтуся дадому. І так ён за гэта атрымаў, што ой-ой-ой, зладзеі ёсць і сярод хлопцаў, а Кайтусь не кранае чужога і зладзеяў цураецца. Розныя з ім здараліся прыгоды. Калі яшчэ была жывая Аленка, яны скокалі са сходаў, з адной прыступкі, з дзвюх, з трох, з чатырох і з 5. Ён хацеў паказаць, як скокне, не трымаючыся за парэнчы. І паказаў. Скочыў з 5 прыступак. І ўдалося б, але на ім былі новыя боты з коўскімі падэшвамі. Потым ён доўга ляжаў у ложку. Цяпер на тым месцы ў яго не растуць валасы. Гэта называецца шнар. Другі шнар у Кайтуся на назе. Пакусаў сабака рэзніка. Бо хлопцы казалі, што сабака не дасць сябе пагладзіць. Ён жа злы, а я асцярожна паспрабую, можа, ўдасца. Ён асцярожна паспрабаваў. Не ўдалося. Пайшоў у заклад, што прабяжыць перад трамваем. Ты можаш спатыкнуцца, лепей не спрабуй. Чаму гэта я спатыкнуся? Не здолеш. Спрачаемся. Але спраўдзіць заклад не ўдалося. Кіроўца ў час затармазіў і спыніў трамвай, а паліцыянт адвёў Кайтуся дадому. Яму на цэлы тыдзень забаранілі выходзіць на двор. Аднойчы ён застаўся дома адзін. Ён хацеў зрабіць сюрпрыз, пасячы дровы. Таксама не ўдалося. Гэта быў 3 Кайтусёў шнар на пальцы левай рукі. А магло быць яшчэ горш, калі ён зноў застаўся адзін дома. І хацеў запаліць лампадку перад абразом. Але запалілася фіранка. Добра яшчэ, што зайшла бабуля і пагасіла агонь. Такі ўжо ў Кайтуся характар. Усё мусіць паглядзець, даведацца і сам паспрабаваць. Расказвала яму мама казку пра Алі-Бабу. Алі-Баба – гэта правадыр разбойнікаў, арабскі забойца. Іх было 40, а Алі-Баба – правадыр, атаман. У іх была ў лесе схованка. Называлася гэтая схованка Сезам. Там яны хавалі нарабаваныя скарбы. Мяшкі з дукатамі і золата, і каштоўныя камяні, брыльянты. У схованку вялі патаемныя дзверы. Калі сказаць «Сезам, адчыніся», дзверы самі адчыняліся. Вельмі цікавая казка. Дык вось. Ляжыць Кайтусь у ложку і думае пра схаваныя скарбы. А потым пытаецца ў бацькі, а ці ёсць сапраўдныя скарбы? Не казачныя, а сапраўдныя. Бо калі яму мама і бабуля добра не патлумачаць, ён спраўджвае ў бацькі. «Ёсць скарбы», адказвае бацька. «На нашых землях былі войны. Ворагі палілі і рабавалі, а людзі закопвалі самае каштоўнае. Нават нядаўна пісалі ў газетах, што ў полі знайшлі гаршчок з манетамі». Бацька кажа, што міністр друкуе папяровыя грошы, бо золата занадта цяжка насіць, таму зліткі золата ляжаць схаваныя ў сутарэннях.
Гэтага Кайтусь не вельмі зразумеў, бо зразумець было складана, а можа таму, што ўжо засынаў. Ну, трэба паспрабаваць. Добра. Ідуць яны з бабуляй у склеп па вугаль. Гэта трэба сысці пад зямлю, а там дзверы і доўгі калідор. І далей розныя маленькія дзверкі, у кожны склепчык асобна. Бабуля запаліла свечку, і яны пайшлі. А ў куце калідора стаіць бочка. Кайтусь і схаваўся за тую бочку. Бабуля набрала вугалю ў вядро і пайшла да выйсця. А Кайтуся няма. Яна крычыць: «Антось, Антось!» Дзе хлопец падзеўся? А ён сагнуўся за бочкай і чакае ціха. Бабуля падумала, што ён ужо, напэўна, на падворку, і замкнула сутарэнне на замок. Кайтусь застаўся адзін у цёмным калідоры. Але ён не баіцца. Ён пераймаецца толькі, ці здолее падняць цяжкі злітак золата. Ён шукае ў бочцы, пуста. Намацаў першыя дзверы і кажа: «Сезам, адчыніся!» Нічога. Намацаў другія дзверы. «Сезам, адчыніся!» Зноў нічога. Ідзе, вяртаецца, цёмна. Кайтусь ходзіць, шукае, ужо сам нават не ведае, дзе ён. Адзін-адзінюсенькі блукае. Цёмна, ціха. «Сезам, адчыніся!» Нават плакаць пачаў, спужаўся ўрэшце. А можа, тут ёсць прывіды або пацукі? Ён жа быў маленькі, яшчэ ў школу не хадзіў. Плача, стукае ў сценку, думае, што яго ўжо не выратуюць. «Мама! Бабуля!» Ён насамрэч мог доўга тут праседзець, бо бабуля яго не шукала. Хіба ж першы раз Кайтусь збег куды-небудзь на вуліцу або да суседзяў, у яго ўжо голас прапаў. «Бабуля, татка, мама!» А на сходах людзі не чуюць, бо стукаюць ботамі. Кайтусь стаіць не каля дзвярэй, а ў канцы калідора, недзе каля бочкі. Але прыйшоў паштальён, складае ў торбу лісты, стаіць у пад'ездзе, таму пачуў нешта. Прыслухваецца. Што гэта? Нехта там замкнуты ў сутарэнні. Хлапчук нейкі, напэўна. Паштальён паклікаў дарослых. Кайтуся пытаюць: «Чаму ты не адгукнуўся, калі цябе бабуля клікала? Чаму за бочку схаваўся?» Не адказвае. Не тое, каб ён баяўся кары, проста не хоча. І так намучыўся, а з яго яшчэ смяяцца будуць. Ох, Антось, Антось, вечна нейкія фокусы. Сапраўднае імя Кайтуся — Антось. Так яго завуць дома. Кайтусём ён стаў у двары сярод хлопцаў, бо стаяў ён аднойчы каля брамы і паліў папяросу. Зацягнецца і пыхкае, зацягнецца і пыхкае. І стараецца, каб было шмат дыму. Заплаціў жа 5 грошай, таму хоча выглядаць адпаведна. Ён мог купіць шакаладку, але папяроса цікавейшая. А па вуліцы ішоў салдат, спыніўся, глядзіць, смяецца і кажа: «Ну і ну! Малы такі Кайтусь, а дыміць як вялікі!» Ну і што? Антось засаромеўся і пакрыўдзіўся. А хлопцы адразу: «Кайтусь, малы Кайтусь!» Яны злыя былі, што не даў ім зацягнуцца. Самі паліць баяліся, але зайздросцілі. Так ужо і пайшло. Не Антось, а Кайтусь. З мянушкамі так заўсёды. Калі не злавацца, дык мянушку забываюць і дражніцца перастаюць. А калі злавацца, то дражняць яшчэ больш, бо любяць дапякаць. Кайтусь біўся, не хацеў, каб абзываліся, але што адзін зробіць з усімі. Тым больш у двары было 2 Антосі, таму было нават больш зручна, калі адзін з іх — Кайтусь. Заўсёды зразумела, каго клічуць. Нарэшце ён прызвычаіўся, але не зусім, і ўвогуле не любіць ён прыяцеляў. 3 год ужо ходзіць Кайтусь у школу, а ўсё яшчэ не знайшоў сапраўднага сябра.
Мала напраўду добрых, бо ўсе яны толькі прыкідваюцца, што харошыя, а самі падхалімы. Яны баяцца, яны ціхія ад страху, бо дома на іх крычаць або калоцяць. Такія найбольшыя падманшчыкі. Кайтусь таксама навучыўся выкручвацца і прыкідвацца. Ва ўсім прызнавацца не варта. Вось калі б дарослыя лепш яго разумелі, тады было б зусім іначай. Кайтусь кажа: «Я не разумею, чаго яны ад мяне хочуць». Але насамрэч добра ўсё разумее. Кажа: «Падман ад пачатку да канца», хаця ў сярэдзіне ёсць трошачкі праўды. Пра яго кажуць: «Пабіўся так, што хлопец потым варухнуцца не мог». «Чаго гэта ён не мог варухнуцца? Я ж яго не забіў. Ты ледзь не зламаў яму руку». І так ён павінен адказваць не за тое, што ён сапраўды зрабіў, а за тое, што магло здарыцца. Ёсць, канешне, хлопцы прыстойныя, але задавакі. Або ціхае балота, або недачэпы. Адразу адстань, спыніся, адыдзі. 3 год ходзіць Кайтусь у школу. Але і тут вечныя скаргі. Калі ён прыйшоў у 1 клас, настаўніца яго пахваліла: «Ты ўжо ўмееш чытаць? Хто цябе навучыў?» «Сам навучыўся». «Сапраўды сам. Гэта зусім не цяжка». Ён сеў на першай парце. І пачалося. Сядзь роўна, не круціся, не балбачы, і зноў не круціся, сядзь спакойна, не гуляйся залоўкам, будзь уважлівы. Пачатак урока лёгкі, а потым усё цяжэй. Калі нарэшце званок? Настаўніца расказвае нешта цікавае і моцна сварыцца, калі ёй перашкаджаюць. Так пачынае сварыцца, што слухаць яе ўжо неахвота. Дома можна абаперціся на стол, калі бацька нешта апавядае, можна абаперціся на ложак, калі мама чытае казку, абаперціся на куфэрак, калі бабуля згадвае, як было калісьці. Дома можна нахіліцца і пацягнуцца і перапытаць, калі штосьці незразумела. А ў школе, калі хочаш вымавіць слова, падымі 2 пальцы ўгару і чакай. Канешне, у класе шмат вучняў, і настаўніца не можа размаўляць з кімсьці асобна, бо іншыя пачнуць шумець. Але гэта вельмі перашкаджае. «Ну як, Антось?» – пытаецца бацька. «Як справы ў школе?» «Ды так». «Што ў школе чуваць?» «А нічога». Ён нават не вельмі любіць размаўляць пра школу. Перасадзіла яго настаўніца на 4-ю парту ля акна. Але глядзець у акно нельга. На першай парце сусед быў спакойны, а той, што з 4-й, увесь час чапляецца. Тузае за вуха, не балюча, але чаго ён першы лезе? Хочаш яму сказаць, каб перастаў, а настаўніца адразу не круціся, а калі мне трэба? Ідзі ў кут, вось вы не ведаеце, а кажаце, мармыча Кайтусь, выйдзі з класа. Нават бацьку ў школу выклікалі. Што ты там напракудзіў? Пабіўся з адным хлопцам. Ён пачаў казаць, што мяне завуць Кайтусём. Але ж гэта праўда? Цябе так завуць. Ну і што праўда? Двор адно, а школа зусім іншая. Трэба было яму растлумачыць. Будзе ён слухаць, як жа. Але біцца нельга, я ведаю. Ой, Антось, дрэнна ты пачынаеш. Глядзі мне, як страчу цярплівасць. Настаўніца вельмі скардзілася бацьку. Не слухаецца, не сябруй з аднакласнікамі, б'ецца, абгаворвае. Засмуціўся бацька. Ты мусіш старацца. Ён стараецца. Але ўсё адно. Пару дзён ціха і спакойна, а потым чарговая прыгода. Сядзіць нехта перад Кайтусём і штурхае яго локцем. Ну, не яго, а сшытак. Кайтусь, прыбяры руку. А той: «І што, не дазволіш?» «Вось пачакай, атрымаеш у мяне пасля званка». «Ой, як страшна!» Кайтусь яго толькі рукой зачапіў, а той локцем у чарнільніцу і атрамант разліўся. А яшчэ няпраўду кажа. І настаўніца Кайтусю не верыць. У іншых выходзіць, а ў Кайтуся не. Кайтусь стараецца, як можа. Але марна. Калі нават на уроку ціхі, дык на перапынку надзівачыць. Аж злосць бярэ. І ўжо не варта далей старацца. І як тут стрымацца, калі яго што-небудзь спакусіць або нейкі жарт у галаву прыйдзе?
Вось, напрыклад, сумна Кайтусю на арыфметыцы. І настаўнік глядзіць на гадзіннік і чакае званка, што рабіць, каб урок хутчэй скончыўся. І ён скокае на парту. Ой, глядзіце, мыш! Там, у дзірцы ля печкі, нават хвост бачны! Настаўнік паверыў. Як табе не сорамна? Такі вялікі хлопец, а мышы спалохаўся. Клас выбухнуў смехам, каб да настаўніка падлашчыцца. Мышы баіцца, баязлівец. Кайтусь злазіць з парты і кажа: «Ха! А не было ніякай мышы. Я гэта прыдумаў». «Была», кажуць усе. «Дык пашукайце ля печы дзірку». Яны глядзяць, а дзіркі сапраўды няма. Кайтусь думаў, што настаўніку нудна і хацеў яго развесяліць, а настаўнік абразіўся, піша запіску бацьку. Толькі званок выратаваў Кайтуся. Кажуць, што ён блазан, няпраўда. І чытае ён шмат, і думае сур'ёзна, і на уроках задае разумныя пытанні. Толькі дружбакі шануюць яго зусім не за гэта, а менавіта за глупствы. Частка 3. Кайтусь любіць усё вясёлае. Любіць складанае. Але найбольш ён любіць таямнічае. Першая таямнічая казка, якую расказала яму матуля, «Чырвоны каптурок». З гэтай казкі ён даведаўся, што існуюць ваўкі, дзікія звяры. Ён бачыў ваўка на малюнку, падобны да сабакі, а потым ён убачыў ваўка ў жалезнай клетцы. Ён хацеў прасунуць руку паміж кратаў, хацеў толькі паспрабаваць, але мама не дазволіла. Другая казка «Прыгажуня ў сонным лесе». Ён дазнаўся, што існуюць чарадзейкі. Трэцяя – папялушка. Фея дакранулася да папялушкі палачкай, і бедная сіротка зрабілася прынцэсай. Потым Кайтусь убачыў сапраўдную чарадзейскую палачку. Гэта было на прадстаўленні ў парку. Спадар дакрануўся палачкай да вады, і вада ператварылася ў віно. Потым ён парэзаў насоўку і паклаў яе кавалкі ў капялюш, стукнуў аб капялюш палачкай і сказаў: «Фокус-покус». І насоўка зноў зрабілася цэлаю. Бацька кажа, што гэта чарадзейскія фокусы. Але як гэта робіцца? Кайтусь быў вельмі цікаўны. «Мама, раскажы казку», – просіць ён. Казка «Кот у ботах». То воўк размаўляў з чырвоным каптурком, а тут кот размаўляе з сынам млынара. Хіба можна размаўляць з катом? Мама кажа, што гэта казка. Бабуля кажа, што адзін пустэльнік размаўляў са звярамі. Тата кажа, што ёсць птушкі, якія размаўляюць. Яны называюцца папугаі, а ў дзеда была сарока, якая размаўляла. Потым Кайтусь сам аднойчы чуў, як папугай вымаўляе чалавечыя словы. Кайтусь думаў, што толькі ў казцы бывае залатая рыбка, але раптам бачыць залатых рыбак у вітрыне крамы. У казках перамяшаныя праўда і няпраўда. Дык можа, існуе чарадзейны пярсцёнак, які выклікае джына? Кайтусь хоча мець такі пярсцёнак, які быў у Аладзіна. На свеце столькі розных дзівосаў. Бабуля кажа, што ёй пасля смерці Аленка явілася. А бацька ў джына не верыць. Бабуля кажа, што па руцэ можна прачытаць будучыню чалавека. Калі я была маладой дзяўчынай, цыганка мне расказала ўсё, што будзе. Цыганкі падманваюць, кажа бацька, галовы людзям дураць. Кайтусь хоча ведаць, што будзе. А бацька не любіць, калі Кайтусю расказваюць пра розныя таямнічыя рэчы, бо той пасля не можа заснуць і спіць неспакойна і размаўляе ў сне. Дзіўна. Як гэта можна спаць і размаўляць? А ёсць людзі, якія нават ходзяць у сне, нават ходзяць. Устане такі з ложка ў месяцовую ноч, а потым праз акно на дах. Вочы ў яго заплюшчаныя, але ён бачыць і не падае з даху.
Неяк дзіўна іх называюць, але Кайтусь забыў як. Дзіўны гэты свет і загадкавы. Вось, напрыклад, бацька быў маленькім хлопчыкам, бабуля гулялася ў лялькі, а ў мамы таксама была бабуля. Хіба не дзіўна, што Кайтусь таксама вырасце і зробіцца таткам? Цяжка гэта зразумець. Штосьці было, але калісьці даўно. Нешта толькі зараз будзе. Трэцяе ёсць, але далёка. А яшчэ ёсць далёкія краіны. Там ёсць чорныя людзі, і дзеці чорныя, і настаўнікі ў школе чорныя. Бачыў Кайтусь на вуліцы такога мурына, аленя людажэра. Бабуля кажа, што ёсць вочы, якія могуць сурочыць. Калі гляне такое злое вока, дык чалавек захварэе. Бацька кажа, што не бывае такога, а Кайтусь бачыў чалавека з шкляным вокам, сапраўдным вокам, зробленым са шкла. Бацька кажа, што чарадзеяў няма, але ёсць індыйскія факіры. Такога можна закапаць у зямлю, а ён застанецца жывы. Бацька чытаў пра факіраў у газеце, але часам і газета хлусіць. Як бы так зрабіць, каб ведаць усё абсалютна дакладна? Кайтусю здаецца, што раней на свеце было цікавей. Там, дзе цяпер дамы і Варшава, раней былі лясы і багны і мядзведзі, а ў лясах хаваліся разбойнікі. Былі рыцары, былі каралі ў каронах. Шасцёрка белых коней везла залатую каралеўскую карэту. Было на што паглядзець. Нападалі татары, бралі ў палон, хапалі дзяцей і прадавалі туркам у няволю. Былі таямнічыя гадзіннікі. У бабуліным доме быў такі таямнічы гадзіннік. Ён быў вялікі і вісеў над камодай. Гэты гадзіннік належаў бабуліным бацькам. Яны жылі не ў Варшаве. «Бабуля, раскажы пра гадзіннік», – просіць Кайтусь. «Але ж бацька злуецца. Калі я цябе пужаю, ты потым спіш неспакойна. Толькі адзін раз, ну, бабулечка, я ж і так ведаю, я ж не баюся». Добра. Гадзіннік быў стары, вельмі стары. «Залаты», – падказвае Кайтусь. «Не залаты, а пазалочаны, з дрэва. Пазалочаны і ўпрыгожаны разьбой. На тым гадзінніку была рука, а пад рукой ключ», – кажа Кайтусь. «Менавіта так. Ніжэй цыферблат гадзінніка з лічбамі, а вышэй рука і ключ. І гадзіннік не хадзіў», – кажа Кайтусь. «Не хадзіў і не біў. Ніводзін майстар не мог яго адрамантаваць. Ён вісеў на сцяне і чакаў свайго часу». Кайтусь падсоўваецца бліжэй. А ён быў вялікі, як абраз, вісеў над камодай. А рука была вялікая, як твая. «Ну, далей», – нецярплівіўся Кайтусь. Дык вось, гадзіннік вісеў, не хадзіў і не біў. Але калі ў сям'і павінна было здарыцца нейкае няшчасце, рука брала ключ, і гадзіннік біў і званіў. «А якой гадзіне? А 12-й? Не памятаю. Я тады была маладая, а твая мама была маленькая. Нават зубак у яе яшчэ не было. І што?» Аднойчы рука ўзяла ключ, і гадзіннік адбіў смерць дзядулі. Яшчэ адзін раз перад пажарам, а апошні раз я сама бачыла і чула. А голасна ён званіў. Звычайна, як гадзіннік. А доўга рука трымала той ключ? Гэтага я табе не скажу, бо не помню. А пальцы рукі рухаліся? Не ведаю, Антосю. Кайтусь таксама шмат чаго забыў. Не помніць, як сам быў маленькі. «Бабуля, а раскажы, як зладзеі атруцілі Азора?» «Я ж табе ўжо столькі разоў расказвала. У нас былі 2 сабакі. Азор быў тады малады, а Када стары і разумны. Чуйны быў», – дадае Кайтусь. «Верны, разумны сабака». «А зладзеі падкінулі атручаную каўбасу
падказвае Кайтусь. Так, але Када пазнаў адразу. Нюхае каўбасу, брэша, але не кранае. Ой, бабуля, а пра таго фельчара такая смешная гісторыя. І смешная, і не. Твая мама захварэла, і дзед выклікаў фельчара. А Када на ланцугу. Так, ён быў моцны сабака, мог парваць чужога чалавека, але ён сарваўся з ланцуга, сарваўся і скочыў да таго фельчара. А той раскрыў парасон. Так, ускочыў на сметніцу і раскрыў парасон. А Када збег. Не спяшайся. Када хвост падабраў, адскочыў, стаіць з дурным выглядам і на дапамогу кліча. Напэўна, ён падумаў, што парасон страляе. А хто там ведае, што думае сабака? Кайтусь пазяхае. Спаць яшчэ не хочацца, але стаміўся. Смешна было, расказвае бабуля, як гэты вялізны сабачына еў зражкі з малой коткай. З кіцяй? Не, кіця раней была. Дык раскажы, бабуля. Вось як было. Толькі мы нальем у ражку ежы для сабакі, а котка ўжо тут, не галодная, проста прыходзіць падражніць. А Када чакае, каб яна выбрала сабе, што хоча. Ён з сябе выходзіць, злуецца, хоча лапай адсунуць, а яна яшчэ шыпіць. Вельмі пацешна. Бабуля смяецца, хаця і даўно гэта было. Кайтусь смяецца, хаця і не бачыў гэтага. А яшчэ, бабуля, пра пацукоў. Пра пацукоў і ўсё. Добра, пагаджаецца Кайтусь. Дык вось. Стары быў наш дамок, але чысты. Ані прусакоў, ані мышэй, але ў нас быў нядобры сусед. Вось тут наша хатка стаяла, тут плот і адразу яго халупа. Ён быў п'яніцам, кажа Кайтусь. П'яніцам і скандалістам. Жонку біў. Біў. Сядзім мы аднойчы з тваім дзедам. Дзед кніжку чытае, а я шыю. Сядзім сабе на ганачку перад домам. У нас такая была альтанка, аброслая дзікім вінаградам. Менавіта. Твае мама і дзядзька ўжо спалі. Тады дзеці раней спаць клаліся. Дык вось. Сядзім мы, кожны сваёй справай заняты. Ціха, раптам крык. Ратуйце, людзі, ратунку! Дзед спачатку не звярнуў увагі, але яна, таго суседа жонка, крычыць: «Ратуйце! Ён жа дзіця заб'е!» І дзед ускочыў, адразу ўскочыў Антосю. Твой дзед быў у гарачай вадзе купаны. Добры быў так, але і справядлівы. Схапіў палку, тоўстую балясіну і пераскочыў праз плот. І п'яніцу па ілбе. А што? Хіба ён не мусіць бараніць дзіця? П'яніца адпомсціў, прыгадвае Кайтусь. Адпомсціў. Ён ведаў нейкі сакрэт і наслаў на нас пацукоў. Вялікай шкоды яны не нарабілі, бо і ў дзеда свае спосабы былі. Толькі адзін застаўся. Вялікі такі пацучына. Ён быў такі ж вялікі, як кот? Ну, не настолькі. Але яго немагчыма было злавіць таго пацука. Напэўна, зачараваны, падумаў Кайтусь, але нічога не сказаў. Дзед завабіў таго пацука ў кухню, замкнуў усе дзверы і вокны і пачаў шукаць. Няма. І тут, і там, і тут, і там няма і няма. Схаваўся пад прыступку. Зусім не пад прыступку, ты няўважліва слухаў. Ну так, прыступка была паміж кухняй і сенцамі. Дзед адваліў яе сякерай, але пацука няма. Ну, згадвай, Антосю. Ведаю, ён схаваўся у кішэні фартуха. І зноў не. Фартух вісеў у куце, але пацук падскочыў, зачапіўся зубамі і так вісеў зубамі ў палатно ўчапіўшыся. Але хопіць. Бабуля, а яшчэ пра бочку для дажджавой вады. А што там цікавага? Што я ў бочцы знайшла рапуху? А пажар, бабуля? Не,
позна ўжо, бацька будзе злавацца. Тады пра курэй, якія несліся ў дрывотні. Не, ты ўжо засынаеш, пазяхаеш. Не зусім не хочацца спаць. Але Кайтусь бачыць, што бабулі ўжо не хочацца апавядаць, яна рыхтуецца да сну. Найбольш бабуля апавядала, калі мама была ў больніцы. Ляжыць Кайтусь у ложку, вочы заплюшчыў. Думае, што гэта значыць, што дзед быў у гарачай вадзе купаны. Чаму бабуля кажа, што немагчыма даведацца, пра што думае сабака? Чаму вінаград дзікі? Бабуля казала, што дзікі вінаград – гэта звычайнае лісце, не атрутнае, нават не пякучае, як жыгучка. Але тады чаму дзікі? Заўсёды непрыемна прасіць, каб патлумачылі. Часам апавядаюць, часам не хочуць казаць. А калі ўжо не хочуць, то так перакруцяць, так заблытаюць, што зразумець немагчыма. Аж злосць бярэ. Трэба навучыцца чытаць. Тады сам даведаюся, з кніжкі. Навошта чакаць, калі пайду ў школу? У кніжках усё напісана. Хто чытае, той ведае. І сам усё можа. З кніжак доктар дазнаецца, як лекаваць хваробы. Так кажа бацька. Калі б Кайтусь умеў чытаць, мама была б здаровая. Трэба толькі знайсці ў кніжцы добрыя лекі. Кайтусь ужо ведае 4 літары і ўмее пісаць 1 і 4. Паспрабую. Калі Кайтусь быў малы, бацька даваў яму газету. Трымай, чытай. Кайтусь глядзіць у газету і вярзе, што ў галаву стукне. Этле, фетле, метле. Ён не разумеў, што значыць чытаць, а ўсе смяюцца. Або водзяць алоўкам па паперцы, і здаецца яму, што піша. Цяпер ён ведае, што гэта былі жарты. Бабуля, ты яшчэ не спіш? Ён ускочыў з ложка і схапіў сваю кніжку «Кот у ботах». Глядзіць, кот. 3 літаркі. Усярэдзіне «О», літара кружочак. Дзе тут кот? Адкуль бярэцца кот? Бабуля, а праўда ў слове «кот» пасярэдзіне літара «О». Праўда, праўда, спі. Бацька будзе злавацца. Ранкам Кайтусь абудзіўся і адразу на двор. Папрасіў хлопца, які хадзіў у школу. Пакажы літары. А табе навошта? Усё адно не зразумееш. Кайтусь паабяцаў пачастунак, ананасавую цукерку. Ну, тады глядзі уважліва. Кайтусь назірае, глядзіць, сочыць, але не разумее. А той смяецца, ты занадта малы, занадта дурны. Засаромеўся Кайтусь. Потым ужо хлопцаў не пытаўся. Дзяўчаткі больш цярплівыя. Яны трошкі патлумачылі, а бацька растлумачыў астатняе. Бачыш, так атрымліваецца кот. Так ком, а так будзе конь. Цяпер ён ведае. Сам зразумеў, чаму род і год, чаму бот і пот. Прачытаў на вуліцы кіно. Прачытаў піва, сыр, масла, аптэка. Ён чытае шыльды на крамах, назвы вуліцаў, трамвайныя білеты, скрынкі ад папяросаў. Раз прачытваецца лёгка, ён тады спявае і пасвіствае, а іншым разам злуецца, бо не можа справіцца. Куплю сабе падручнік. Чаго я ўсё мушу прасіць? Ён пачаў збіраць грошы. Сабраў 30 грошай і згубіў, бо ў кішэні была дзірка. Нарэшце бацька злітаваўся і купіў. Трымай, чытай. Можа, не будзеш гойсаць па двары. Тут бацька меў рацыю. Кайтусь сядзеў і чытаў. Хутка яму стане нудна. Тут бацька не меў рацыі. Кайтусю не было нудна. Толькі абуджаецца зранку і адразу за кніжку. Кладзецца спаць, кніжку пад падушку. А лепш за ўсё чытаць ля віслы. Чытае, аж замучыўся, вочы забалелі. Тады глядзіць на ваду, на хмары, на лодкі, адпачне і зноў лёгка вачам. Ужо быццам бы і ведае, і ўмее, вось 2 літары чытаюцца разам, як адна. А ёсць яшчэ знакі, якія ўвогуле не чытаюцца. Ёсць літары малыя і вялікія, рукапісныя
і друкаваныя. А побач з лёгкімі словамі раптам з'яўляюцца складаныя. Таксама бывае, што кажуць так, а пішуць іначай. Напрыклад, кажуць «лёгкі», а пішуць «лёгкі». Чаму так? Яшчэ сустракаецца быццам бы знаёмае слова, але спачатку трэба зразумець, што яно значыць. А ёсць у кніжках і зусім новыя словы, якіх Кайтусь яшчэ не чуў. Бо дарослыя размаўляюць між собку больш складана, чым дзеці. Кайтусь ужо хоча чытаць тытры ў кіно, але не ўсё адразу. Мама вярнулася з больніцы і вельмі здзівілася. Антось чытае, ну і ну, якая нечаканасць. У хлопца ёсць характар, пахваліў яго бацька. З яго выйдзе чалавек, кажа бабуля. Вучыся, вучыся, сыне, каб табой не папіхалі. Бацька не сказаў «вучыся, Антосю», не назваў яго Антосем ці Кайтусём, а вымавіў «сыне». Так прыгожа, так урачыста, «сыне». 4 літары. Сыне. Цяпер у школе Кайтусь не толькі казкі чытае, але і тоўстыя кніжкі без малюнкаў. Шмат чытае. Ён ужо забыў, што калісьці яму цяжка было чытаць. Частка 4. Кайтусь чытае. Чытае пра войны, пра краіны і людзей, пра звяроў і зоркі, як іншым людзям жывецца на свеце. Ну і здаецца, што ўсё добра. Быццам бы ведае ён усё больш, быццам бы ведае ўсё лепш, ужо амаль разумее, але не так, як хоча. Не ўсё дакладна, заўсёды сустракаецца нейкая таямніца. І вось ён дачакаўся. Якраз замест хворага настаўніка урок вяла настаўніца. Яна была вясёлая, ахвотна пра ўсё апавядала. Можна было падрабязна распытаць. Даўно ўжо Кайтусь чакаў такой гадзіны. А пачалося ўсё з цмока на вавелі, з кракуса. Існавалі цмокі ці не? А колькі галоваў яны мелі? А ці пыхкалі агнём? А ці існавалі русалкі і сірэны? Настаўніца тлумачыць. Існавалі крылатыя звяры, дапатопныя птушкі. Былі сланы-маманты, ёсць выкапні, а кароль, а паж, а каралеўскі збраяносец, а князі і рыцары, а блазан мусіў быць гарбаты. А навошта астролаг і алхімік, і егіпецкі соннік? Настаўніца расказвае пра варажбу і прадказальнікаў. Астролаг па зорах чытаў будучыню. Алхімік рабіў золата і лекі ад старасці і розных хваробаў. Кайтусь пачуў словы «філасофскі камень», «перпетуум мобіле», «таемныя веды». Даўно ўжо ён чакаў такой гадзіны. А пра ілюзіяніста раскажыце, калі ласка, а пра гіпнатызёра, а пра прывідаў, а праўда, што цыганкі крадуць дзяцей і прадаюць іх у цырк. Пачакай, не ўсё адразу. Хтосьці рассмяяўся, быццам гэта былі дзіцячыя пытанні, але настаўніца зрабіла таму хлопцу сур'ёзную заўвагу і працягвала далей. Так было, так ёсць, так, можа, будзе. Гэта мы ведаем, таго не ведаем, але смяяцца не варта. І ўжо быццам з адным Кайтусём размаўляе. І так зразумела тлумачыць. Ці жылі волаты, Самсон і Геркулес, а Мадэй, злы разбойнік, які пакаяўся, дазнаўшыся, якія пакуты чакаюць яго ў пекле. А пан Твардоўскі, герой легендаў, які прадаў душу д'яблу за магічныя веды, але здолеў выратавацца, згодна з легендамі цяпер жыве на месяцы. А Барута, шляхціц, які праз сваю сквапнасць ператварыўся ў чорта, можа абарочвацца ў крумкача, каня, саву, любіць ашукваць, але зрэдчас і дапамагае людзям. А якая розніца паміж чарадзеем і чарнакніжнікам? Раптам пракляты званок. І ўжо паўскоквалі шчанюкі. Званок рэзкі, назольны, шум. «Не хочам перапынку!» — крычыць Кайтусь. «Расказвайце далей, калі ласка!» Настаўніца ўсміхнулася. «Чаму цябе гэта так цікавіць?»
Бо ён Кайтусь і паліць, як дарослы, бо ён хоча быць чарадзеем. Кайтусь аж падхапіўся, падскочыў, замахнуўся. Зараз будзе бойка. Не. Настаўніца нахмурыла бровы. Паглядзела неяк дзіўна і толькі: «Антосю, калі ласка, застанься. Астатнія пакіньце клас». Пачырванелы Кайтусь сціснуў зубы. Стаіць, чакае. Яны засталіся ўдвух. «Дзякуй табе, Антосю», – кажа настаўніца. «Чаму яны мяне дражняць? І чаму перашкодзілі? Падумай сам, ты ж разумны чалавек». Ён здзівіўся. Чалавек? А настаўніца кажа: «Ты хацеў слухаць пасля званка, а яны не. Яны мелі права не хацець, а ты сам хіба ніколі не перашкаджаеш займацца? Не трэба быць такім запальчывым». І дадала: «Не, не запальчывым, злым». Дзед таксама быў запальчывы. Настаўніца выйшла, Кайтусь застаўся адзін у класе. Ну вось. Цяпер ён ведае. Цяпер ён ужо ведае. Той хлопец сказаў праўду. Ён гэта ведае абсалютна пэўна. Ён хоча быць чарадзеем. Не каралеўскім пажам, не рыцарам, не цыркачом і не каўбоем, не ілюзіяністам, што паказвае фокусы, не алібабой і не дэтэктывам, а менавіта чараўніком. Цяпер ён ужо дакладна ведае і даўно прадчуваў гэта. Яшчэ тады, калі быў маленькі, калі мама чытала казкі, калі бацька расказваў пра мінулыя здарэнні, а бабуля пра дзікі вінаград, пацукоў і стары гадзіннік. Нават не волатам, як Геркулес, і не кіназоркай, ні баксёрам і не лётчыкам. Ён хоча і мусіць даведацца пра розныя закляцці. Ён хоча быць магутным. Той хлопец сказаў праўду. Настаўніца кажа, што няма ні закляццяў, ні чарадзействаў, няпраўда. Яны мусяць быць, яны ёсць. Проста настаўніца іх не ведае, бо школьныя падручнікі адно, а таемныя веды іншае. Сам Міцкевіч пісаў пра Твардоўскага, і каралі верылі. Таму гэта мусіць быць праўдай. Напэўна, астролаг так чытаў зоркі, як Кайтусь літары ў кнізе. Ёсць, павінен быць эліксір ад розных хваробаў, толькі звычайныя дактары яго не ведаюць. Кайтусь памыляўся, калі думаў, што пра ўсё дазнаецца ў школе і вычытае ў кніжках. Не, ён мусіць сам. Будзе цяжка, але нічога. Трэба толькі пачаць, а там і працяг нейкі будзе. Так, ён хоча мець шапку-невідзімку і боты-скараходы, і кілім, і торбу, і пярсцёнак, і курыцу, што нясе залатыя яйкі. Не звычайныя, а залатыя. Ён зможа зачараваць каго захоча, кожнага, хто не будзе яго слухацца. Ён будзе наймагутнейшым уладаром. Усіх прымусіць падпарадкоўвацца сабе. Ён мусіць развіваць сілу позірку. І калі-небудзь адшукае, знойдзе якое-небудзь першае закляцце, адно магічнае слова, індыйскае або грэцкае. Так ён вырашыў і даў сабе слова. Ён гэта пачаў, і ён гэта зробіць. З таго часу ў Кайтуся два розныя жыцці. Адно звычайнае, дома, ў школе, на вуліцы, быццам нічога ніякага. Ён бавіцца, лётае па двары, ідзе ў заклад, выйграе і прайграе заклады, дражніцца, пераймаецца і дурэе. Але насамрэч думае пра чарадзействы і спрабуе. Па-рознаму спрабуе і чакае. Развівае сілу позірку і думае, і позіркам аддае загады. Глядзіць з усёй моцы на хлопца, які сядзіць перад ім на парце. Глядзіць і загадвае. Загадваю табе павярнуцца. Павярніся. Вачыма і думкай загадвае, не голасам. Або глядзіць на настаўніка. Хачу да дошкі. Загадваю, каб вы мяне выклікалі да дошкі. Хачу адказваць. Або на бацьку. Хачу 50 грошай на кіно. Хачу, ну калі ласка, хачу пайсці ў кіно. Адзін раз выходзіць, шмат разоў не.
Нічога дзіўнага, чараваць цяжка. Ён толькі вучыцца. Кайтусь цярпліва чакае, ажно ўрэшце дачакаўся. Першае яго чарадзейства было такое. Настаўнік хацеў паставіць дрэнную адзнаку. Не Кайтусю, нават не ягонаму добраму сябру, а проста аднакласніку. Кайтусь напружыўся і падумаў, хай асадка знікне. І тут жа настаўнік пытаецца, а дзе мая асадка? Хвіліну таму на стале ляжала. Хлопцы і настаўнік шукаюць. Няма. Хто забраў? Не я і не я. У гэты час звініць званок. Настаўнік выходзіць, а асадка ляжыць сабе на стале, нібы нічога ніякага. Другое чарадзейства. Настаўнік піша на дошцы, а Кайтусь, хай крэйда ператворыцца ў мыла. Настаўнік хоча пісаць далей і не можа. Ён разглядае крэйду, злуецца, бурчыць штосьці сабе пад нос. Што, дзівіцца клас, што такое? Што здарылася? Але настаўнік толькі сціснуў мацней крэйду і піша далей. Адно скрывіўся. І таксама на геаграфіі. Настаўнік стаіць перад картай і расказвае. Нудны быў урок. А Кайтусь коротка і хутка падумаў, хай карта пераколецца дагары нагамі. Настаўнік заміргаў, наморшчыў лоб, працёр вочы. Хлопцы нічога нават не заўважылі, бо праз хвіліну карта зноў вісела раўнютка. Калі потым Кайтусь падлічваў, колькі ў яго чарадзействаў атрымалася, то нават не ведаў, ці лічыць іх, ці сапраўдныя гэта былі чары. Чаму? Таму, што яму магло здавацца. Можа, знудзіўшыся, ён заснуў на хвілінку, і яму ўсё прыснілася? Часам цяжка адрозніць, што ёсць сон, а што праўда. Знікне, напрыклад, асадка. Так часта здараецца, згубіцца нешта. Шукаеш, няма і няма. А потым глядзіш, ляжыць. Вось дзіва, аж злосць бярэ. Кайтусь хацеў упэўніцца, што гэта не выпадковасць, не сон, не памылка, што гэта насамрэч чарадзейства, а нішто іншае. І ён лічыў толькі тое, што ніякім чынам не магло адбыцца без чарадзейства. Напрыклад, быў у класе хлопец няздара. Так ужо яго даймалі, так жартавалі з яго. Горш за ўсё на фізкультуры, а найгорш у яго выходзілі скокі ў вышыню. Яму кажуць, чаго ты баішся? Калі планка ўпадзе, яна ж цябе не заб'е. Шкада Кайтусю зрабілася. Чаго яны яго даймаюць? Добры, ціхі хлопчык. Ён загадаў па-чарадзейску. І ўдалося. Нябога праляцеў над планкай. З вялікім запасам, так лёгка, напэўна, 1,20 м. Зух! Хлопцы раты параскрывалі. Сам ён спалохана скурчыўся, а яму крычаць «Яшчэ, яшчэ!» А той, ну раветь, не хачу, не буду другі раз скокаць, не зразумеў, што гэта яго падкінула. Кайтусь усміхнуўся і падумаў, што за дурны народ. Бо прыемна ведаць тое, чаго ніхто не ведае. Разумець тое, чаго іншыя не разумеюць. Так, гэта было чарадзейства. Але Бог з ім, хай нават гэта выйшла і не па загадзе Кайтуся. У яго ёсць больш сур'ёзныя доказы. Задала настаўніца хатняе заданне. Паленаваўся ён, не напісаў. Спіша на перапынку ў сябра, але прасіць ён не любіць. Можа, яна не будзе правяраць? Настаўніца выклікае аднаго, другога, нарэшце загадвае Кайтусю паказаць сшытак. Дрэнна, бо ён вырашыў заўсёды выконваць заданні настаўніцы. Бо ён любіць настаўніцу і ведае, што настаўніца яго любіць. Што будзе, тое будзе. Хачу, жадаю, загадваю. Хай будзе напісана. Ён ідзе смела, нават не разгарнуўшы сшытка. Але адчувае, што павінна атрымацца. Сшытак спачатку стаў гарачы, потым халодны, потым ужо звычайны. Кайтусь аддае яго. Настаўніца сшытак раскрывае і чытае. Сядай на месца. Вельмі добра. Кайтусь вяртаецца, сядае. Глядзіць, ёсць у сшытку практыкаванне.
А літаркі спачатку чорныя, потым пабляклі, ледзь разгледзіш, і зніклі. Чарадзейства з роварамі. На перапынку хлопцы гойсаюць, крычаць, піхаюцца. Вэрхал, а Кайтусю нудна. І ён, раззлаваўшыся, падумаў, хай усе апынуцца на роварах. А калі ўбачыў, што атрымалася, аж спужаўся. Досыць! Калі б усё гэта трывала даўжэй, усе пакалечыліся б, рукі-ногі пераламалі. А яны ж яшчэ не ўмеюць, ды і месца тут мала. Запанавала ціша, небяспечная. Кайтусь бледны, спатнелы, загадаў, хай усе ўсё забудуць. І ўсё скончылася шчасліва. Адзін толькі хлопец ляжыць на падлозе, за галаву трымаецца. Не ведае, ці яго хто піхнуў, ці ён сам ляснуўся. Бо толькі ён адзін упаў з ровара і набіў сабе гузак. Усе ўсё забылі, толькі вартаўнік неспакойна азіраецца. Можа, таму што стары? Напэўна, штосьці падазрае. Потым Кайтусь сядзеў за партай і думаў, што было б, калі б ён не адразу сказаў досыць. Як бы ўсё скончылася. Выглядае на тое, што самыя цяжкія тыя чары, якія доўга трываюць. Чаму адно выходзіць адразу, а іншыя зусім не выходзіць? Можа, і сапраўдныя чарадзеі часам хочуць што-небудзь зрабіць, а не могуць? Можа, часам выходзіць іначай, чым яны хацелі? У казках расказваецца толькі пра тыя чары, якія ўдаліся. Кайтусь пакуль яшчэ толькі вучань, даследуе, спрабуе вучыцца. Аднойчы здарылася такое. Кантрольная па арыфметыцы. Настаўнік прадыктаваў заданне. Яно занадта цяжкае, крычаць хлопцы. Мы не ведаем, мы не можам. А Кайтусь думае, хай атрамант ператворыцца ў ваду. І адразу, прабачце, але атрамант не піша. Гэта вада? Настаўнік паклікаў школьнага вартаўніка. Я учора наліў, кажа вартаўнік. Такі самы атрамант, як заўсёды. Мабыць, хлопцы штосьці туды насыпалі? Дзяжурны не ведае, не бачыў. Быў атрамант. Ніхто чарнільніцаў не чапаў. Як жа ён мог не заўважыць? Настаўнік лізнуў раз, другі, выплюнуў, паціснуў плячыма. Робіць выгляд, што разумее. Чакайце. Я скажу дырэктару. Увесь клас будзе адказваць. Досыць гэтых хітрыкаў. У вас не выйдзе, пішыце алоўкамі. Але ў іх няма алоўкаў. І кантрольная не адбылася. Яшчэ большы пярэпалах выклікала 9-е чарадзейства Кайтуся. Падчас урокаў працоўнага навучання. Насамрэч, урокі працы могуць быць цікавыя, калі настаўнік стараецца, а хлопцы слухаюцца. Бо калі не, то гэтыя урокі робяцца яшчэ больш нудныя, чым звычайныя. Бачыць Кайтусь, што да канца яшчэ далёка. Ужо цэлы тыдзень у яго не выходзілі ніякія чары. Але ён думае, паспрабую. Хачу, загадваю, хай зазвініць званок. І зазвінеў. Але іншы, чым звычайна. Ён загучаў быццам бы зверху, нібыта лунаў у паветры і звінеў. Хлопцы павысыпалі з класаў, зацікаўленыя, чаму так хутка урок скончыўся, і ўзрадаваныя нечаканасцю. Злы дырэктар выйшаў з кабінета. Што тут адбываецца? Чаму? Хто? Я не званіў, кажа вартаўнік. Тады хто? Не ведаю. Стаіць стары, і слёзы на вачах. Спадар дырэктар, хочаце, верце мне, хочаце не, але я не п'яны. Я не першы год працую ў школе. Я ведаю хітрыкі хлопцаў і кажу вам, гэта ў школе гаспадараць нейкія духі. Ну так, духі, хто ж яшчэ? Зайдзіце ў мой кабінет. А вы, хлопцы, усе па класах. Кайтусь пацягнуўся, сумна пазяхнуў. Чаму ж гэта нельга рабіць тое, што сапраўды цікава? Заўсёды ўсё сканчаецца неяк па-дурному. Нібыта чарадзей? Ну і што з таго? Шкада яму вартаўніка. Хіба стары вінаваты? А дырэктар паклікаў яго да сябе і, напэўна, сварыцца. Насамрэч, Кайтусь не хацеў нікога крыўдзіць.
І зноў жа два важныя чарадзействы атрымаліся ў Кайтуся, адно адразу пасля другога. Быў у класе багаты вучань. Ён прыносіў сабе на сняданак розныя прысмакі. Ласун і хітрун ён ніколі нікога не частаваў. Прынясе пірожнае з крэмам, а потым паперку языком вылізвае. Бачыць Кайтусь сёння зранку, як гэты ненажэра дастае свой пакунак. Паглядзеў пранікліва, удыхнуў глыбока паветра і... Хай у яго будзе жаба замест сняданку. І адразу крык. Жабы ў класе! Ненажэра вочы вырачыў, стаіць як непрытомны. Жаба скача, а ўсе смяюцца. Глядзіце, ён прынёс на сняданак жабу, напэўна, замежная, з крэмам. Раз прынёс, хай з'ядае. У клас увайшла настаўніца, доўга з імі размаўляла. Гэты жарт дурны. Але горш за ўсё тое, што нехта забраў 2 булкі з вяндлінай, пірожнае і апельсін. Бачыць Кайтусь, што пакрыўдзіў настаўніцу, хоча яе суцешыць. Хай на століку перад настаўніцай з'явіцца ружа. Дарэмна ён гэта сказаў, бо яго быццам у сэрца кальнула і ўсярэдзіне штосьці балюча сціснула. Як электрычная іскра, ці быццам зуб вырвалі. Нібыта гэтую ружу ў яго з сэрца выцягнулі. І яна ляжыць сабе на століку. Той раз настаўнік пытаўся, хто забраў пяро, хвіліну таму было, а цяпер настаўніца, хто тут паклаў ружу? Я гэтага не прасіла, вы зашмат сабе дазваляеце. Хлопцы просяць, панюхайце, калі ласка, вазьміце, калі ласка, мы яму вернем сняданак. Адны насамрэч просяць, іншыя проста дурэюць, бо любіць, калі штосьці такое здараецца. Пасля ўрока яны скідваліся. Кінь грошык у шапку для галоднага ненажэры. 12 булак, цэлы тузін, купілі яны поўную торбу. Трымай, еш на закуску, пасля жабы. Ганарысты стаў Кайтусь, недатыкальны і нецярплівы. Як што, адразу кажа, хочаш у зубы? Дурны, глядзіце на яго, асёл, а ўдае, што разумны. Яго ўсе перасталі любіць, бо ён пачаў скандаліць. Ужо нават да старэйшых чапляецца. Аднойчы пасварыўся з хлопцам з 6 класа. Відавочна сам нарываўся. Іх абступілі колам, глядзяць, чакаюць бойкі. Можа, і мяне аслом абзавеш? Чаму не? Я сліныя вушы табе прымацую. У Кайтуся ў кішэні было люстэрка, якім ён пускаў сонечных зайчыкаў па сцяне, нават у класе на уроку. Ён падае хлопцу люстэрка і кажа: «На, глядзі». А сам думку напружыў, нібы лук чарадзейскую волю нацягнуў. Пажадаў, загадаў. А хлопец глядзіць, ягоныя вушы выцягнуліся, выраслі ўгору. Што такое? Гэта насамрэч ці толькі здавалася? Адкуль у цябе такое люстэрка? Прадай, навучы так рабіць. Усе забылі пра сварку, думаюць, што гэта нейкі фокус. Аддай, павольна з намаганнем кажа Кайтусь. Хлопцы напужаліся, бачаць, што ён стаіць бледны, вусны пасінелыя, абапёрся на сцяну. Яны разбегліся, Кайтусь застаўся адзін. Цяжкія, напэўна, чары, якія ператвараюць людзей у звяроў, калі толькі адны вушы так мяне даканалі. Ён адчуў сябе самотным і слабым. Ён іначай сабе ўсё гэта ўяўляў, калі прагнуў зрабіцца чарадзеем. Нарэшце, 13-е і апошняе за месяц чарадзейства. Мухі. Настаўнік нешта апавядае, Кайтусь не слухае, думае пра сёе-тое. Нават не ведае, дзе ён і што адбываецца вакол. Ці тая ружа, якую я даў настаўніцы, цяпер знікла? А можа, наадварот, не вяне, не сохне, бо чарадзейская, бо зачараваная. Ён глядзіць на печку, на сцены, на столь, бачыць на печы муху.
Муха паўзе ўгору, хутка быццам спяшаецца і баіцца спазніцца. Потым спынілася, нібыта штосьці згадала, і вяртаецца. І так тройчы, угору ўніз па печы. Потым узляцела і знікла. Чаго яна шукала на печы? Чаго спужалася? Азіраецца Кайтусь, а муха сядзіць на сцяне. І тое самае. 3 разы ўгору, 3 разы ўніз. Але хіба тая ж самая? А на столе 4 мухі. 2 вялікія, 2 маленькія. Так смешна поўзаюць парамі. Прыляцела 5-я. Настаўнік павярнуўся і глядзіць на клас. Зразумелі? Кайтусь перапужаўся, а раптам настаўнік загадае паўтарыць. Раптам думка. А каб адна муха села настаўніку на нос. І муха села і чакае далейшых загадаў. Хай 3 мухі, не, 5. Настаўнік адмахнуўся ад іх, але яны вярнуліся, бо мухі вельмі назольныя. І каб жа на гэтым скончылася, але Кайтусь нават не сам, а быццам хтосьці за яго камандуе. Хай 1000 мух, 10 000 на нос. Адразу праз расчыненае акно заляцела цэлая хмара, цэлае войска гэтых мух. Кайтусь схаваўся пад лаўку, быццам у яго ўпала асадка, а ён падымае. Настаўнік сказаў штосьці, ці крыкнуў цішыня, толькі бзычэнне. Потым настаўнік вылецеў з класа і бразнуў дзвярыма. Смех, тупат, усе б'юць ад радасці крышкамі партаў. Кайтусь вылез з-пад парты, а мухі роем вылятаюць з акна. Што гэта за крыкі? Адразу прыйшоў дырэктар і пачалося следства. Гэта не мы. Настаўнік бачыў, яны праз акно заляцелі. Можа, новы рой ствараюць? Але гэта не пчолы, а мухі. Я думаў, што гэта саранча. Можа, яны ўсе звар'яцелі? Настаўніца прабыла ў класе да канца ўрока. Потым школьнікі разышліся па дамах, бо пачалася настаўніцкая нарада. Школу зачынілі на 2 дні і зладзілі генеральную прыборку. Хацелі нават сцены пафарбаваць. На ўваходзе павесілі паперку. Заняткаў не будзе да чацвярга. Рамонт. Частка 5. Кажуць, што не ў грашах шчасце. Самае важнае – здароўе, кажа мама. Што з таго, калі ты багаты, але хворы? Напэўна, мама так думае, бо ёй рабілі аперацыю. Яна двойчы ў больніцы ляжала. 1 раз нават вельмі доўга. Важней за ўсё навука, кажа бацька. Грошы можна страціць, а веды заўсёды з табой. Вучоны дасць сабе рады ў жыцці. І бацька просіць, каб Кайтусь сцягнуўся да кніжкі, каб быў уважлівы і паслухмяны ў школе. Найбольшы скарб чалавека – гэта добрае сэрца і чыстае сумленне, кажа бабуля. Добры нічым не пераймаецца. Ён пагаджаецца з людзьмі, нікога не абражае і прабачае і заўсёды знойдзе зычлівых людзей, якія дапамогуць пры патрэбе. І жыццё ў яго ідзе спакойна, без чалавечай крыўды. Але Кайтусю здаецца, што і багацце важнае. Калі б бацька меў грошы, мама магла б паехаць у вёску і, напэўна, была б здароваю. Калі б бацька меў грошы, ён бы заснаваў уласную майстэрню, і ім не трэба было б зносіць чужыя капрызы і туліцца па чужых кутах. І яшчэ добры чалавек, калі мае грошы, можа з бедным падзяліцца. Таму Кайтусь хоча быць багатым. Ён хоча мець курыцу, якая несла б залатыя яйкі. Вечарам Кайтусь пайшоў на паддашак і спрабуе чараваць. Прашу, жадаю, хачу мець курыцу, якая нясе залатыя яйкі. Санола, касола, сімвола. Прамара, румкара, хачу, загадваю. Матус номен дедит. Тугрис сезам, каракарум.
Хай у мяне будзе кая курыца. Ён не ведае, на якой мове вымаўляе закляцці і не ведае, што яны значаць. Гэта проста словы, якіх ён ніколі не чуў або перакруціў, і знаёмыя словы. Ён глядзіць праз акно на зоркі, потым пранізліва глядзіць на шапку, дзе павінна з'явіцца курыца, потым заплюшчвае вочы, затрымлівае дых, то паволі і глыбока дыхае, то зноў хутка выдыхае, рукі сплятае. Пальцы то расстаўляе шырока, то ў кулак сціскае, галаву то ўздымае, то апускае, то кажа голасна, то спрабуе шэптам. І нічога. Ані курыцы, ані аднаго адзінага хаця б малюпасенькага яечка. Залатыя яйкі ў яго не атрымаліся, ён спрабуе срэбныя. Таксама не. Можа, гэта да лепшага, суцяшае ён сябе. Бо дзе ж ён курыцу хаваць будзе? Як яйкі прадаваць? Што адкажа, калі яго запытаюць, дзе ўзяў? 3 разы Кайтусь хадзіў на паддашак. Вяртаўся вельмі стомлены. Не. Лепей навучыцца проста знаходзіць грошы на вуліцы. Ён пачне з дробязі. Так будзе прасцей. Спачатку 1 злоты. Галоўнае, каб навучыцца, каб нарэшце ведаць, бо прыкра. Бо ён чарадзей, а нічога не ведае. Ніякімі закляццямі не валодае, не разумее, што, як, калі атрымліваецца. Быццам не ён сам, а нехта іншы за яго робіць. Чаму ў школе чарадзействы ўдаюцца, а на вуліцы не? Таму ён пачынае з дробязі. Хачу знайсці злоты. Вяртаецца са школы і шукае. Не шукае, толькі аглядаецца, бо ў каго ёсць магічная сіла, той і без пошуку знойдзе. Ён ідзе звычайным крокам, ані хутка, ані павольна. Ідзе проста, потым зігзагам. Спачатку ён спакойны, а потым ужо пачынае сумнявацца. Не выйшла. Можа, вечарам? Ёсць чары, якія ўдаюцца толькі апоўначы, пакуль певень тройчы не прапяе. Кайтусь зрабіў урокі і схапіўся за шапку. «Антосю, ты куды?» «Позна. Зараз бацька з працы вернецца. Я хутка прыйду, я на хвілінку». На вуліцы ўжо загараюцца ліхтары. Гразка. То трамвай прагрукоча, то машына замігціць і праляціць. Хачу знайсці. Хай я знайду. Жадаю, загадваю, злоты знайдзіся. Знайшоў, як не дзіўна. Калі ўжо вяртаўся, каб у доме не сварыліся. Як не дзіўна, калі зусім ужо быў страціў надзею. Ужо вяртаўся. Цяжка. Але калі не сёння, то заўтра. Калі не заўтра, то праз тыдзень. Раптам машына праехала. І ў гразі нешта бліснула. Ён нахіляецца, манета. Побач з ліхтаром. На самым краёчку ходніка, амаль вісіць. 50 грошай. Хорошая моя. Дыхнуў на шчасце. Досыць. І хутка, што ёсць духу, дадому. Другі раз. Хацеў знайсці на вуліцы, а знайшоў на сходах, але толькі 5 грошай. Толькі пятак, але новы, бліскучы, як золата. І раней здавалася, што Кайтусь знаходзіў сёе-тое. Згубіў гумку, знайшоў аловак. Згубіў асадку, знайшоў тачылку. І Кайтусь губляе, і іншыя. Бо на бягу з кішэні можа што-небудзь выпасці або выслізнуць з партфеля. Або, бывае, дарослы выкіне, бо яны выкідаюць такія рэчы, якія могуць прыдасца нейкі шнурок, скрыначку, бутэлечку, праграмку ў кіно. Але гэта не тое. Трэці раз было іначай. Ужо расчараваны, ён нічога не шукаў. Спяшаўся ў школу, не дык не, але раптам «Я хачу знайсці 100 злотых». Чым ён рызыкуе? І адразу каля крамы, што на рагу, каля самых прыступак падымае цэлы злоты, а побач двойчы па 50 грошай. То бок разам 2 злотыя. Дык можа і больш пажадаць? Можа, гэта з ім гандлюецца невядомы ўладар?
Тады яму першы раз прыйшло ў галаву, што і ў чарадзеяў ёсць свая ўлада і свой урад, што ў яго няма незалежнасці, што ёсць таемныя загады. Ну і што? У яго ёсць 2 злотыя. Ён весела ідзе ў школу. Там ён сустрэў аднакласнікаў, пахваліўся, паказаў. Не прадчуваў, якая прыкрасць атрымаецца. Так здарылася, што апошнім часам у школе сталі губляцца розныя рэчы: сняданкі, кніжкі, пальчаткі, шалік. Кайтусь нават паспрабаваў выкрыць шкодніка чарадзейскім спосабам, бо непрыемна, але нічога з гэтага не выйшла. І менавіта на Кайтуся пала падазрэнне, што ён узяў у хлопца грошы. Бо настаўніца збірала складчыну ў тых, што яшчэ не давалі. А той хлопец укрык: у яго было 2 злотыя, але яны зніклі, іх скралі. Дзе яны ляжалі? У партфелі. Не ў партфелі, у кішэні. Можа, ты іх згубіў на вуліцы? Не, яны ў яго былі. У шатні паклаў іх на акне. У каго з вас ёсць грошы? Хлопцы дастаюць і паказваюць. У аднаго 10 грошай, у другога 30, а ў кагосьці 2 замежныя манеткі. Кайтусь адразу прызнаўся. «Адкуль у цябе 2 злотыя?» – пытаецца настаўніца. «Я знайшоў на вуліцы». Настаўніца непрыемна паглядзела на Кайтуся. Узяла яна тыя 2 злотыя і пытаецца ў таго хлопца: «Твае?» А той: «Мае». Тады ўлезлі хлопцы. Ён падманвае, гэта не ягоныя. У яго не было грошай. Ён увогуле толькі ўдаваў, што плача. Кайтусь спакойна глядзіць настаўніцы ў вочы, а той стаіць чырвоны ў замяшальніцтве. Але ж выціснуў з сябе: «Мае былі адной манеткай, разам 2 злотыя, не асобна». «Я магу яму аддаць», – кажа Кайтусь. «Хай бярэ». Настаўніца не ведае, што рабіць, а хлопцы падбіваюць Кайтуся: «Не аддавай, дурань! Глядзіце на гэтага падманшчыка! Казаў, што ягоныя былі на акне, у кішэні і ў партфелі. У яго была іншая манетка, а ён кажа, што гэта ягоныя. От знайшоўся разумнік, ён падманвае, у яго нічога не было. Ён заўсёды падманвае. Кайтусь паказаў нам на вуліцы, калі знайшоў». Кайтусь перасмыкнуў плячыма. Настаўніца хвілінку падумала: «Раскажы, дзе ты іх знайшоў?» Ён расказаў, як усё было, толькі пра чары, вядома, змаўчаў. «І ты аддаеш?» «Хай возьме, калі кажа, што згубіў. Гэта ж не мае». А той бярэ. Рукі ў яго трасуцца, цяпер сапраўды плача. Зноў нейкая дзіўная блытаніна. Можа, нейкая чарадзейская сіла аднаму дае, а ў іншага забірае? Бо і раней таксама было. Ён хацеў паспрабаваць іначай, хацеў паспрабаваць, ці можа перакінуць свае чары на іншага. Загадаў, каб злоты знайшла мама, а мама вяртаецца з горада і расказвае дзіўную гісторыю. «Я знайшла 5 злотых. Аглядаюся, хто згубіў. Бачу, нейкі стары штосьці шукае. Спыталася ў яго. Ён узрадаваўся, бедненькі, акурат ягоныя грошы былі. Дзіка неяк атрымалася. Так усё перакручана, што нічога не зразумець. Знайшоў Кайтусь сцізорык і алоўкі. Сцізорык ляжаў пасярэдзіне вуліцы. Ляжаў проста на відавоку, але ніхто яго не бачыў і не падымаў. Нібыта ён чакаў Кайтуся. Так і з алоўкамі. Цэлая новая коробка, і якраз тады, калі настаўнік сказаў, што паставіць 2 тым, у каго не будзе алоўкаў. Быццам бы і не чарадзейства, але ж ніхто не згубіць новай коробкі. Потым сцізорык у Кайтусе знік. Ён пакінуў яго на парце, а пасля перапынку там нічога не было. Можа, хтосьці забраў, хаця ён і пытаўся ў дзяжурнага і аднакласнікаў. А можа, ён знік сам? І зноў невядома. І яшчэ 2 чарадзействы атрымаліся ў Кайтуся на вуліцы. Неяк ён дзяўчатак у брудзе вываліў. Было гэта так. Ідзе ён сабе задумлівы, вяртаецца са школы.
Можа, таму не выходзіць на вуліцу нічога, што шум, можа, зашмат людзей і штосьці перашкаджае засяродзіцца. Нездарма чарадзеі жылі ў самотных вежах або ў апошняй хаце на ўскрайку вёскі. Можа, яны хаваюцца ў лясах або на дне мора. Ён сам адчувае, што яму найлягчэй думаецца ля Віслы, падалей ад горада, у спакоі або ў вечаровай цішыні, калі ён ляжыць у ложку. Так ён раздумвае і разважае, вяртаючыся са школы, а перад ім ідуць 3 дзяўчатак. Занялі ўсю шырыню вуліцы і смяюцца, штурхаюцца, гарэзнічаюць і прайсці не даюць. Калі б гэта былі хлопцы, ён, можа, нават і не звярнуў бы ўвагі, а так дык яшчэ больш разлаваўся. Ідзе дождж. Лясніцеся ў бруд. І яны ляжаць. Усе 3. Запэцкаліся, як чарцяняты. Вось і атрымалі. Хай больш не сваволяць. Іншым разам Кайтусь гандлярцы яблыкі рассыпаў. Ён ведаў яе. Ужо даўно. Яна заўсёды тут гандлявала. Часам нешта купляў у яе. Ён яе не любіў, бо яна была занадта грубая з малодшымі. Ані разгледзець не дазволіць, ані выбраць, ані пагандлявацца. Вось і цяпер. Бярэш ці не бярэш? Не хочаш, дык не купляй. Ідзі да габрэя. Што праўда, і хлопцы ёй не раз дакучалі. Праходзіць Кайтусь з сябрам. Глядзіць, а бабка дрэмля. Хай лясніца. І ў той жа момант яна лясь. Схапілася за кош, каб утрымацца, і разам з кошыкам ляжыць на зямлі. Пацаняты ў смех. Бабця налізалася. Яна нават не пабілася, але ж моцна засаромілася. Першы раз у жыцці, як нейкая п'янчушка. Людзі смяюцца, такі сорам. 20 гадоў гандлюю і ўлетку, і ўзімку, а тут першы раз такая ганьба. Ледзь не плача. Расчуліўся Кайтусь. Пашкадаваў старую. Загадаў сябру пільнаваць, каб ніхто не чапаў яблыкаў, а сам збірае рассыпанае. Дзякуй табе, хлопчык, дзякуй, даражэнькі, трымай за сваю дабрыню яблычык. І пхае яму ў руку яблык, але чарвівы. Сябра смяецца, а Кайтусю прыкра. Навошта яму было патрэбна забаўляцца з той старой? Нарэшце ён дачакаўся ўжо трывалых чараў. Яны паўтараліся штовечар. Не так шмат было карысці, але гэта быў сур'ёзны доказ, што Кайтусь сапраўды валодае чарадзейскай сілай. Пачалося ўсё познім вечарам. Дома, у цішыні. Ляжыць Кайтусь у ложку і не можа заснуць. Чуе сонны подых бацькоў і бабулі. Ён не баіцца, але яму непрыемна спаць самому. У цемры чалавек адчувае сябе самотным. То рыпне падлога, то хтосьці ходзіць, то нешта стукне ў шафе або за шафай, быццам хтосьці крадзецца. Аж яму нарэшце захацелася есці. Вось калі б пад падушкай была плітка шакаладу або што іншае. Нічога больш не падумаў. Калі і дадаў яшчэ якое слова, то адразу забыўся. І раптам пачуў шолах, быццам за падушкай мыш зашабуршэла. Працягнуў руку. Ёсць! Торбачка! Кайтусь раскрыў яе, але не адразу. Навошта спяшацца? Ён толькі пальцамі намацвае, спрабуе здагадацца, што там. Нарэшце смела расшпільвае запінку. Высыпаў на руку. 9 шакаладных цукерак з начынкай, 9 вялікіх разынак і 9 міндальных арэшкаў. Пералічыў, есці ці не. Паспрабаваў. Соладка, смачна. Не адрозніваюцца ад звычайных, якія прадаюцца ў краме. Чаму 9? Кайтусь з'еў усяго па 8, а рэшту вырашыў разгледзець зранку. Паперка ў торбачцы падалася яму шорсткай. Ён захацеў схаваць у кішэню, бо пад падушкай шакалад растане. Сядае і цягнецца да штаноў, але крэсла стукнула. Гэта ты, Антосю,
Абудзілася бабуля. Я? Чаму яшчэ не спіш? Я спаў. А зранку ў кішэні нічога не было. І так штовечар цукеркі, разынкі, міндаль. Ён паспрабаваў, не атрутныя. Хоча пачаставаць каго-небудзь. Пакінуў 3 і кажа: хай застануцца, хай не згінуць. І ўдалося. Не згінулі. Частуе. Адкуль у цябе? Пытаецца мама. Сябра даў. Еш сам. Я еў. У мяне зубы баляць. Непрыемна падманваць, але што рабіць? Іншыя чарадзействы часам выходзілі, часам не. Ён вельмі хацеў мець гадзіннік. Ужо шмат разоў думаў, каб замест торбачкі атрымаць штосьці карыснае. Толькі баяўся сапсаваць усё спехам. Але дачакаўся. Зноў, калі ўсе спалі. Ён сказаў нейкія егіпецкія або арабскія словы, вымавіў закляцце і замест ласункаў хай будзе. І адразу знаёмы шолах пад падушкай і ціхае тахканне гадзінніка. Ён чуе, цягнецца рукой і смяецца. О, як шчодра! Пад падушкай і гадзіннік, і торбачка. Антосю, гэта ты смяешся? Я. Мне такое смешнае прыснілася. Бабуля ўзрадавалася, што ён не плача ў сне, зубамі не скрыгоча і больш не пыталася. А ранкам гадзінніка ўжо не было. Ён спрабуе і так, і сяк, на працягу некалькіх вечароў, але зноў застаецца толькі салодкае. Калі ён бачыць, што нічога не выходзіць, то супакойваецца і хутчэй засынае. А моцна, вельмі моцна быў ужо стомлены. Дома заўважылі, што Кайтусь зрабіўся сумны, асунуўся з твару, што згубіў апетыт, мала гуляецца на падворку і неспакойна спіць. Раней трушчыў усё, аж за вушамі трашчала. Хлеб, дык хлеб, сыр, дык сыр, клёцкі, бульбу, варэнікі. І дзе гэта ежа ў хлопцы дзяецца? Есць добра, а сухі, як трэска. Раней ён чытаў бабулі газету, гуляў з бацькам у шашкі, цяпер не есць і ад усяго адмаўляецца. Галава, кажа, баліць. Напэўна, ён захварэў. Трэба да доктара. Кайтусь занепакоіўся. Што будзе, калі доктар дазнаецца, што ён чарадзей? Доктар ведае лаціну. Можа, іх для таго вучаць лаціне, каб яны мёртвай мовай зачароўвалі хваробы і здымалі сурокі? Вось жа, пайшлі да доктара. Той пастукаў, паслухаў, паглядзеў горла, сказаў, што трэба лячыць зубы ў стаматолага. Паглядзеў вочы, узважыў, сказаў, што Кайтусь бледны і выпісаў кроплі. Сказаў, што Кайтусь расце. Памыліўся доктар, нічога не знайшоў. А гэта цяжкія думкі не даюць Кайтусю спакою, есці і спаць перашкаджаюць. Бо ён чарадзей. Ён доўга ў гэта не верыў, а цяпер ужо упэўнены. Здарылася тое, пра што ён марыў. Але гэта цяжкая прафесія, складаная праца, небяспечны занятак. Бо калі памыліцца ў чым-небудзь звычайным, бяда невялікая і можна паправіць. Але памыліся ў чарах, можаш страціць жыццё. У гэтым Кайтуся пераканалі фатальныя чары з трамваем. Ідзе Кайтусь праз вуліцу. Нічога ніякага, проста ідзе сабе. Глядзіць на трамвайныя нумары. Гэты нумар цотны, той не. Гэты без рэшты на 5 дзелецца, гэты не. Глядзіць на людзей, на крамы. Перад брамай сабака сядзіць. Спыніўся Кайтусь, цмокнуў, палашчыў сабачку. І раптам думка. Хачу перакуліцца ў паветры і апынуцца на трамвайным даху. Нейкі вецер, моц, сіла,
нешта падкінула яго ўгару, і ён ужо ў паветры галавой уніз, а потым выпрастаўся і стаў на даху трамвая. Нейкая жанчына ўскрыкнула, нехта на балконе ўскінуў рукі ўгору, сабака завыў, кіроўца закрычаў: «Трымайся, а то зляціш!» Кайтусь завагаўся і ледзь не схапіўся за дрот, і ўжо ў апошнюю хвіліну згадаў, што ў дроце электрычная напруга, як маланка. Менавіта так у Амерыцы забіваюць пакараных. Падае Кайтусь. Паляцеў. У вушах зашумела. Зараз, здаецца, грымнецца, але паспеў. «Хачу саскочыць на зямлю!» Зноў перакуліўся ў паветры і ўжо стаіць на ходніку. Настала цішыня. Набліжаецца паліцыянт, а Кайтусь наўцёкі. Задыханы, ён спыніўся толькі на 3-й вуліцы, паправіў вопратку, выцер насоўкай кроў з падрапанай рукі, выпрастаўся, глыбока ўздыхнуў і злы, утрапёны, ціха, але выразна сказаў: «Загадваю, каб за месяц у мяне не выйшла ніводнага чарадзейства». Вынуў з кішэні люстэрка, скорчыў сам сабе грымасу і сказаў шыпячым голасам сам сабе: «Дурань!» Частка 6. Ідзе Кайтусь, насвіствае весела. І так яму лёгка, як даўно не было. На месяц я клопатаў пазбыўся, а тым часам прадумаю праграму, каб больш не рабіць глупстваў. Бо чараваць трэба неяк іначай. Забег ён у кватэру і маму цалуе. І не адзін раз, а бясконца. «Досыць, Антосю, што за пяшчоты?» Ён да бабулі пераскочыў. «Патанчыце са мной, бабуля!» «Што гэта табе ў галаву стрэліла?» «Нічога, мне хочацца есці». «Хочаш есці? Дык не танчы, а так і скажы». «Трымай, еш на здароўе. А ты выпіў лекі, што доктар прапісаў?» «Не хачу. Навошта? Дурасць нейкая, гэтыя лекі». «Не капрысь, Антосю. Ты ж бачыш, і павесялеў, і апетыт вярнуўся». Кайтусь паеў. Урокаў было мала, таму ён пабег на вуліцу. «А мы думалі, кажуць яму хлопцы, што ты заганарыўся». «Зусім не. А чаму не прыходзіў?» «Боты парваліся». І адразу падумаў: цяпер я буду казаць больш праўды. Гульня ўдалася цудоўна. Ніхто ніводнага разу не перашкодзіў. А вечарам была размова за гарбатай. Потым ён гуляў з бацькам у шашкі і позна вечарам леглі спаць. Па звычцы ён палез рукой пад падушку, але торбачкі не было, толькі штосьці ўкалола яго ў палец. «Можа, верацяно?» – падумаў ён, высмоктваючы кроў з пальца, бо згадаў казку пра прыгажуню ў сонным лесе. Але ён заснуў не на 100 гадоў, а на звычайны час. Прачнуўся бадзёры і не знайшоў ніводнага следу на пальцы. Па дарозе да школы Кайтусь вырашыў спраўдзіць, ці валодае ён хоць кропелькай магічнай сілы. Хай у таго франта адарвуцца гузікі і спадуць штаны. Адразу адзін гузік адарваўся і пакаціўся па брукаванцы. Хай у паліцэйскага шапка зляціць. І шапка падскочыла ў таго на галаве, але не ўпала. Улада ў мяне ёсць, а праз месяц яе паболее. Вечарам ён палічыў на аркушы, колькі ў яго чарадзействаў выйшла. Асобна дома, у школе, на вуліцы. Асобна запісаў важнае і менш важнае, адкінуў чары сумнеўныя. Ён забыў, што было раней, што пазней, і не помніў дакладна, як усё было. А можа, чарадзей мае права выканаць толькі 9 чараў, або 7, або 13 на месяц? А можа, чары ўдаюцца толькі ў панядзелак ці ў пятніцу? Шкада, што ён не запісваў таемнымі знакамі, каб ніхто не зразумеў, нават калі знойдзе гэтыя запісы. У казках кажацца, што ў чарадзеяў ёсць вучні.
Канешне, у кагосьці вучыцца лягчэй, але Кайтусь сам даў сабе рады. Толькі дурань хоча, каб усё лёгка выходзіла. Але ж цікавае менавіта тое, што цяжэйшае. Як кажа прымаўка, не адразу і вільня будавалася. Нават на столяра і інжынера трэба доўга вучыцца, а чарадзейскае мастацтва цяжэйшае за ўсё іншае. Вунь, як шмат у яго атрымалася. Хоць ён быў малады і недасведчаны, хоць пачаў чараваць сам, без кіраўніка. Так, сам. Бо з кім тут можна параіцца? Па сакрэце сказаць аднакласніку? Дык відавочна, што аднакласнік прагаворыцца або прымусіць начараваць што-небудзь, а калі не ўдасца, высмее і скажа, што падманваеш, або пачне канючыць «пакажы», «навучы». Можа сказаць «настаўніцы», але настаўніцы не верыць. Яна кажа, што чарадзейства няма. Яна не ведала, што нюхала чарадзейную ружу. Дома сказаць? Таксама не. Або не паверыць, або забароняць, або пачнуць дыктаваць, што можна, а што не. Зрэшты, што яны могуць параіць, калі самі нічога не ведаюць? Не. Нельга раскрываць сваю таямніцу. У яго ёсць час, цэлы месяц. Кожнае чарадзейства ён прадумае асобна і выцягне з яго навуку на будучыню. Кайтусь бачыў сон. Сніў ён, што сядзіць ён у глыбокім фатэлі, накрытым цыратай. Сніў, што на галаве ў яго высокі востры каўпак алхіміка, а на шыі чырвоны ў зялёныя гарохі гальштук. Што сядзіць ён каля стала, на стале чорны кот, сава, чэрап і нешта такое, што трымае ў руках капернік на помніку. І кнігі. Тоўстыя, цяжкія кнігі. Кайтусь бачыў на вітрыне такую старую кнігу у жоўтай скураной вокладцы, якая закрывалась на клямачку. Увайшоў ён у краму, каб разгледзець і пра кошт спытацца, але прадавец нават не пажадаў дастаць тую кнігу з вітрыны і паказаць: «Гэта дорага, не для цябе». А напэўна, у дзеда і прадзеда былі такія кнігі. Бачыў Кайтусь у кнігарні розныя таямнічыя кнігі. Егіпецкі соннік, кабала, моц волі, боска-чарнакніжнік. Нецікава. Гэтыя кнігі толькі для таго, каб грошы выцягнуць, каб людзям галовы замарочыць. Што была б за справа, калі б кожны мог вось так купіць, прачытаць і пра ўсё даведацца. Трэба навучыцца рабіць мудрыя чары, разумныя і карысныя, мэтаскіравана. Іначай што атрымліваецца? Клопату шмат, а карысці мала. Сцізорык у яго забралі, гадзіннік знік і больш не з'явіўся, тыя 2 злотыя ледзьве не зрабілі яго злодзеем. Так непрыемна настаўніца на яго паглядзела, так недаверліва, так падазрона. За начараваныя грошы ён аднойчы схадзіў у кіно, але фільм быў якраз нудны. Сысці, пакуль не скончыўся, было шкада, таму сядзі, як дурны, у цёмнай і смярдзючай залі. Усяго пажытку толькі і засталося, што алоўкі. Але цяпер будзе іначай. Кайтусь можа не толькі месяц, а нават і цэлы год пачакаць. Можа, ён занадта малады, таму не ведае, якія ў яго правы, не ведае, што адбудзецца і што ў яго атрымаецца. Летась настаўнік загадаў пасадзіць гарох і фасолю, а потым занатоўваць, якія змены адбываюцца ў раслінах. Кайтусь моцна нецярплівіўся, бо трэба было доўга чакаць кожнай змены. А ён хацеў, каб было адразу: расток, карэнчык, пупышка, лісцік сцябліна. А потым іначай, ён пасадзіў ужо сам для сябе. І прыемна было прыблізна ведаць, што адбудзецца заўтра. Таксама і чары трэба вывучаць і запісваць. І не толькі чары. Ён купіў нататнік, падпісаў дзённік. Запісаў: аўторак. Была кантрольная па арыфметыцы. Атрымалася добра. Зрабіў. Ён адзін з першых справіўся з заданнем і без ніякіх чараў. Так нават прыемней. Яшчэ запісаў: субота.
зарабіў 40 грошай. Было гэта так. Ідзе Кайтусь праз рынак, а нейкая спадарыня ідзе з кошыкам. Яна просіць: «Дапамажы, занясі мне яго дадому, калі здолееш». «Ха, я і не такія кашы насіў», – пахваліўся Кайтусь. А кош цяжкі. Ён бярэ, нясе, рукі нямеюць. Яшчэ далёка? Не, ужо тут. Тут ды не тут. Без каша было б блізка, а з цяжарам далёка. Ён прыпыняецца, перакладае з рукі ў руку. «Дай дапамагу», – кажа спадарыня. «Не трэба», – неахвотна бурчыць ён. За бабуляй не адзін раз кашы насіў, здолее і цяпер. Нарэшце. Ён ужо хоча сысці, думае, што проста дапамог, а яна: «Вазьмі за клопат сабе на цукеркі». «Не трэба. Вазьмі, бо мяне абразіш, гэта тваё. Дзякуй за дапамогу». Ха, ён бярэ 40 грошай. «Я не прамантачу іх. Яны заробленыя, схаваю на памяць». Кайтусь вельмі задаволены, бо ведае, за што і ад каго атрымаў грошы. Ён запісаў у занатоўках: «Р у маю с Х кость, Т с І для Б і Э». Ніхто не зразумее, нават калі прачытае, толькі ён сам, бо Кайтусь хоча мець схованку. Ён павінен знайсці зацішнае месца, дзе можна чараваць не на вачах у людзей. У яго там будуць слоікі з гаючымі бальзамамі і бутэлькі з эліксірам жыцця. А замест чэрапа ён пакуль пакладзе костку, конскую сківіцу з белымі зубамі. Гэтую костку ён знайшоў каля Віслы і прынёс дадому. «Навошта табе гэтыя бутэлькі і костка?» – кажа бабуля. «І так у цябе шмат смецця». «Прыдасца», – неахвотна кажа Кайтусь. Дарослыя думаюць, нібы ўсё, што іх не цікавіць, глупства, а ўсё, чаго нельга купіць і прадаць, гэта смецце. Так мінула 2 тыдні. І Кайтусь пачаў праяўляць нецярплівасць. Калі звычайны чалавек прагна чакае святаў ці імянінаў, то як жа чакае чарадзей канца адпачынку? У дадатак да ўсяго дрэнна пайшлі справы ў школе і дома. Аж раззлаваўся Кайтусь на сябе і свой дурны жарт з трамваем. А найбольш на школу, бо здарылася так. Ён быў дзяжурным і не хацеў пускаць хлопцаў у клас. Яны клямку ўніз цягнуць, а ён уверх піхае. За дзвярыма сабраўся цэлы натоўп, а клямка жалезная, хто ж мог падумаць? Але ж яна трах і зламалася. І настаўнік адразу на яго: «Зноў пачынаеш свае колішнія штукі. Псуеш, нішчыш, глядзі, сцены заляпаныя, парты падрапаныя, у хляве хочаш вучыцца». Так бывае, Гарэза супакойваецца, а потым, як што-небудзь здараецца, ўсё адно на яго валяць. І за клямку бацька заплаціць павінен, і на 3-м перапынку ён з хлопцам пабіўся, і на ўроку несправядлівую адзнаку атрымаў. Усё гэта яго канчаткова раз'юшыла. Хіба паводзіны маюць штосьці агульнае з навукай? Калі ён ведае урок, то павінен атрымаць добрую адзнаку, а ціхі вучань можа быць ляніўцам або няздарам. Навошта вучыцца, калі цябе не паважаюць? Настаўніца якраз захварэла, а настаўнік паслаў па бацьку. У бацькі тады былі свае клопаты, бо хварэла бабуля, і бацька працаваў толькі 3 дні на тыдзень, заробак меў малы і з выплатай марудзілі. «Пачакайце», – пагражаў Кайтусь, – «хутка скончыцца месяц. Вось толькі я дарвуся да чараў, і школа адразу паляціць да людажэраў, а настаўніка я ператвару ў пацука і буду карміць 2. Насыплю яму місачку 2 і смачна вам есці, спадар настаўнік». Ён думаў, што бацька моцна разлуецца, але не. Той прыгарнуў Кайтуся, пацалаваў у лоб і толькі сумна сказаў: «Ты старайся, Антосю. Я ведаю, што табе складана». Кайтусь адразу запісаў у нататнічку: «Мае рашэнні. 1. Не жартаваць, не гарэзіць. 2. Не біцца. 3. Не гойсаць з хлопцамі. 4. Вучыць урокі. 5. Шмат чытаць». Кайтусь чытае, а ў доме бяда. То бабуля, то мама хварэюць.
Але тут надышоў апошні дзень месяца. Вось так нечакана. Заўтра да яго вернецца моц. З чаго ён пачне? Акрамя бутэлек і слоікаў нічога не падрыхтаваў. Пасля 5 урокаў Кайтусь вярнуўся дадому. Абеду не з'еў. Хай бацьку больш застанецца. Пайшоў да Віслы, перайшоў мост. Дзень быў душны. Ён пойдзе за горад. Кайтусь прычапіўся да трамвая, праехаў 5 прыпынкаў, але яго сагнаў кандуктар. Пайшоў далей пешкі. Потым таксама пад'ехаў, толькі іншым трамваем. Потым пехатою па шашы, пасля палявой дарогай і ў бярозавы гай. Бярозы, потым дубы, сосны і дубы. Ані думкі, што трэба дадому. Кайтусь ідзе ўсё глыбей у лес, быццам яго цягне нешта. Аж стаміўся, прагаладаўся, сеў. Лёг на траву, глядзіць у неба праз галіны, пінжак расшпіліў. Цішыня. І Кайтусь заснуў. І прысніўся яму дрэнны сон. За ім гоняцца, ён уцякае, а яму наўздагон атручвальны газ пусцілі. Горла сціскае, галава баліць. Халодна. Кайтусь расплюшчыў вочы. Аглядаецца здзіўлена. Ага, ён у лесе. Глядзіць угору, верхавіны дрэваў моцна калыхаюцца. Злавесны шум, вецер, цёмна. Стрэл, не стрэл, а пярун і адразу дождж. Вялікія, цяжкія кроплі. І зноў маланка і пярун. Навальніца. Навальніца ў лесе. Ён апрытомніў, ускочыў і пабег. Да шашы, да трамвая. Але ў які бок? Ён не ведае. Заблукаў. Гэта дрэнна. Ён бяжыць. Але куды? Усё адно. Зноў пярун. Шапка прамокла, з брылька струменчык льецца, вопратка пацяжэла, у ботах вада хлюпае. А можа, гэта пастка? Менавіта так заблуканы Мадэй падпісаў дамову і прадаў душу чорту. Кайтусю здаецца, што хтосьці стаіць пад дрэвам. Прыпыніўся? Не, гэта куст. Ён шыбуе далей. Лес нібыта скончыўся, але ні шашы, ні канавы ля шашы. Толькі панурыя пні спілаваных дрэваў. Ён паслізнуўся і ўпаў. З цяжкасцю ўстае, павярнуў налева. Удалечыні замігцеў агеньчык. Можа, хата, можа, воўчыя зрэнкі, а можа, логава чарадзея, які яго ў лес зацягнуў, усыпіў, навальніцу прыгнаў, а цяпер гэтым святлом спакушае. Іскарка загараецца і гасне. То адна, то дзве, то набліжаюцца, то аддаляюцца. Нарэшце ён знайшоў дарогу. Сляды колаў. Цяпер ужо бруд да ног лепіцца і ногі гразнуць. Ён пачуў крык, голас бабулі. «Антосю! Антосю!» Спыніўся, прыслухаўся. Не, гэта толькі яму здаецца. Кайтусь ідзе па драўляным мастку, а раптам зломіцца. Ён упадзе ў ваду, а вадзяніца зацягне яго ў глыбіню. На неба выплыў месяц. Кайтусь убачыў тапельца. Заплюшчыў вочы і ну ўцякаць. Але ўжо няма сіл. Кайтусь абапёрся аб слуп, калені падагнуліся, ляжыць, чакае. Раптам пачуў грукат колаў. Сябра ці вораг дапаможа ці заб'е. Усё адно. Яму было халодна, цяпер горача. Ён закашляўся, баліць. «Мама!» – плача ён. «Гэй, хто там? Ты адкуль? Чаму адзін?» «Не забівайце!» – просіць Кайтусь. «Я дам вам ягня з залатой воўнай!» Яшчэ нейкае пытанне, але Кайтусь не адказвае. Ён адчувае, як моцныя рукі падымаюць яго ўгару, і ўжо ён ляжыць на чымсьці мяккім. Яго калыхае, вочы не расплюшчваюцца. «Но!» Кайтусь то дрэмле, то абуджаецца. Раптам падхапіўся і ўкрык: «Не ўставай, бо ўпадзеш з воза!» Абудзіўся ён у чужой хаце. Ляжыць на лаўцы. «Трымай, пі!» Ён прагна п'е цёплую добрую вадкасць.
Нехта нешта кажа, пытаецца. Кайтусь чуе, але не адказвае. Занадта стомлены. Ён чуе голас жанчыны. Што нам з ім рабіць, з гэтым хлапчуком? Я адвязу яго ў больніцу. Можа, ранкам ён што-небудзь скажа? Каб жа ён уначы не памёр. Не балбачы. Вось жа турботы. А што, я мусіў яго ў поле пакінуць, ты дурная баба? Я гэтага не казала. Калі ён зноў прачнуўся, то адчуў, што яго апранаюць. Вопратка непрыемная, грубая. Кайтусь адпіхваецца, абараняецца. Ён хоча ляжаць спакойна. Ну давай, паедзеш да таты. Ой, галава, усё, хопіць. Яго вынеслі. Ён зноў едзе. Нарэшце ён расплюшчыў вочы, пазнаў высокія дамы, пазнаў паліцэйскага. Кайтусь хоча усміхнуцца, але не можа. Яго зноў вязуць, здымаюць, нясуць, кладуць, зноў распранаюць і апранаюць. Вось як мучаюць яго гэтыя чарадзеі. Ён зноў расплюшчыў вочы і бачыць ужо не паліцэйскага і дамы, а белы пакой і жанчыну ў белым. «Вы фея?» – пытаецца Кайтусь. «Так, фея. Вы такая белая, чистая». «Так, белая, чистая. Спі». «А гномы?» «Таксама тут. Як цябе завуць?» «Не ведаю». Цяпер яго ніяк не завуць. Яму ўсё адно. Ляжыць у белым ложку, яму добра, цёпла і нават горача. Ён кашляе. «Баліць!» Ён ужо ачуняў, кажа медсястра. «Ну, кажы, чаму збег з дома?» – пытае яго доктар. Кайтусь адвярнуўся спінай і накрыў галаву коўдрай. Яму не падабаецца гэты мужчына, што стукае яго і слухае праз трубку. «Скажы, што ты ўначы ў рове рабіў? Які чарадзей цябе туды занёс?» Доктар сілком усаджвае Кайтуся. І тут раптам у пакой уваходзіць бацька. «Антосю, што з табой адбылося?» Кайтусь не ведае, ці сапраўды бачыць бацьку, ці яму гэта толькі здаецца. Ён не слухае, пра што яны размаўляюць. Добра, што яго не чапаюць. «Я хацеў бы яго забраць дадому», – кажа бацька. «У нас ён адзіны. Ці цяжкая хвароба. Потым зноў. Я вазьму таксоўку і павязу яго асцярожна. Вельмі вас прашу». Доктар кажа: «Вы пра яго турбуецеся, а ён збег з дома. Напэўна, што-небудзь нарабіў і яго чакала лупцоўка?» «Не, я сына не б'ю. Можа, яго хлопцы падгаварылі? Ты збягаў, сынок?» Кайтусь дрыготкай рукой гладзіць бацьку па твары. «Вады!» Ён напіўся. «Ты хочаш застацца?» Ён не ведае, што адказаць, толькі думае, чаму бацька не голены. 3 дні, дзівіцца Кайтусь і паўтарае шэптам. 3 дні, 3 дні. Што гэта значыць? Каго знайшлі ў рове? Хто знайшоў? Частка 7. Кайтусь ужо дома. Ён здаровы. Ужо ходзіць па пакоі, ужо нават выйшаў на вуліцу. Бацька працуе, маці займаецца гаспадаркай, а бабуля паехала да дзядзькі. Навошта яна паехала? Калі вернецца? Яна не вернецца, Антосю, кажа мама. Яна не сказала праўды, бо яго не хацелі засмучаць. Слабы быў пасля хваробы. Бабуля памерла. Як? Чаму памерла? І што будзе цяпер? Чаму доктар дазволіў? Слова за словам, і Кайтусь даўмеўся, што калі яго ўсю ноч шукалі і ліў дождж, тады бабуля яшчэ больш прастыла. Значыцца, гэта праз мяне? Не, яна даўно ўжо дрэнна сябе адчувала. Вунь цэлы тыдзень ляжала, хіба не памятаеш, Антосю? Мама спрабуе яго суцешыць. Ён памятае, ён ужо ўсё памятае, ён ведае. Гэта праз мяне. Кайтусь ведае. Нагадаў сабе, што ён чарадзей.
Месяц ужо даўно мінуў. Ён стаў каля акна. Навошта маме бачыць яго слёзы? Я хачу, ліліпут, я хачу ўбачыць бабулю. І адразу на шкле ўбачыў бабулін твар. Яна ўсміхнулася. Яна заўсёды так усміхалася, калі бацька злаваўся на Кайтуся, калі той штосьці ўчыніць. Яна усміхнулася на шкле, паглядзела лагоднымі вачыма і знікла. Я вярну бабулі жыццё. Так, гэтае чарадзейства мусіць атрымацца. Ён пойдзе на могілкі, абудзіць бабулю і вернецца з ёю дадому. А ўсе здзівяцца, вось нечаканасць. Бывае ж такое, калі хто-небудзь засне, і ўсе думаюць, што памёр. Кайтусь толькі забыў, як такі моцны сон называецца. А бывае, што гарнякі, якіх засыпала ў вугальнай шахце, застаюцца жывыя, калі іх своечасова адкапаць. Ён чытаў пра гэта ў газеце. Мама, што? Я паеду на могілкі. Добра, не плач, Антосю. Але я цяпер, зараз жа пайду. Не трэба, гэта занадта далёка, у мяне няма часу. Дык я сам пайду. Ты не ведаеш куды, і занадта халодна. Я ведаю куды. Цёпла. Нельга, я табе не дазваляю заўтра. Я пайду без дазволу сёння. І мама пагадзілася, бо добра ведае Кайтуся. Ён не ўпарты, яго можна пераканаць, папрасіць, але часам зрэдку трэба саступіць, бо такі ўжо ён ёсць. У дзеда пайшоў, іначай немагчыма. І вось мама дала яму грошай на 2 трамваі, шалік на шыю, зашпіліла паліто на ўсе гузікі. Сказала, дзе бабуліна магіла, і яшчэ раз паспрабавала пераканаць. Ты сам не знойдзеш, пачакай да заўтра. Ну, я пайшоў. Толькі хутка вяртайся. На могілках, над магіллі, крыжы. Кайтусь ідзе упэўненым крокам, беспамылкова ведае, куды ісці, прамінуў старыя алеі і адразу спыніўся, дзе трэба, паміж свежых пахаванняў. Прачытаў надпіс. Стаіць. Глядзіць доўга, пранікліва, працінае позіркам зямлю глыбока да самай труны. Уздыхнуў глыбока, адчуў боль у грудзях. Другі раз і трэці, зашумела ў галаве. 4-й, 5-й раз схапіў паветра, боль у сэрцы. Хачу і жадаю, жадаю і загадваю, хай бабуля абудзіцца і выйдзе з магілы. Цішыня. Хмара захінула сонца, кінула цень на надмагілле. Ён крыкнуў ў думках упарта: «Хай бабуля абудзіцца!» І раптам нябачная рука ударыла яго 2 разы па твары, па правай шчацэ і па левай. Ён пахіснуўся. Праляцеў матылёк. Перад вачыма чырвоныя плямкі і колы. Ніколі яшчэ ніхто Кайтуся не біў па твары. Гэта першы раз. Ён стаіць раз'юшаны, кулакі сціснуў. Менавіта так бывала, калі ён пачынаў біцца з якім-небудзь хлопцам. «Пачакай, вось я табе задам». Падышоў да Кайтуся стары дзед. «Я бачу, хлопча, што цябе ахапіў смутак. Смутак ахапіў. Трымай, выпі. Гэта цябе падмацуе». Кайтусь працягнуў руку, узяў пададзены яму срэбны кубак і выпіў. Прыемны пах, халодная і салодкая вадкасць. Дзед наліў зноў. «Пі яшчэ». Ён выпіў. «Дзякую, трымайце, дзядуля». Ён даў дзеду залатую манету і нават не здзівіўся, адкуль яна ўзялася ў яго руцэ. Не паглядзеў нават на твар незнаёмца. Схіліў галаву да зямлі, ідзе хутка, быццам яму трэба моцна спяшацца. Ідзе хутка, а гнеў і раз'юшанасць супакойваюцца. Ён адчувае ў сабе вясёлую цеплыню і дзіўную лёгкасць. Быццам у паветра прыўзняўся. А сэрца б'ецца. Ён прайшоў могілкавую браму, ідзе пешкі. У трамвай не сядае.
Першая, другая і трэцяя вуліца. Вузкая вуліца. Ідуць перад ім дзве жанчыны. Адна з партфелем пад пахай, другая пахне парфумай і каля твару насоўку трымае. Зуб у яе баліць, ці што? Кайтусь хоча іх абысці, але яго ўсё нейкія мінакі адштурхоўваюць і замінаюць. Ён страціў цярплівасць і падумаў: хай яны пойдуць задам. І ледзь паспеў адсунуцца, бо яны замест таго, каб ісці наперад, пайшлі назад, як ракі. Не павярнуліся, а толькі нагамі назад перабіраюць. Людзі глядзяць здзіўлена, а яны балбочуць сабе, як нічога ніякага. Звар'яцелі бабы, ці што? Мода цяпер такая. У Парыжы ўсе багатыя дамы так ходзяць, жартуе матацыкліст. Але калі яны сутыкнуліся з пекарам, які нёс на галаве паднос з печывам, той давай на іх сварыцца. Ах вы лапезы, ах няхлюйкі, ах мармузелі. Яны спужаліся і ану задам уцякаць на той бок вуліцы. А пасярэдзіне вуліцы машына едзе. Кіроўца хоча затармазіць, але позна. Раз'едзе! А Кайтусь спакойна падумаў: давай, як аэраплан. Гэта ён сказаў машыне, і тая адразу ўзнялася ў паветра, бо ў яе выраслі крылы. Дзве жанчыны, якая з партфелем і якая з хусткай каля твару, стукнуліся аб сцяну і спыніліся. Але на іх ужо ніхто не глядзіць, стаяць сабе і стаяць. Усе пазадзіралі галовы ўгору, а пасажыры машыны крычаць ад страху, як апантаныя. Лятучае аўто знікла за дахамі дамоў. І тут жа паліцэйскі, і тут жа рэпарцёр з газеты. Што тут здарылася? Хто каго раз'ехаў? Ніхто нікога не раз'ехаў. Гэта нейкі новы амерыканскі фокус. Кожны апавядае па-свойму. А газетчык дастаў асадку і запісвае. Як усё пачалося? А, гэта тыя дзве, вунь стаяць, задам ходзяць, там, пад сцяной. Усе піхаюць адно аднаго. Разявака ўсё больш, паліцэйскі спрабуе іх разагнаць, але не спраўляецца. Вось жа дурны народ, падумаў Кайтусь і пайшоў далей. Спыніўся перад слупом з аб'явамі, хацеў паглядзець, што паказваюць у кіно. А на слупе вісіць вялізная жоўтая афіша. Прафесар прачытае публічную лекцыю. Публічная палітычна-эканамічная лекцыя. Што гэта такое? Кайтусь не ведае, што ў Варшаву прыехала замежная дэлегацыя. Прыехалі багацей, каб заснаваць банк і пазычыць Польшчы грошай. І менавіта для замежных гасцей прафесар па-французску павінен расказваць, каб тыя не баяліся пазычыць грошай, бо ў свеце крызіс, але Польшча багатая краіна і ўсё аддасць, за ўсё заплаціць. Лекцыя нейкая незразумелая, публічна, палітычна, эканамічная. Часам Кайтусю падабаюцца словы, якіх ён не разумее, а часам яны яго злуюць. Лекцыя. Лухта нейкая. Хай будзе напісана так. Прафесар свісцец будзе свістаць, кувыркацца, глытаць агонь, спяваць пеўнем і танчыць у прысядкі. І сталася так, як сказаў Кайтусь. На ўсіх слупах, па ўсім горадзе, па ўсёй Варшаве. Кайтусю захацелася есці. І ён паехаў на таксоўцы на багатую вуліцу. Выйшаў каля рэстарана. Рэстаран дарагі, шыкоўны. Праз вялікія люстраныя шыбы відаць сталы, накрытыя белымі абрусамі, на сталах кветкі. Увайсці ці не? Колькі ж тут абед каштуе? Кайтусь сунуў руку ў кішэню, а там 100 злотых. Добра, ён пойдзе. Каля дзвярэй швейцар у чырвоным паліто з залатымі гузікамі. І не пускае яго ўнутр. Ты чаго? Ты навошта тут? Я галодны. Тут нельга жабраваць. Я заплачу. Выхадзі, кажу табе. Чаму? Бо я табе кажу, вось вазьму за шкірку і выкіну. А паспрабуйце. Швейцар хоча руку працягнуць і не можа.
Хоча каго-небудзь паклікаць і не можа, толькі вачыма варочае, быццам задыхаецца. А Кайтусь па дыване ўваходзіць у залу і сядае за стол. За адным сталом сядзяць два спадары са спадарыняй, каля другога афіцэр, каля трэцяга спадарыня і хлопчыку-матросцы і, нарэшце, вясёлая група, акторы і акторкі, што граюць у тэатрах. Кайтусь сеў за асобны столік і глядзіць на актораў, а тыя на яго. Чаго гэты малы абадранец тут хоча? Пачакай, зараз пабачым. Глядзіце, у яго запэцканыя боты, каўнерык брудны, пазногці нястрыжаныя. Канешне, Кайтусь апрануты бедна, як сын столяра, а боты запэцкаў на могілках. І пазногцяў стрыгчы не любіць. Ногі ён падсунуў глыбей пад крэсла, а з рукамі не ведае, што рабіць. «Афіцыянт!» — кліча актор. «Новы кліент чакае!» «А хто гэта такі? Хто яго сюды пусціў? А ну вымятайся адсюль!» Усе перасталі есці і глядзяць зацікаўлена. Убягае швейцар. «Я яму казаў, што нельга, а ён увайшоў. Ты не мог справіцца з малым, няздара!» Ідзе гаспадар, уладальнік рэстарана. Тоўсты, як бочка, кланяецца афіцэру, прывітанне. Кланяецца спадарам, мая павага спадару графу. Раптам грозна, Кайтусю, а ты хто? «Конь у паліто, дайце, калі ласка, абед. У мяне ёсць 100 злотых, я заплачу». «Брава! Малы зух! У яго 100 злотых! Не саступай!» — падбухторваюць Кайтуся акторы. «Ну, вядома ж, не саступлю». Ой, будзе скандал. «Мама, хадзем, я баюся!» — пачаў плакаць хлопчык у матросцы. «Кайтусь за сваё. Я хачу есці. Я заплачу, колькі трэба». «Ты скраў гэтыя грошы, вымятайся!» «Скраў? Ну, пачакайце. Паклічце паліцэйскага!» Кайтусь падняўся, нешта прамармытаў, паглядзеў, і адразу расчыніліся вокны. А талеркі, нажы, бутэлькі, смажаныя куры, міскі і абрусы — усё паднялося ў паветра. Афіцыянты цягнуць рукі да Кайтуся, але яны падымаюцца пад столь, прыляпіліся да столі валасамі і боўтаюць нагамі, быццам танчаць. І тоўсты гаспадар таксама. Акторы пачалі весела пляскаць у ладкі. Кайтусь загадаў: «Хай усе застаюцца на месцах, пакуль я не выйду». Кайтусь з горачу думае. Хлусіць прымаўка, калі кажа, што адзенне чалавека харашыць. Ён дакрануўся пальцам да сваёй вопраткі, і ўжо ідзе па вуліцы элегантны малады чалавек. Увайшоў у кавярню, выпіў філіжаначку шакаладу і з'еў 4 пірожныя. Заплаціў, даў афіцыянту гасцінца. Зноў сеў у таксоўку. У Лазенкі. І ў той жа момант ён ужо ў парку Лазенкі. Сеў на лаўцы ля сажалкі. Людзі прагульваюцца, дзеці забаўляюцца. Усё было б добра, адпачыў бы сабе Кайтусь і пайшоў дадому. Але замежная дэлегацыя багацеяў якраз наведвала каралеўскі палац у Лазенках. Банкіры акурат выйшлі з палаца і спыніліся перад статуяй. Статуя уяўляла сабой грэцкую багіню з вянком на галаве і мандалінай у руках. Нейкі чалавек суправаджае гасцей, кланяецца і фальшыва усміхаецца, зусім як гаспадар рэстарана. Трэба і дзеля яго учыніць вэрхал. Хай ружы ў вянку ператворацца ў сардэлькі, а мандаліна ў каўбасу. Так і сталася. Стаіць статуя з вянком сардэлек і грае на каўбасе. Сівы спадар, адзін з дэлегацыі, раззлаваўся, нешта голасна кажа і тросткай размахвае, а другі тлумачыць, што не варта злавацца, бо кожны край мае свой звычай. А Кайтусь далей. Хай пасярэдзіне галоўнай алеі пройдуць 7 сланоў, 5 вярблюдаў і 3 жырафы. Так і ёсць. Ідуць, крочаць гарбатыя вярблюды, выгінаюць хобаты важныя сланы, а жырафы кланяюцца маленькімі галовамі на доўгіх шыях. Адны дзеці радуюцца, іншыя баяцца,
А дарослыя думаюць, што гэта ўсё дзеля прыезду іншаземцаў. Але і гэтага Кайтусю мала. Хай усе мужчыны будуць у сукенках, а жанчыны ў штанах. Тут і пачалася сапраўдная пацеха. Стаіць, напрыклад, студэнт з дзяўчынай, і раптам: «Што вы такое робіце? Хто, я? Я нічога. А вось вы што вырабляеце?» Ён пяліцца на яе, а яна на яго. Ён у сукенцы і жаночай кофтачцы, а яна ў штанах. Што гэта? Нейкая бабулька, калі ўбачыла, што яна ў штанах і мужчынскім капелюшы, ускрыкнула і самлела. А тут яшчэ дзявочы пансіянат на прагулянцы. 20 пар вучаніцаў і выхавацелька. Пільнуе іх, каб быў парадак і добрыя паводзіны. І на табе, як пярун з неба. Што людзі падумаюць? Што скажа дырэктарка? У штанах і дзяўчаты, і сама выхавацелька. Дамоў! Зараз жа дамоў! Прыкрыла вочы пальчаткай, і ўсе, што сілы, пабеглі. Потым людзі расказвалі, што з лазенак уцякалі ў шаўковых жаночых сукенках пракурор, намеснік дырэктара пошты, сенатар, літаратурны крытык і прафесар гігіены. Але найбольш Кайтуся пазабавіла, як спатыкаючыся бегалі паліцыянты ў пантофлях на высокіх абцасах, у шаўковых панчошках і карункавых сукенках. А ім прыйшлося добра пабегаць, каб бараніць мільянераў ад няшчаснага выпадку. Бо на заканчэнне Кайтусь выканаў яшчэ адно чарадзейства. Хай дрэвы стануць дагары нагамі. І скалануліся векавечныя дрэвы. Краса і гонар парку. Падскочылі, зрабілі сальта і сталі, але галінамі ўніз, каранямі ўгару. Кайтусю захацелася, каб быў ужо поўны вэрхал, і зрабіўся вэрхал. Так ужо на свеце бывае. Досыць, каб чарадзей пару разоў што-небудзь загадаў, і людзі ўжо не ведаюць, на якім яны свеце. Досыць, каб чарадзей жартам што-небудзь перакруціў, і людзі адразу перажываюць і думаюць, што надышоў канец свету. Вось жа дурны народ. Кайтусь падняўся з лаўкі. Хопіць ужо з яго. Хай будзе парадак. А сам пайшоў дадому. Хопіць з яго гэтай забавы. Газетчыкі прадаюць надзвычайны выпуск газетаў. Крычаць, як апантаныя. Замах на банкіраў. Надзвычайны выпуск, бомба ў рэстаране, арыштаваная банда шпіёнаў, таямнічае аўто. А людзі купляюць і збіраюцца ў групы. Стаяць на вуліцы, чытаюць. Усе купляюць, і Кайтусь купіў. Чытае. Нібыта апісаныя кайтусёвы чары, але ўсё так перакручана, што ледзьве можна зразумець. Газета піша: «Паліцыі ўдалося ліквідаваць банду шпіёнаў, якая планавала замах на нашых гасцей. Варожыя сілы не хочуць, каб Польшча атрымала пазыкі на інвестыцыі». Што гэта за трасца? Ліквідаваць і інвестыцыі? Што за госці? Чытае далей. З'явіўся невядомы тып аўтамабіляў. Калі паліцыя вырашыла праверыць дакументы ў падазроных пасажыраў, аўто ўзляцела ўгару і накіравалася ў бок заходняй мяжы. Далей болей. План выкрадання банкіраў быў сарваны. Гэта значыць, не атрымаўся. Змоўшчыкі хацелі ўзняць у паветра рэстаран, дзе мусіў адбыцца банкет. Гэта, напэўна, значыць абед. Пякельная машына выбухнула заўчасна і падкінула ў паветра. Што за машына? Дзівіцца Кайтусь. Далей ён даведаўся, што былі выкліканыя пажарнікі, якія здымалі са столі падкінутых сілай выбуху афіцыянтаў. Параненых, на шчасце, не было. Сарваныя афішы запланаванай лекцыі. Ага, гэта мой прафесар Свісцец. Як там было? Эканамічны. Кайтусь яшчэ не дачытаў да канца, калі газетчыкі зноў пачалі крычаць: «Другі надзвычайны выпуск, другі дадатак, незвычайныя здарэнні ў лазенках, грэцкая багіня, каўбаса і сардэлькі, і львы і тыгры ў каралеўскім парку
Ураган вывараціў дрэвы, шматлікія ахвяры. Кайтусь ведае, што ахвяраў не было. А напісалі так, каб больш газетаў прадаць. Хай пішуць. Мяне ўсё гэта не тычыцца. Перад рэстаранам стаіць натоўп. Натоўп бяжыць да лазенак. Кайтусь праціскаецца, ідзе стомлены крок за крокам дадому. Дакрануўся да сябе пальцам, і ён ужо ў сваім старым паліто з шалікам на шыі увайшоў у браму. Пераймаецца. Як бацькі паставяцца да таго, што яго так доўга не было дома. Частка 8. Мама плача, а бацька сварыцца. Дзе ты быў столькі часу? Такое добрае надвор'е, кажа Кайтусь. Надвор'е добрае, але ж ты адразу пасля хваробы на паўдня з дома ўцякаеш. Мы думалі, цябе штосьці зноў апантала. Ты абяцаў, што вернешся з могілак. Я шукаў цябе там. Як табе не сорамна? Кайтусь апусціў галаву. Ужо не апраўдваецца. Сорамна яму, што не стрымаў слова. Бацька яшчэ штосьці кажа, але Кайтусь нават не слухае. Так заўсёды бывае, калі дарослыя шмат злуюцца, дзіця ад страху не разумее, што і чаму яны крычаць. Толькі адзін шум у вушах і галаве. Толькі чаканне, чым усё скончыцца, адлупцуюць ці не. Сёння застанешся дома, а заўтра ў школу. Хопіць гультайства. Ты ўжо здаровы, таму ідзі і вучыся. Зразумеў? Бацька сышоў, нават не развітаўшыся. Кайтусь застаўся з мамай. Мама пачала яго супакойваць. Яна такая добрая. Ну, што рабіць? Так атрымалася. Ужо нічога не зробіш. Гэта нават не твая віна. Я не павінна была табе дазваляць, каб ты сам хадзіў на могілкі. Ты ў нас адзін, таму мы турбуемся. Ты не пераймайся. Мы не аддамо цябе ў папраўчую калонію. Гэта бацька толькі так кажа. Кайтусь супакоіўся. Гэта, напэўна, простыя авантуры ў горадзе. Ты туды хадзіў? Пытаецца мама. Кайтусь голасна прачытаў надзвычайны выпуск. Так. Відаць, зноў будзе вайна. Няма людзям спакою. І прадзед твой, і дзед, і бацька. Кайтусь адразу пачаў прасіць, каб мама апавяла, як у дрывотні хаваліся паўстанцы, а пад дровамі ляжалі кніжкі і паперы. Што гэта былі за кніжкі? Чаму іх трэба было хаваць? Чаму за гэтыя кніжкі высылалі ў халодны край? Можа, хоць адна з тых кніжак засталася? Кайтусь ужо даўно думаў, што ў тых таямнічых кніжках былі запісы, як перамагаць ворагаў. Мама расказвае пра войны, якія былі калісьці, а Кайтусь думае пра тую, якая будзе. Ён нават хоча, каб выбухнула вайна, бо толькі тады могуць спатрэбіцца яго дапамога і яго моц. Потым вярнуўся бацька. Расказвае, пра што пішуць газеты і што ён чуў ад людзей. Чымсьці нядобрым патыхае. Кайтусь доўга не можа заснуць. Толькі засне адразу чуе гук гарматы, рокат аэрапланаў, выбухі бомбаў і гранатаў. І чары Кайтуся выйграюць бітвы. Ну, добра, у Польшчы ёсць Кайтусь, але і ў ворагаў могуць быць свае чарадзеі, старэйшыя і хітрэйшыя. А што, калі Кайтусь зробіць якую-небудзь памылку, або ў важную хвіліну яго таямнічая моц раптам знікне, і вораг выйграе вайну? Кайтусь разважае, як начараваць незвычайныя гарматы, якія збудаваць крэпасці, якія выдаць загады, у якія латы, шаломы і маскі апрануць войска. Можа, зрабіць полк волатаў? Можа, уланаў з жалеза на сталёвых конях? Бацька паварушыўся ў ложку. Татка! Што? Што мацнейшае? Жалеза ці сталь? Спі. Бацька яшчэ штосьці прамармытаў. Злуецца.
Кайтусь заснуў, потым прачнуўся і думае: заўтра я іду ў школу. Мяне будуць пытацца, чаму я збег з дома, што я рабіў у шпіталі, пачнуць прасіць, каб я апавёў. Можа, выйсці позна, каб трапіць у клас непасрэдна перад званком? А можа, зноў на месяц адмовіцца ад улады? Не. Кайтусь ужо не можа абысціся без моцы, якая хоць і не прынесла пакуль карысці, але ж гэта ад яго самога залежыць. Не абавязкова трэба рабіць глупствы. Ён мусіць прыдумаць нейкі план дзеяння. Стратэгічны план. Ён не вельмі добра разумее, што гэта значыць, але адчувае, што так павінна быць, каб быў парадак. Каб чары мелі нейкі план, каб не турбаваць бацькоў. Але нарэшце ён знайшоў спосаб, каб выходзіць з дома, калі захоча і наколькі захоча, каб тата і мама былі абсалютна спакойныя. Будзе добра, калі ўдасца. Я начарую свайго двайніка, абсалютна падобных да мяне. Будзе два кайтусі. Адзін будзе відзежай, копіяй, прывідам, а другі сапраўдны я. Гэта добра. Я паволі буду яго выпрабоўваць і вучыць. Пашлю ў школу або пакіну дома. Я змагу нават надоўга паехаць у чужую краіну. Я буду падарожнічаць, паплыву на караблі, буду паляваць на дзікіх звяроў. Кайтусь думае, і перад вачыма паўстае, што ён чытаў ці бачыў у кіно. Перамешваюцца і ганяюцца адно за адным думкі і вобразы. Адны вобразы выразныя, іншыя быццам у тумане. Адны блізка, іншыя далёка. Кайтусь ужо хоча заснуць, але падушка яму гарачая. Коўдру то так нацягне, то гэтак. Руку пад галаву пакладзе то так, то гэтак. То на бок пакладзецца, то на спіну. Хоча заснуць. Уставай, час ісці ў школу. Хутчэй, а то спозняшся. Кайтусь падняўся, склаў кніжкі і сшыткі. Развітаўся, выйшаў, а бацька ўсё злуецца. За плотам дошкавага складу ён стварыў свайго двайніка. І непрыемна сябе адчуў. Дзіўна неяк. Такі падобны двайнік, быццам у люстэрка глядзіся. Ідуць яны побач моўчкі, спыніліся перад крамай. Нейкія жанчына з мужчынам паўз іх праходзяць. Спыніліся, паглядзелі. Глядзіце, якія падобныя. Хлопчыкі, вы блізняты? А вам што да таго? Буркнуў Кайтусь. Які ты грубы, кажа мужчына. Які ёсць. Чаго яна лезе? Навошта чапляецца? Дарослым здаецца, што яны маюць права чапляцца, уголас рабіць заўвагі і задаваць абы-якія пытанні, бо перад імі малы хлопец. Яны кажуць, які ў гэтага малога прыгожыя вочкі, а колькі табе гадоў. На вуліцы свістаць непрыстойна. Кайтусь заўсёды рабіў выгляд, што не чуе або язык паказваў і ўцякаў. Але гэтым разам нават добра, што яго зачапілі, бо Кайтусь зразумеў, што не варта ісці побач з копіяй. Бо што сказаць, калі раптам спаткаеш знаёмых? Згінь, здань. І прывід развеяўся, як туман. Кайтусь уздыхнуў з палёгкай, бо не ведаў, пра што з гэтым сваім блізнюком размаўляць. Ён сустрэў аднакласніка, што збірае маркі. У таго ўжо ёсць маркі 32 дзяржаваў, і ён ведае краму, дзе можна памяняць дублікаты на іншыя маркі. У краме лепш мяняць, чым з хлопцамі, бо хлопцы могуць падмануць, а ў краме да таго ж яшчэ лепшы выбар. А ёсць маркі па 100 злотых і больш. Кайтусь забалбатаўся і забыў, што яму трэба як мага пазней увайсці ў клас. Але на яго нават не звярнулі ўвагі. Усе размаўлялі пра авантуры ў горадзе. Настаўніца на калідоры яму усміхнулася, але таксама нічога не сказала. Толькі на першым уроку настаўнік пачаў з яго кпіць. А, ты ўжо тут, Робінзон Круза? Калі зноў плануеш уцёкі,
Выдабіў табе бацька скуру. Кайтусь стаіць за партай. Яму нават нельга слова прамовіць, а ўвесь клас смяецца. Дарослыя часта быццам наўмысна дражняць дзяцей. Непрыемна, калі ты кагосьці не вельмі любіш, а той пачынае кпіць з цябе і жартаваць. Ну, Рабінзон, ідзі да дошкі. Паглядзім, чаму ты там навучыўся на бязлюдным востраве. Кайтусь неахвотна выйшаў з-за парты. Ён вырашыў нічога не казаць, нават калі будзе ведаць адказ. Хай настаўнік раззлуецца, калі ўжо такі вясёлы. І ўвогуле, навошта ён, Кайтусь, прыйшоў у школу? Мог жа паслаць свайго двайніка, а сам пайсці пагуляць. Ну, пішы, сказаў настаўнік. Кайтусь неахвотна бярэ ў рукі крэйду. Настаўнік дыктуе заданне, дастаткова лёгкае, але Кайтусь не хоча яго рабіць. Паўтары. Ён паўтарае няправільна, на злосць. Дрэнна. Падарожнічаць ты ўмееш, а простенькага задання паўтарыць не здольны. У тым і рэч. Менавіта ў тым, што яно занадта простенькае і ўвогуле яму не цікавае. Кайтусь – чарадзей, а таму не дазволіць сябе мучыць. Ён не будзе сядзець у школе. Ён паклаў крэйду, аблізаў пальцы, паглядзеў здзекліва на дошку і падумаў сваім таемным чынам. Моцай сваёй і сілай і жаданнем загадваю, каб цяпер была 12-я гадзіна. А было толькі 15 хвілінаў на 9-ю. Яшчэ ніводнае чарадзейства Кайтуся не выклікала такога пярэпалаху ва ўсёй Варшаве. Той, хто глянуў на гадзіннік, вачам сваім не паверыў. Усе скандаліць, што нехта стрэлкі перасунуў, потым бягуць да суседа, каб спраўдзіць час, тэлефануюць направа і налева, бо хочуць ведаць, што адбылося, колькі насамрэч цяпер гадзінаў. Чыноўнікі, не паснедаўшы, бягуць у канторы, а прадаўцы ў крамы, у трамваі мітусня, кандуктары не спраўляюцца. Хто не ўціснуўся ў трамвай, скідваюцца на таксоўку. Усе спазніліся, думалі, што яшчэ рана, а тут ужо папоўдні. Са школаў высыпалі вучні. Кара Божая з гэтымі дзецьмі. Людзі спяшаюцца, а яны пад нагамі блытаюцца. Вось нечаканка, радуюцца дзеці. Хто так добра выдумаў? Замежныя госці, весела кажа Кайтусь. Хадзем ім падзякуем. Забег у падворак, выклікаў двайніка і паслаў дадому. А сам далучыўся да маршу шкаляроў і пашыбаваў у цэнтр горада. Нават трамваі мусілі спыніцца. Такая грамада з усіх школаў сабралася. Газеты потым пісалі, што школьная моладзь зладзіла перад гатэлем, дзе спыніліся госці, бурную маніфестацыю. Іншыя газеты назвалі яе стыхійнай і спантаннай. Трэба прызнацца, што крыку было «Жыве! Віват! Дзякуем!». Госці выйшлі на балкон і таксама дзякуюць, кланяюцца. А потым кожны школьнік пайшоў у свой бок. Дамоў або гуляць. Кайтусь пайшоў на тэатральную плошчу. Яго спыніў інвалід у сініх акулярах. «Малады чалавек, перавядзіце мяне на той бок вуліцы, бо я дрэнна бачу». Кайтусь узяў яго за руку, перавёў асцярожна, а той «Трымай, вось табе шакаладка». Шакаладка акурат такая, якія былі ў торбачках пад падушкай, і смак такі самы. З'еў яе Кайтусь. Агледзеўся. Ратушны гадзіннік б'е першую гадзіну, а крамы толькі адчыняюцца. Ён згадаў лекцыю прафесара Свісціца і раптам падумаў: а перамяню я надпісы на шыльдах крамаў. Тыцкае пальцам у паветра і кажа: гэтая крама хай будзе дрындушскага. Гэтая фіглярскі і кампанія, далей Псякрэўскі і сыны, дварняк і прыйдзі свецкі, Фядос Смярдос, Бесштановскі, Кукарэкувіч.
Адразу на ўсіх крамах замест вядомых і паважаных прозвішчаў з'явіліся смешныя надпісы. Але Кайтусю і гэтага мала. Ён памяняў месцамі крамы. Будзе яшчэ большы вэрхал. На рагу плошчы банк змяніў на садавіну-гародніну. Замест грошай у вітрыне ляжаць ігрушы, яблыкі, слівы. На банкаўскіх стойках арэхі, бананы і вінаград. Побач з банкам вядомая аптэка. Хай там будуць птушкі, малпы і залатыя рыбкі. І адразу з бутэлек і аптэчных слоікаў пачуліся канарэйкавыя спевы. Дзе былі лекі ад кашлю, поўзаюць нязграбныя чарапахі. Дзе былі мазі ад ранаў і ушыбаў, калібры. А ў замкнёнай на ключ шафе з атрутнымі рэчывамі сядзіць малпа і корчыць рожыцы. Насупраць аптэкі старая фірма, склад металічных вырабаў. У вітрынах былі нажы, відэльцы, сталярскія і садовыя інструменты, лядоўні, косы, вагі, друкавальныя машынкі, брытвы для галення. Гэты склад Кайтусь замяніў на кандытарскую, а ў вокнах размясціў аб'явы. Рэклама. Кожны вучань атрымлівае адно пірожнае задарма. І адразу да кандытарскай пабегла дзятва. Дайце, калі ласка, бісквітнае пірожнае, а мне з крэмам, а мне з павідлам. Прадаўцы не ведаюць, што рабіць. Пытаюцца гаспадара, а той кажа, трэба прадаваць. Але ж у вітрынах напісана, што задарма. Ну, што рабіць? Калі напісана, давайце задарма. Спачатку трэба разабрацца, што гэта значыць. Ён ад сораму насунуў капялюш на вочы, падняў каўнер паліто і пайшоў паглядзець, што там з іншымі робіцца. Перад банкам стаіць натоўп людзей. Аддайце грошы, не дамо сябе падмануць, не жартуйце з намі. Дырэктар банка просіць і тлумачыць. Супакойцеся, калі ласка. Зараз адчынім вогнеадпорную касу і скарбніцу. Яшчэ няма касіра. Вы ж ведаеце, што гадзіннікі пераблыталі час. Дык пашліце па касіра, доўга нам тут яшчэ стаяць. Каб вам не было нудна, я загадаю пакуль выдаць вам садавіну. Чым хата багата, тым і рада. Зараз вынесем на падносах. Толькі я загадаю кур'еру хутка падскочыць па падносы ў склад насупраць. А там ужо няма падносаў. Там кандытарская дрындушскага. Бачыце самі, што адбываецца. Ці не жадаеце сліваў венгерак? Не, мы хочам апельсінаў. Ну і цудоўна. Рухайцеся хутчэй, спадары служачыя, кліенты чакаюць, а банкаўскія службоўцы бунтуюць. Мы не маладыя дзяўчаткі, каб гандляваць садавіной. Прыйшоў касір, раскрыў касу, а ў касе толькі інжыр. Які тут пачаўся скандал, крыкі і пагрозы. У ювеліра справы не лепшыя. Прабачце, а дзе гаспадар? Гэта я. Спадар Бесштаноўскі? Што такое? Я вам пакажу, як жартаваць. Я не жартую. Я агент садаводніцкай фірмы, а вы прачытайце, што ў вас на шыльдзе напісана. Ювелір, добра выхаваны чалавек, выйшаў з крамы, прачытаў надпіс на шыльдзе і пачаў лаяцца так брыдка, што я не магу гэтага напісаць у кніжцы для школьнікаў, каб не падаваць дрэннага прыкладу. Надпіс гучаў так. Бесштаноўскі і кампанія, склад туліпанаў і марцыпанаў, ружы ў летку і ў сцюжу, браткі ў краткі, бім-бум хіп-хоп. І тут уваходзіць спадарыня баранесса. Што ў вас дзеецца? Я пакінула ў вас мае каштоўныя перлы. Вярніце іх мне. Спадарыня баранесса, але цяпер у мяне толькі кветкі. Баранесса самлела і ўпала. Бедны ювелір бяжыць у аптэку. Спадар аптэкар, дайце хутчэй кроплі ад нерваў. У нас няма? Спадарыні баранесе блага. Мяне гэта ўжо не тычыцца. Я паведамлю ў паліцыю, што вы не хочаце ратаваць людзей. Яны сварацца. Бо так заўсёды бывае, што калі людзі пераймаюцца, замест таго, каб дапамагаць адно аднаму, яны пачынаюць лаяцца. Так яны сварацца, а на пустым слоіку ад касторкі разгойдваецца папугай і крычыць: «Дурань! Дурань!»
А са слоіка са сродкам для росту валасоў на спатнелы лоб аптэкара выскоквае зялёная жабка. Здавалася б, што Кайтусь ужо добрую кашу заварыў, але не. Убачыў ён, як сабака гоніць ката і падумаў: хай на гэтай плошчы адбудзецца бойка сабак і катоў з усяго горада. Гэтага толькі не хапала. Каты бягуць з Вербавай вуліцы, а сабакі з Сенатарскай, і давай грызцца і драпацца. Брэх, піск, мяўканне і фырканне, шыпенне і выццё. Людзі ўцякаюць, а некаторыя зноў стаяць і пяляцца. Фі-фі, азор! Жулік! Тразор! Сюды! А Кайтусь: хай сабакі будуць блакітныя, а каты чырвоныя. Так і зрабілася. Служачыя магістрата стаяць у вокнах і глядзяць. Хай пажарнікі разгоняць іх вадой. І адразу пажарнікі накручваюць гумовыя шлангі на гідранты. Воляй і сілай сваёй жадаю, каб зялёныя малпы навялі парадак. І вось ужо ў самую сярэдзіну бойкі скокнулі малпы і паразганялі ўсіх. Каты ўцяклі па вуліцы Бяланьскай, а сабакі па Сенатарскай. Прыехалі на машынах замежныя госці, глядзяць праз ларнеты. Вясёлы горад, кажа багач, якога называюць чыгуначным і параходным каралём. І звяртаецца да свайго сакратара: трэба ўсё гэта апісаць у нашых газетах. Сюды будуць прыязджаць багатыя людзі, якім нудна, каб пабачыць столькі цікавых рэчаў. Кайтусь прывёў у парадак крамы і гадзіннікі і рушыў у бок моста. Ідзе ён паўз замкавую плошчу і спуск да ракі. Калісьці ён з цікавасцю назіраў, як плывуць караблі, а на пласкадонках выцягваюць чарпакамі на доўгіх ручках са дна ракі жвір. Сёння караблі на Вісле здаюцца яму маленькімі і бруднымі, а матросы нецікавымі. Жадаю і загадваю, хай тут будзе сапраўднае мора і вялікія караблі. І тут жа атрымаў Кайтусь тое, што заслужыў. Нябачная рука схапіла яго за карак, а нябачная нага дала яму добрага выспятка. Калі б Кайтусь не быў аслеплены сваёй уладай, ён мусіў бы прызнаць, што заслужыў такую кару. Ён хацеў, каб было мора, але не падумаў, што мора залье горад і навакольныя вёскі, што адбудзецца катастрофа, страшнейшая за самую вялікую паводку і землятрус. Ён мог палову Польшчы адправіць на дно мора. Але замест таго, каб падзякаваць, што нічога ім загаданага не адбылося, і прызнаць справядлівасць кары, Кайтусь абразіўся і ўперыў злы позірк у мост Панятоўскага. Хай мост стане старчма. Быццам гэта не Кайтусь, а мост вінаваты. І гэтыя чары здзейсніліся. Мост пачаў здымацца, і добра яшчэ, што паволі, бо інакш усе, хто на ім быў, патанулі б і паразбіваліся. Ніводзін конь, ніводзін чалавек не засталіся б жывыя. Але і так людзі падаюць і скотваюцца, а машыны з'язджаюць уніз. Ніхто не загінуў, але пакалечаных і акрываўленых было шмат. Досыць! Няхай досыць, але позна. Едуць карэты хуткай дапамогі на выратаванне. А Кайтусь стаіць як непрытомны. Досыць! Хутчэй дадому, каб не нарабіць новых глупстваў. Ён бяжыць. Расчыніў дзверы кватэры і адхіснуўся перапужана. Твар у твар сутыкнуўся са сваім двайніком. Добра яшчэ, што мама якраз сядзела спінай і яго не бачыла. Ён захлопнуў дзверы. «Хто там?» – пытаецца мама. «Я зараз прыйду, мама!» – чуе ён свой голас у пакоі. Двайнік выйшаў у калідор і паслухмяна чакае. «Згінь, здань!» Ён знікае. Кайтусь уваходзіць, а мама яго пытае. «Ты да каго выходзіў?» «Адзін хлопец мяне паклікаў». «А чаму ты такі чырвоны?» «Нічога, галава баліць». «Тады папі гарбаты з лімонам і прыляж».
Ён прылёг. Так будзе лепш за ўсё. Ён адчувае сябе стомленым, незадаволеным, сумным і страшэнна самотным, і нейкім нікому на свеце непатрэбным. Частка 9. Позняя ноч. Спіць Кайтусь і спяць жыхары горада. Але ў вялікім доме ва ўсіх пакоях гарыць святло. Тут ніхто не спіць. Адбываюцца нарады, звоняць тэлефоны. Што гэта за дом? Галоўнае ўпраўленне паліцыі. Зашмат адбылося беспарадкаў, пра якія тэлеграф разнёс весткі па ўсім свеце. Паліцыя чуйнуе і чакае, калі нарэшце надыдзе ранак. У кожным камісарыяце павінна стаяць напагатове одно аўто, 5 матацыклетак і 10 ровараў. Выдаць шлемы і супрацьгазы, пільнаваць масты і гадзіннікі, арыштоўваць усіх падазроных, надзяваць кайданкі і адразу весці ў галоўную камендатуру. У гатэлі, дзе жывуць замежныя госці, павінна быць на варце паліцыя і таемныя агенты. Можа, пазакрываць паркі і загадаць, каб дзеці не выходзілі на вуліцы? Не, усё павінна адбывацца ў таямніцы. Нікога нельга пужаць. Трэба павесіць аб'явы, што ўсё ў парадку, мы ў курсе і галоўны злодзей ужо схоплены. Але хто гэта? Дзе ён хаваецца? А хоць бы і пад зямлёй хаваўся, мы мусім яго схапіць. Усё адно, хто гэта, хоць сам д'ябал. Увесь свет чакае, як зрэагуе варшаўская паліцыя. У замежных газетах поўна апісанняў таго, што ў нас адбывалася. У залу паседжанняў уваходзіць дзяжурны паліцэйскі. «Спадар кіраўнік, вас да тэлефона». «Добра, іду». «Спадар-сакратар, запішыце яшчэ. Быць напагатове пажарнікам, бо могуць здарыцца пажары. У аптэках хай дзяжураць дактары. Зранку службе па ачыстцы горада вылавіць усіх бяздомных катоў і сабакаў. І забараніць прадаваць гарэлку аж да асобага дазволу. Спадар кіраўнік, ля слухаўкі чакае спадар палкоўнік. Ужо іду. Хай мяне хто-небудзь заменіць». Шэф паліцыі пакінуў паседжанне. Пайшоў у свой кабінет. «Алё, слухаю». «Дакладаю, што гарнізон сабраны ў поўным складзе. На Саскай кемпе побач з мостам сапёры. На празе, на воле і на ахоце танкеткі і танкі. Над горадам увесь час кружаць 2 аэрапланы. Высланыя гранаты са слезацечным газам. Дзякуй, мы іх ужо атрымалі. Калі будуць параненыя, іх можна накіроўваць у вайсковы шпіталь. Слухаю. А цяпер я іду спаць. Зранку трэба быць бадзёрым і ў цвярозым розуме. Раю вам зрабіць тое ж самае. На жаль, спадар палкоўнік, я не магу гэтага зрабіць. Ну, рабіце, як хочаце. Дабранач. Усяго добрага. Тэлефон? Хто звоніць? Следчы ўправа. Суддзя просіць прыслаць тых 2 жанчын, якія хадзілі задам наперад па вуліцы. Яны павінны нешта ведаць. Добра, я іх дапытаю і прышлю разам з паперамі. Мы атрымалі вестку пра нейкага хлопца, якога знайшлі ў полі. Ведаю, чарадзей. У нас ёсць яго адрас. Плётка, глупства, але заўтра мы яго дапытаем. Замест таго, каб ганяцца за чарадзеем, трэба схапіць злачынцу. Жорстка і грозна прагучала гэтае слова «злачынца». Кайтусь неспакойна паварушыўся ў ложку і ўскрыкнуў у сне. «Антосю, што з табой?» Кайтусь не адказаў. Ён спіць далей. Шэф паліцыі кінуў цыгарэту, нагбом выпіў кубак чорнай кавы, паглядзеў на гадзіннік. 2 гадзіна ночы. Тэлефон. Гаворыць турэмны інспектар. Вышліце аўто з эскортам на галоўны чыгуначны вакзал. Арыштаваныя 3 пасажыры ехалі за мяжу, вельмі падазроныя. Добра. Ён пляснуў у ладкі і выдаў загад. А цяпер прывядзіце да мяне тых 2 чарадзеек, што задам наперад па вуліцах гуляюць. Заходзяць бледныя, перапужаныя, заплаканыя небаракі. Сядайце, калі ласка. Яны сядаюць. «Спадар кіраўнік, мы не вінаватыя. Мы ціхія, бяскрыўдныя жанчыны. За што нас схапілі, чаго ад нас хочуць?» Супакойцеся, шаноўныя. Трэба сёе-тое высветліць. Справа вельмі важная. Тэлефон?
Гаворыць контрвыведка. Вышліце машыну на ўсходні вакзал. Арыштаваных перашліце да нас. Што ў вас чуваць? Пакуль няшмат. Спакойна. Машыну выслаць зараз? Праз гадзіну. Спадар кіраўнік, мы не вінаватыя. Нас могуць звольніць з пасадаў. Уначы ў турме, што падумаюць суседзі, дворнік. Мы ж уначы не вярнуліся дадому, мы нават гарбаты не пілі. Ён пляснуў у ладкі. Прынясіце гарбаты. Вы паліце? Калі ласка, вось цыгарэты. Спадар начальнік, спадар кіраўнік, спадар міністр, выпусціце нас з турмы. Я не міністр. І гэта зусім не турма, а звычайная КПЗ. Скажыце мне, пра што вы размаўлялі на вуліцы? Мне лекуюць зуб у шпіталі. У мяне нават вадка ў зубе, магу паказаць. Не трэба, я вам веру. І што далей? Нічога. Прабачце. Калі б вы толькі ішлі і размаўлялі пра зуб, не было б ніякай нагоды вас арыштоўваць. Але хіба паважаныя службоўцы падчас размовы пра хворы зуб абавязкова павінны хадзіць задам? Мы ненаўмысна, мы насамрэч так не хацелі. Мы можам заплаціць па адным злотым штрафу. Злітуйцеся над намі, мы не вінаватыя. Тэлефон? Гаворыць вартаўнік з паштамта. Нам даслалі 2 клеткі з галубамі. І што? Напісана вельмі пільна. Што я мушу рабіць? Звары з іх бульён і з'еш. Шэф паліцыі расшпіліў мундзір. Ух, горача. Піце гарбату, а то састыне. А цяпер вы мне раскажыце пра машыну, якая раптам узляцела ў паветра. Мы нічога не ведаем, нічога не бачылі. Гэта дрэнна. Усе аднагалосна сцвярджаюць, што гэтая машына ехала проста на вас. Або машына гэта іголка, якой можна не заўважыць. Нам было сорамна і страшна. А чаго вам было сорамна і страшна? Ну, таго, што мы так дзіўна ішлі. А хто вам загадаў так дзіўна ісці? Гэта так нечакана здарылася. Мы размаўлялі, і раптам нас нехта піхнуў і пачаў брудна лаяцца. Хто гэта быў? Мы не ведаем. Мы пачалі ўцякаць. Ад каго? Мы не ведаем. Як жа можна не ведаць, ад каго ўцякаеш? Гэта быў мужчына ці жанчына, стары ці малады? Вы б яго пазналі? Кіраўнік паліцыі націснуў кнопку сакрэтнага званка. Увайшоў сакратар. Пашліце машыну на ўсходні вакзал. Патэлефануйце на паштамт. Ім прыслалі 2 клеткі з галубамі. Невядома, ці будзе заўтра тэлефонная сувязь, таму галубы спатрэбяцца. І паведамце жонцы, што я не прыйду начаваць. Хай мне сюды прынясуць падушку і плед. І паклічце таго пекара. Уваходзіць хлопец-пекар. Вы яго ведаеце? Не, спадар паліцэйскі, мы з такімі людзьмі знаёмства не водзім. А ты пазнаеш гэтых жанчын? Ну, дык яшчэ б. Гэта менавіта тыя кабеціны. Я ледзь пад нос з печывам у бруд не вывернуў. Бывае часам, што хтосьці штурханецца, бо зазяваецца і ляціць як сляпы, але яны відавочна наўмысна. А машыну бачыў? Усе бачылі, я бачыў. Вочы ж у мяне ёсць. Уверх я не глядзеў, бо ў мяне паднос на галаве, але як падняў уверх. І што вы на гэта скажаце? Нічога. Гэта дрэнна. Запішыце, што гэтыя жанчыны адмаўляюцца прызнавацца і ўпарта маўчаць. Спадар суддзя, мы зусім не ўпарцімся. Мы размаўлялі пра зубнога лекара, і як летам разам паедзем у адпачынак. Скажыце адрас зубнога лекара. Я не ведаю яго прозвішча, але ён такі прыгожанькі, з такімі летуценнымі вачыма. Уваходзіць сакратар. Пекар можа ісці дадому. А гэтых 2 да судовага следчага забярыце адсюль тэлефон. І каб да 5 ранку сюды ніхто не ўваходзіў. Разумееце? Ніхто. Хіба што-небудзь жахлівае здарыцца. Я мушу адпачыць. Мае паклоны, шаноўныя спадарыні. Але, спадар кіраўнік, паглядзіце, у мяне ў зубе вата. Гэта вы суддзі пакажаце. Ну, вось і падпісана. Усе выйшлі. Кіраўнік сталічнай паліцыі расшпіліў апошні гузік мундзіра. Лёг на канапу, накрыўся пледам. Храпіць. 3 разы спрабаваў кайтусь зрабіць, каб усё забылася. Удалося ж тады з роварамі на школьным калідоры. Дык чаму бы цяпер не ўдацца?
На жаль, не забылі, помняць. Дарма я гэта ўсё прыдумаў. Напужаў горад, пакалечыў людзей, коней, сабакаў, катоў. Я і раней рабіў глупствы. Назаляў вартаўніку і прадавачкам, біўся з хлопцамі, чапляўся да дзяўчатак. Але тады я быў звычайным дакучлівым хлопцам, а чарадзей не можа быць блазнам або хуліганам. Трэба знайсці нейкае выйсце. Так далей працягвацца не можа. Бо гэта ўсё можа дрэнна скончыцца. На ўсіх скрыжаваннях вісяць аб'явы. Паліцэйскае ўпраўленне заклікае жыхароў горада да спакою. Просім, каб мінакі не збіраліся ў натоўпы, бо гэта перашкаджае схапіць злоснага шкодніка. Прызначаныя 500 злотых узнагароды. Вось да чаго дайшло, думае Кайтусь. Цяпер я злосны шкоднік. У газетах вялікімі літарамі надрукаваныя загалоўкі артыкулаў. Ці здолеюць улады супакоіць шаленца? Арышт шпіёнскай хеўры. Праз перавод гадзіннікаў ледзь не здарылася чыгуначнай катастрофы. Мужны чыгуначнік і адважны машыніст пазбеглі катастрофы. Спіс ахвяраў падчас спробы падняць мост у паветра. І нарэшце таямнічы пацыент дзіцячай больніцы. Гэты таямнічы пацыент, відавочна я, здагадаўся Кайтусь. Бо пішуць, што ў адной з варшаўскіх школаў мела месца супольнае атручванне невядомым газам. Школа была закрытая, зрабілі дэзінфекцыю. Школьны вартаўнік даваў нейкія паказанні ў паліцыі. Потым вучань школы захварэў на нейкую вельмі дзіўную форму грыпу. Знойдзены ў рове за горадам, ён лекаваўся ў адной з больніцаў. Усё гэта было апісана вельмі няўцямна. Але газета папярэдзіла чытачоў, што не можа напісаць больш падрабязна, каб не перашкаджаць следству. У інтарэсах следства, якое яшчэ працягваецца. Нават у аб'явах знайшоў Кайтусь рэха учорашніх падзеяў. Знікла белая сучка з чорнымі плямамі. Таму, хто прывядзе, узнагарода. Знік пудзель Фідель, узнагарода 50 злотых. Кот Барсік збег ад гаспадыні. За інфармацыю пра яго месцазнаходжанне 50 злотых. Дажыўся, буркнуў Кайтусь з горыччу. За мяне даюць узнагароду, як за сабаку або кота. Можа, не ісці ў школу, а паслаць двайніка? Але хочацца ведаць, што адбудзецца. Зрэшты, што яны мне зробяць? Я ж чарадзей. І ўжо ля самай школы яму ў галаву прыйшла добрая думка. А хай мае чары здзяйсняюцца толькі тады, калі я двойчы паўтару загад. Хай не адразу адбываецца тое, што мне стрэліць у галаву. Надта ж неспакойная ў мяне натура. А так, можа, здолею час спыніцца. І ўжо зусім супакойны Кайтусь уваходзіць у клас. А ў школе ўжо ніхто не размаўляе ні пра паштовыя маркі, ні пра фотаздымкі актораў, ні пра новую праграму ў цырку і футбольныя матчы, а толькі пра ўчорашнія падзеі. Адзін бачыў мост, другі шалёнага сабаку, трэці быў у лазенках. Адны кажуць праўду, іншыя выдумляюць і хваляцца. Вучняў менш, чым звычайна, бо бацькі баяцца, не дазваляюць ім выйсці з дома. І Кайтуся мама хацела спыніць, але бацька сказаў: «Нашая справа паслаць яго ў школу, а там ужо скажуць, што рабіць. Горш за ўсё, калі кожны будзе вырашаць сваім розумам. Я з вайсковай службы ведаю. Паўсюль павінны быць парадак і дысцыпліна». Увайшла настаўніца. Хлопцы яе пытаюць, колькі сёння будзе урокаў. Можа, раней дадому адпусцяць? Настаўніца кажа: «Будзе так, як заўсёды.
Калі трэба штосьці змяніць, прыйдзе папера ад інспектара. Там лепш ведаюць, што рабіць. Ледзь толькі настаўніца гэта сказала, у школьны двор заехала машына. З яе выйшлі 2 мужчыны. А праз хвіліну ў клас увайшоў дзяжурны і прашаптаў нешта настаўніцы на вуха. «Антосю, у кабінет да дырэктара». «А што я дрэннага зрабіў?» «Нічога, гэта нейкая прыватная справа». Кайтусь ідзе смела. Дзяжурны адчыняе яму дзверы, як нейкай важнай асобе. Кайтусь кланяецца. Незнаёмы мужчына падае яму руку. І пытаецца пра ровары, пра атрамант, ператвораны ў ваду, пра званок, які сам звоніць, пра мух. «Што ты ведаеш пра ровары?» «Ровары бываюць новыя і ўжываныя. Іх можна ўзяць на пракат, а можна купіць са зніжкай». Атрамант? У прынцыпе, памятае. Але хлопцы гэтага не рабілі. Мухі на ўроку? Гэта было 5 тыдняў таму. Не, можа, трохі больш. Званок? Гэта, напэўна, вартаўнік памыліўся з гадзіннікам. Яшчэ адна машына прыехала. У кабінет уваходзіць доктар з больніцы і медсястра. Ты іх ведаеш? Ведае. Ён жа ляжаў у больніцы. Вітаецца, ветліва усміхаецца. І што? Пра што ты там казаў? Калі ў мяне была гарачка, напэўна, я казаў пра чары. Я ведаю шмат казак. Ты мне абяцаў збудаваць палац на шкляной гары, кажа медсястра. А мяне пагражаў ператварыць у асла. Я вельмі выбачаюся, спадар доктар. А ты можаш паказаць месца ў лесе, дзе ты захварэў? Не ў лесе, а за мостам. А ты любіш ездзіць на машыне? Вядома ж, люблю, толькі калі нядоўга, бо мама будзе хвалявацца. О, адразу бачна, што ты добры сын. Не хочаш турбаваць бацькоў. Не пераймайся, тваім бацькам паведаміць са школы. Спадары развіталіся з дырэктарам, доктарам і медсястрой. Пасадзілі Кайтуся пасярэдзіне на вялікім сядзенні, а самі селі па баках. Яму больш хацелася б сядзець побач з кіроўцам, але і так добра. Сапраўднае аўто, а не звычайная таксоўка. І куды мы павінны ехаць? Да Грохава, а потым да Ваўра. Яны едуць і абганяюць трамваі. О, гэтым нумарам я ехаў. А тут мяне сагнаў кандуктар, а тут я ішоў пешкі, тут адпачываў, тут пралятаў аэраплан, нізенька-нізенька. А можа самалёт ператварыцца ў таксоўку? Не ведаю, але ж ёсць гідрапланы. Кайтусь здагадаўся, што яго выпрабоўваюць. Стоп, гэта тут. Менавіта гэты бярозавы гай. Яны пакінулі машыну на шашы і пайшлі ў гай. Вядзі. Наўпрост, а цяпер направа. Тут. Гэта ён добра памятае. А далей не ведаю, я заблукаў. А пазнаеш гэтага чалавека? Каго? Ён здзіўлена азіраецца, прыглядаецца. Здаецца, бачыў. А дзе масток? Не ведаю. Напэўна, далёка. Я доўга блукаў. А ці можна туды даехаць на машыне? Праз лес не, а па дарозе можна. Тады паехалі. О, гэта тут. Вось сечаныя дрэвы, вось масток, вось тут, пад слупом. Так, пацвердзіў селянін. Тут ён ляжаў і стагнаў. Я яго тут знайшоў. Добра, трымайце 5 злотых за клопат. І кіроўцу вяртаемся. А адкуль вы ведалі, што гэты чалавек мяне знайшоў? Навошта вам гэта патрэбна? Разумееш, хлопчык, мы шукаем шкодных і небяспечных людзей. Ведаць наш абавязак. А абавязак кожнага грамадзяніна дапамагаць нам у гэтым цяжкім заданні. І зноў Варшава. Куды яго вязуць? Проста ў рэстаран. Кайтусь робіць выгляд, што першы раз яго бачыць,
аглядаецца і пытае: « А чаму тут шыба пабітая? А колькі каштуе гэтая люстэрка? А хто грае на гэтым фартэпіяне? Што ты будзеш есці? Можа, крывянку? Тут так дорага. Не бойся, я заплачу. Тады, калі ласка, каўбасу з капустай. Афіцыянты глядзяць на Кайтуся. Хай яны мяне не пазнаюць, хай яны мяне не пазнаюць. Ён паўтарыў гэтую думку 2 разы. Яны і не пазналі. Можа, па загадзе Кайтуся, а можа, са страху. Кайтусь і тыя спадары ядуць, размаўляюць. Нарэшце скончылі есці і выйшлі. Напэўна, завязуць мяне ў лазенкі. Не, павезлі ў галоўнае ўпраўленне, у кабінет начальніка. Паклічце тых 2 службоўцаў. Сядай, Антосю. Ці ведаеш ты гэтых жанчын? Не. А вы бачылі гэтага хлопчыка? Яны паціскаюць плячыма. Дзякуй. Наступны. Уваходзяць розныя людзі, якіх ён насамрэч не ведае. Не ведаю, можа, бачыў. Шмат людзей па вуліцы ходзіць. Яму ўжо нудна стала. Пачаў круціцца ў фатэлі. Нарэшце ён вольны. Уваходзіць бацька Кайтуся. Можаце яго забраць. Можа, мы яшчэ яго выклічам. Ну, што рабіць, калі вінаваты? Ды не, гэтага ніхто не кажа. Але наш абавязак праверыць кожную пагалоску. Канешне, хадзім дадому, Антосю. І што вы думаеце? Думаю, што мы дарма змарнавалі 3 каштоўныя гадзіны часу. А ў горадзе спакойна. Можа, ён стаіўся і хоча нас заспець знянацку? Не, гэта ў яго не выйдзе. Начальнік запаліў цыгарэту і пацягнуўся па слухаўку, каб адрапартаваць пра вынікі следства свайму начальству. Частка 10. Сядзіць Кайтусь на пяску ля Віслы. Глядзіць, як цячэ вада, глядзіць, якія высокія хмары, глядзіць, як працуюць людзі, глядзіць на караблі і лодкі. Доўга, вельмі доўга ні пра што не думае. Бачыць на сярэдзіне ракі мель. Проста белы пясок. Нібы нічога цікавага, а ён глядзіць. Быццам чакае нейкай новай думкі, новай і важнай. І быццам чакае ціха і ўрачыста нейкага рашэння. Дзіўна яму спакойна, быццам і весела, але і сумна. Проста глядзіць, чакае. Раптам ведаю. Я збудую абарончы замак на выспе. На сярэдзіне Віслы. Невялічкая выспа, а на ёй замак з вежачкай і невялічкі сад. Бо непрыемна яму ва ўласным доме. Вокны выходзяць на цёмны падворак, сцены старыя і падрапаныя. Ані дрэваў, ані кветак. Тут будзе іначай. Калісьці ў Кайтусе было шмат розных думак, важных і не вельмі, што гадзіны, што хвіліны пра нешта іншае. Цяпер ён усё ведае. Цяпер усё будзе добра. Сколькі метраў? Наколькі вялікі востраў? Наколькі высокі той чарадзейскі палац? Колькі пакояў? А ці захочуць у ім жыць бацькі? Ці патрэбны развадны мост з берага на выспу? Ці мусіць быць вакол вал? Або мур з граніту, мармуру ці камення? Што будзе стаяць у пакоях? Хто будзе прыслугоўваць? Якія там будуць келіхі і талеркі? Ці трэба змяшчаць на вежы гадзіннік? Што павінна расці ў садзе? Колькі трэба сабакаў? Мама пытаецца: што ты там увесь час лічыш і мерыш? Я пабудую дом. А грошы ў цябе ёсць? З усмешкай пытаецца мама. Можна і без грошай. Цяпер ён нават не падманвае. Ён не будзе хавацца, бо каму гэта можа зашкодзіць? Так нават лепей,
На вежы будзе гарэць маяк. Ёсць жа марскія маякі. Усе здагадаюцца, што ён чарадзей? Ну і што? Калісьці чараўнікоў палілі на вогнішчах, а цяпер ужо не. Ёсць варажбіткі і ведзьмакі. Адны лекуюць, іншыя фокусы паказваюць, духаў выклікаюць, розныя зёлкі прадаюць. Ніхто ім не перашкаджае. Яны робяць усё за плату, а Кайтусь будзе ўсё рабіць задарма. Ён будзе як рыцар, як добры прынц. Менавіта так. Добры прынц. Так яго будуць называць. Але не трэба спяшацца. Гэта будзе пазней, калі ён раскрые таямніцу. Вось будзе нечаканасць для бацькоў і для ўсёй Варшавы. Ён з'явіцца перад імі ў паляўнічай курцы або ў каралеўскай мантыі, а можа як скаут або стралец. Спачатку на белым кані ці на аўтамабілі, ці ў самалёце. Ён яшчэ не ведае. Не трэба спяшацца. Добры прынц. Можа, ён знойдзе спосаб, як ажывіць бабулю. Тым разам не ўдалося, але гэта яшчэ не доказ. Ён тады ледзь ачуняў пасля хваробы, а можа, дрэнна падрыхтаваўся да справы. Столькі ж складаных чараў у яго атрымалася. Цяпер трэба пачынаць зусім новае жыццё. Бацька калісьці сказаў, у хлопца ёсць характар. Гэта значыць моцная воля. Моцная воля – гэта ж вельмі важна. Калі ты вырашыў нешта, то выканай. Калі пачаў, то скончы. Кайтусь вырашыў не марнаваць чарадзейскую моц на розныя бздуры, а палац на Вісле збудаваць, калі ўсё дакладна разлічыць. Толькі аднойчы. І толькі дзеля спробы, каб пераканацца, ці здолее ён начараваць скарб, ён застаўся адзін у кватэры. Хай у куце пакоя з'явіцца скрыня з золатам і мяшок з дукатамі. Ён паўтарыў гэта 2 разы. У галаве зашумела, Кайтусь адчуў рэзкі боль. На лобе выступіў пот, дрыжыкі працялі. Кайтусь не баязлівец, але спужаўся, калі ў амаль цёмным пакоі паміж сталом і акном убачыў вялікую скрыню з чорнага дрэва, а побач мяшок, перавязаны шнурам з чырвонай пячаткай. Аж, здавалася, падлога затрышчэла пад гэтым цяжарам. Хачу, каб у мяне быў ключ ад скрыні, хачу, каб у мяне быў ключ ад скрыні. Ён адчыніў скрыню без цяжкасцяў. Лёгка падняў века, золата, нібы маланка пакой асвятліла. Ён памацаў мяшок, цвёрдыя, круглыя дукаты. На лесвіцы пачуліся знаёмыя крокі. Хай знікне, хай знікне! Уваходзіць мама. Чаму так цёмна? Чаму не запаліў лямпы? Чаму ты такі бледны? Зноў галава баліць. Зусім іначай цяпер аглядаецца Кайтусь, калі выходзіць на вуліцу. Раней дамы яго не цікавілі, цяпер ён глядзіць на іх уважліва. Вось, хачу мець такі ганачак, такое вось акруглае акенца. Такі брылёк пры ўваходзе ў палац, такую браму ў муры, перад вокнамі скрынкі з кветкамі, менавіта як у гэтым доме. Раней ён нават не думаў, што ёсць дамы прыгожыя і брыдкія. Раней ён не разглядаў вітрыны ў крамах з мэбляй, дыванамі, лямпамі, печамі, люстэркамі. Цяпер ён доўга стаіць перад вітрынамі, глядзіць і выбірае. Такія фіранкі сабе ў вокнах павешу, такую мядзведжую скуру пакладу на падлогу, такую чарнільніцу пастаўлю на століку. Зручныя гэтыя стол і фатэль, ды занадта высокія. Хачу ніжэйшыя на свой рост, бо ў дамах і кватэрах усё зроблена для дарослых. Усё занадта вялікае, занадта цяжкое. Гэтая шафка будзе мне пасаваць. Гэтая паліца для кніжак. Кайтусь ужо ведае, якія будуць вокны і якая зімовая печка.
Ён выбраў белую мыйніцу з 2 кранамі. З аднаго крана халодная вада, з другога гарачая. Добра мець цёплую ваду, калі моцна запэцкаеш рукі, корпаючыся ў садочку. Аднойчы пайшлі яны ўсім класам у музей глядзець на карціны. Яны ўжо там калісьці былі, толькі Кайтусь не вельмі запомніў, бо там шмат розных карцінаў. Нават нудна стала. Цяпер ён глядзіць іначай. Параўноўвае, выбірае, запісвае, каб запомніць. Выбраў 4 добрыя карціны, але ніводнай вялікай. Навошта ты запісваеш нумары карцінаў? Бо гэтыя мне найбольш падабаюцца. Так патрошку ў думках ён будаваў і абстаўляў мэбляй сваю будучую сядзібу. Нарэшце надышоў час. Нарэшце надышла гадзіна. Ён уздыхнуў і двойчы паўтарыў. Хай на сярэдзіне Віслы з'явіцца выспа. Замуцілася вада, узнялася хваля, скаланулася і ўспенілася рака. На сярэдзіне Віслы з'явілася не мель, а выспа. А з выспы да ракі вялі 7 каменных прыступак. Бо менавіта так пажадаў Кайтусь. Бо ўвесну вада ў рацэ прыбывае, таму выспа павінна быць высокай, каб вадой не затапіла. Пачатак ёсць, а цяпер я 3 дні пачакаю, што скажуць людзі. А людзі як людзі, не вельмі разбіраюцца ў некаторых рэчах. Можа, рачныя інжынеры дамбу насыпалі, можа, пад новы мост устой будаваць будуць, можа, гэта нейкае рэгуляванне Віслы, плынь хочуць павярнуць, або яшчэ што. Людзі як людзі, калі ім што-небудзь не перашкаджае, яны гэтым не пераймаюцца. Бачыць Кайтусь, што ўсё спакойна, 3 дні пачакаў і выдаў новы загад. І вырас на востраве палац. Акурат такі, які ён жадаў. Не занадта вялікі, не занадта багаты. Дакладна такі, як ён хацеў, каменным мурам аточаны. Менавіта такая жалезная брама, і тэраса, і вежачка. Хачу паглядзець, што там ёсць усярэдзіне. Але гэтага свайго загаду ён не паўтарыў, бо на беразе пачалі збірацца людзі і пальцамі паказваць. Вось цяпер пачнецца шум, падумаў Кайтусь. Але не пачаўся, нават дзіўна. Газеты напісалі, што адзін з замежных гасцей вырашыў назаўсёды застацца ў Варшаве. Тут яму падабаецца і клімат тут здаровы. А замежны мільянер хворы на астму, таму яму патрэбна чыстае паветра, бо яму цяжка дыхаць. Таму ён збудаваў палац на рацэ і будзе сам там жыць. Дзівак. Газеты паказалі фотаздымкі, як палацык выглядае з сярэдзіны. Адна з газетаў надрукавала спецыяльнае інтэрв'ю з багацеем. Таксама было выказана здзіўленне, што ўначы нехта пазабіраў з розных крамаў рэчы і што гэта ўсё знайшлося ў тым палацы. Яшчэ зніклі 4 прыгожыя карціны з музея. «Мы не сумняваемся», – пісалі газеты, «што новы сябар Варшавы заплаціць. Амерыканцы кажуць, што час гэта грошы, то бок мільянер не хацеў губляць часу на непатрэбныя размовы і гандаль. Бачыць, бярэ, плаціць. Адны шмат балбочуць, а іншыя робяць. За адзін дзень у Варшаве з'явіўся будынак, які будзе аздобай горада. Вось прыклад для нашага недарэчнага магістрата, як можна хутка і добра будаваць». Кайтусь паклаў у доўгі канверт грошы і выслаў у банк з просьбай, каб усім заплацілі ў 2 разы больш, чым трэба. А калі школа зладзіла экскурсію на бераг Віслы, Кайтусь разам з усімі разглядаў сваё стварэнне. Палац быў сапраўды прыгожы. І раптам ён падумаў: можа пераляцець на востраў, пакланіцца ўсёй школе і памахаць хустачкай? Але гэтага жадання ён не паўтарыў. Ён пачакае яшчэ 3 дні.
Хай з часам усе прызвычаюцца да гэтага дзіва, пабачаць і супакояцца. Таварыства летняга адпачынку дзяцей зладзіла наведванне палаца па злотым за білет. 100 000 чалавек на лодках і караблях наведалі астравок Кайтуся. Потым была надрукаваная падзяка, што бедныя дзеці атрымаюць магчымасць паехаць у вёску. А Кайтусь пабачыў, што яго выспа жахліва засмечаная. З сорамам трэба прызнаць, што тут была раскіданая папера, косткі ад ягадаў, папяросныя недакуркі і пабітыя бутэлькі. Нават газеты напісалі, што публіка праявіла бескультурнасць. Але Кайтусь не пераймаўся. Усё гэта ў адзін момант прыбраў служка, хлопчык Мурын. Нарэшце ў нядзелю ўвечары на вежы перад брамай і ва ўсіх вокнах упершыню загарэўся агонь. Гэта выглядала вельмі прыгожа. Добра яму, казалі людзі, якія з сем'ямі прыйшлі на бераг, каб паглядзець на палацык на Вісле. А Кайтусь паслаў да бацькоў двайніка і першую ноч правёў у сваім новым доме. Ён адчуваў сябе шчаслівым. Цяпер Кайтусь думаў і пра іншых. Ён запросіць аднакласнікаў, кіраўніка паліцыі, ён добры, медсястру, яна была добрая з ім, настаўніцу, вельмі добрая. Усіх запросіць, прабачыць нават тым, хто яму дакучаў. Служка прынёс вячэру, курыцу з салатам, кампот, торт, гарбату. Кайтусь з'еў усё, бо на свежым паветры вельмі добры апетыт. З'еў, і ў галаву сталі прыходзіць новыя планы. Калі ўсе даведаюцца, што ён чарадзей і добры прынц, ён перасуне з Татраў адну гару, каб дзеці мелі магчымасць катацца на санках і лыжах. Збудуе для ўсіх каток. Будуць забавы і пачастункі. Спачатку ўся Польшча зробіцца багатай, а потым нават кітайцы і эскімосы. Нешта ён начаруе, а нешта купіць за грошы, каб людзі мелі працу і заробак. На дэсерт Кайтусь з'еў салодкую і сакавітую грушу, а потым вітымі сходамі падняўся на вежу і стаў глядзець на горад. З правага боку каралеўскі палац, які абараняе дамы, што ўздымаюцца ўгару, а на іх загараюцца і гаснуць маленькія зорачкі вокнаў. Ліхтары бульвараў адбіваюцца ў рацэ залатымі іскрамі. Яму захацелася паглядзець у бінокль. Ён убачыў людзей, маленькія цёмныя кропачкі на беразе. Ён згадаў, як падчас школьнай экскурсіі на параходзе грала музыка. А чаму б не паспрабаваць? Ён пачне ўжо зараз. Павітае Варшаву музыкай. Двойчы загадаў. І Варшава пачула канцэрт, якога яшчэ не было на зямлі. Спыніліся машыны, каб не перашкаджаць музыцы. Людзі спыняліся на вуліцах і плошчах. Расчыняліся вокны. Знаўцы потым казалі, што ўпершыню ў жыцці чулі такое прыўкраснае выкананне. А Кайтусь чарадзей спускаецца вітымі жалезнымі сходамі ў ванны пакой, здымае кашулю і мыецца з духмяным мылам. «Сасуаданра?» – пытаецца служка. «Я не разумею». «Чым вам дапамагчы, добры прынц?» «Не трэба, можаш ісці спаць». Кайтусь рассмяяўся, бо згадаў, што калі быў малы, аднойчы сказаў маме: «Калі б я быў чарадзеем, я б зрабіў так, каб ніколі не мыць вушэй і не чысціць зубоў». 4 дні і 3 ночы правёў Кайтусь у сваім замку на востраве. І толькі аднойчы выбраўся ў горад. Пляснуў ладкі, з'явіўся аўтамабіль. Ён сеў, надзеў шапку-невідзімку. Але так ён бавіўся нядоўга і хутка вярнуўся да сябе. Ён лепш адчуваў сябе ў сваім садзе. Дадаў туды альтанку, загадаў птушкам спяваць. Там у яго ўжо былі сабака, трусік, вожык, як у Рабінзона. Яшчэ Кайтусь зрабіў ніжэйшы мур, каб не закрываў віду.
Навошта яму абарончы мур, калі ніхто не нападае? У пакоях таксама пастаянна ўсё змяняе, папраўляе, перасоўвае. Прыдумляе, які б на вечар падрыхтаваць новы сюрпрыз, што зрабіць у нядзелю. Кайтусь чытае, бо ў яго ёсць добрыя кніжкі, але час ад часу адкладае кніжкі, бо яму перашкаджаюць розныя думкі. Калі і дзе ён аб'явіцца ўпершыню? На востраве ці ў замку, ці на балконе тэатра, на плошчы ці ў ратушы, ці шпацыруючы па вуліцы горада. Што скажа? Якую зробіць прамову? Прамова будзе кароткаю. Ён выбачыцца за ўсё, што зрабіў, калі быў легкадумным хлопчыкам. Хай кожны скажа, якія панёс страты і што жадае за гэта. Ён прыгрозіць ворагам Польшчы, якія захацелі б напасці на яе, ад зайздрасці ці якой іншай крыўды. Хай толькі пачакаюць. Кайтусь пастараецца, і ўсё будзе добра. Яму дзіўна, што газеты не пішуць пра яго, быццам забылі або не ведаюць. Калі я рабіў глупствы, яны друкавалі надзвычайныя выпускі, а пра канцэрт хаця б адно слоўка. Зусім як у школе. Толькі тады крычаць і пагражаюць, калі нешта згубіцца, або хтосьці паб'ецца, або шыбу разаб'юць, або атрамант пральюць. А пра спакойныя дні нават не гавораць. Заўсёды толькі калі штосьці дрэннае, тады скандал. Але ж у свеце ёсць не толькі лянота і хуліганства, але і стараннасць і добрая воля. Кайтусь не ведае, што газетам пісаць забаронена. Але хутка бядак даведаецца. На другі вечар, акрамя музыкі, Кайтусь прыдумаў танцы на муры і на тэрасе. Быў прыгожы балет на фоне бенгальскіх агнёў і жывых карцінаў. На трэці вечар ён пусціў фільм на агромным экране, каб далёка было відаць. Доўга стаялі ля берага ракі жыхары Варшавы. Нават дзецям дазволілі пазней ісці спаць. Хай будзе ім пацеха, думае Кайтусь, задаволены, што ўсё так добра выходзіць. Але ўвесь чацвёрты дзень ён быў сумны. Быццам прадчуваў нешта дрэннае. Быццам адчуваў, што ўначы нешта адбудзецца. Яму баліць галава. Хочацца спаць і больш нічога. Служка-хлопчык глядзіць на Кайтуся сумнымі вачыма. Сабака яму руку ліжа і кладзе галаву на калена. Нават вісла, быццам бы запаволіла сваю плынь. І не хочацца Кайтусю есці смачныя стравы на парцалянавых і срэбных талерках. Людзі на беразе сабраліся, чакаюць. Але нарэшце разышліся па дамах. Не ў гуморы сёння мільянер. А можа, яму стала нудна? Панская ласка на дохлым кані едзе. Ён павінен быў папярэдзіць, каб людзі дарма не чакалі, хіба не? Заўтра я ўжо не прыйду. Што мне тая музыка? Паліцыя павінна гэта забараніць. Дзяцей дома немагчыма стрымаць і не вучацца, і яшчэ прастываюць на холадзе. Заўтра я пайду ў школу, думае Кайтусь. Цяжкае жыццё чарадзея. Я стаміўся і хачу адпачыць. А можа, я хворы? А ці жывуць чарадзеі вечна? У кніжках пішуць, што чарадзеі старыя, але не пішуць, ці яны паміраюць. Кайтусь рана лёг спаць, але заснуў не хутка. Раптам сярод начной цішыні выбух, гарматны выбух, бліснула, ударыла, задрыжэлі шыбы. Кайтусь падхапіўся, сеў, хоча запаліць святло, сапсаванае. Бяжыць да дзвярэй, замкнёныя. Другі і трэці выбух. Выспа скаланулася. Ён бяжыць да акна. Цяпер асобны стрэл, і Кайтусь бачыць, як снарад ляціць проста ў акно, але раптам спыняецца ў паветры. Кайтусю нельга губляць ні хвіліны.
Ён хоча выскачыць праз акно, выбівае рукой шыбіну, пакалечыўся, на руцэ кроў. З трэскатам расчыняюцца дзверы. Уцякай! Ён бяжыць. Удар! Сыплецца цэгла. Кайтусь ужо на сходах. Ужо выбег з дома. Халодна. Кайтусь неапрануты. Нехта дакранаецца да яго канцом палачкі, і ён у цёплым убранні. Туды, хутчэй, ну! Калі яго нехта штурхануў, ён быў падумаў, што ўпадзе ў ваду, але не. Сядзіць у маторцы, яна закалыхалася, ён адплыў. Выбух, трэскат, быццам усе снарады разам ударылі ў выспу. Цёмна, адно вада шуміць. Толькі цяпер ён канчаткова апрытомніў пасля сну і таго, што перажыў. Хто страляў? Хто сапсаваў святло? Хто замкнуў дзверы? А хто адамкнуў? Якія дзве сілы змагаліся за яго? Адна хацела яго пагубіць, другая выратавала. Кайтусь выйшаў на бераг, затапіў лодку. Убачыў сілуэты двух вершнікаў. «Хачу, жадаю, шапка-невідзімка! Хачу, жадаю, шапка-невідзімка!» Знік Кайтусь. І вельмі своечасова, бо ў той жа момант электрычны ліхтарык асвятліў месца, дзе ён стаяў. «Ты чуў?» – кажа першы салдат. «Хтосьці прыстаў да берага». «Чуў, але нікога няма». «Так, няма. Ані лодкі, ані чалавека». Цяпер ужо вялікі вайсковы пражэктар асвятляе Віслу, скоча па берагах. «Глядзі, як чыста прыбралі выспу і замак. Шкада, ён быў прыгожы. Шкада, а мне здавалася, што не трапілі». Як жа яны маглі не трапіць? Роўна як у стол. Выспа – гэта табе не карабель і не аэраплан. Пацэлілі проста ў маяк. Нашая артылерыя добрая. Прыбралі чарадзея. А ты верыш, што гэта быў чарадзей? Але так кажуць навукоўцы. Або іншапланетнік, або чарадзей. Сяржант апавядаў. Па-мойму, не варта было яго чапаць. Сядзеў сабе спакойна, граў, спяваў. Людзям было весялей. Не нашага розуму справа. Улады ведаюць, што робяць. А калі ён мост старчма паставіў і дрэвы павыварочваў, яшчэ невядома, што такому ў галаву стрэльне. Але ж яму можна ўсё патлумачыць. Польшчы чарадзей прыдаўся б. Не вярзі лухты. Быць у такога ў няволі. Нашыя хутчэй за ўсё, казаў сяржант. Страляць не хацелі. Гэта немец упёрся. Ну так, патапілі і ўсё тут. Хто ведае, калі ён чарадзей, мог і ўратавацца. А цяпер помсціць пачне. Не нашага розуму справа. Улады ведаюць, што робяць. Яны паехалі. Дык гэта свае ў мяне стралялі? Не, я не буду помсціць. Лепш я пайду па свеце. Ён згорбіўся і, ледзьве перасоўваючы ногі, пайшоў наперад. Частка 11. Кайтусь не разумеў, пра якіх навукоўцаў кажуць салдаты, бо ён не ведаў, што адбывалася ў свеце з часу яго векапомных прыгодаў і пра што не пісалі газеты, бо гэта была таямніца. А ўлады вырашылі усыпіць пільнасць Кайтуся, каб той думаў, што можа беспакарана рабіць свае чарадзействы. Кожная замежная дзяржава мае ў Польшчы свайго консула. Абавязак консула – дакладаць пра ўсё, што адбываецца ў Польшчы. І Польшча таксама мае сваіх консулаў ва ўсіх чужых краінах. Якраз цяпер гэтыя спадары, француз, немец і англічанін, выслалі тэлеграфам рапарты ў свае краіны. Нямецкі консул рапартаваў свайму ўраду. Палякі зрабілі нейкае вынаходніцтва, якое падымае ўверх масты. У Польшчы ёсць схаваная фабрыка машынаў, якія лётаюць у паветры. Паведамце, калі ласка, пра гэта ваеннаму міністру.
Французскі амбасадар даслаў такую дэпешу. Францыя сяброўка Польшчы, але ж высвятляецца, што ў Польшчы ёсць свае таямніцы. Я быў сёння ў польскага міністра і сказаў яму, што гэта вельмі непрыемна. Англічанін коратка запатрабаваў: «Прашу даслаць здольнага дэтэктыва. Тут ёсць важныя ваенныя таямніцы. Дыпламатычны кур'ер сёння выехаў з лістом, у якім я ўсё падрабязна апісаў». У Швейцарыі ёсць горад Жэнева. У гэтай Жэневе кожная нацыя мае свайго дэлегата. Сядзяць там розныя дэлегаты і раяцца, што рабіць, каб на свеце не было войнаў. І гэта называецца Ліга нацыяў. Ліга нацыяў месціцца ў Швейцарыі менавіта таму, што гэта маленькая краіна, якой ніхто не баіцца. Ну добра, сабраліся гэтыя дэлегаты ў Жэневе і раяцца па справе Кайтуся. Першым выступае немец. «Мы суседзі Польшчы. Вядома, што палякі як у гарачай вадзе купаныя. Тое, што адбылося ў Варшаве, небяспечна для нашых мастоў, для нашых гадзіннікаў і для нашай чыгункі. Палякі любяць розныя фокусы». «Немцы ладзяць значна больш фокусаў», адказаў дэлегат з Польшчы. Кіраўнік рады спыніў іх. «Спадарства, мы сабраліся не для таго, каб сварыцца і спрачацца. Калі ў дэлегата ёсць якая-небудзь прапанова, хай ён скажа, калі не, я адбяру яго слова». Немец кажа далей. «Палякі робяць ваенныя вынаходніцтвы і небяспечныя эксперыменты. Яны знайшлі магутнага саюзніка. Гэта не саюзнік, а вораг, можа нават шпіён. Я акурат атрымаў ад свайго ўраду паведамленне, што арыштавалі шпіёнаў. Мы хочам спакою. Мы павінны былі атрымаць пазыку ад мільянераў, але яны напужаліся і з'ехалі. Я згодны з маім польскім калегам, можа, невядомы іх вораг. Мы хочам аказаць ім дапамогу. Абыдземся». «Якую дапамогу?» – пытаецца кіраўнік рады. «Мы пашлем нашу паліцыю і салдат і разам на месцы высветлім, у чым справа. Палякі самі не справяцца. Справімся, не пераймайцеся». «Ведаю, я ведаю!» – раптам закрычаў француз. «Спадарства, трэба спяшацца, бо невядомы сапраўды небяспечны». «А што вы ведаеце?» – пытаецца англічанін. «Спадарства, давайце перадамо гэтую справу ў рукі навукоўцаў. Хай сёння ж камісія з даследнікаў едзе ў Варшаву. Заўтра можа быць позна». Англічанін запаліў люльку, дастаў аловак і нататнік. «Колькі павінна ехаць навукоўцаў?» «Хай едзе 10». «Добра, паедзе 10. Хто?» «Адзін фізік, адзін хімік, адзін інжынер і доктар». «Калегі!» – крычыць немец. «Так нельга! Трэба абмеркаваць, трэба ўсё абдумаць. Чаму павінна быць 10 вучоных, а не 8 або 12? Дык думайце, хто вам забараняе». «Мяркуйце, калі ў вас ёсць час!» – крыкнуў італьянец. «Бо ў нас часу няма. Невядомы як вулкан, які можа выбухнуць у любы момант. Я кажу так, бо маю дакладныя паведамленні з Варшавы». «Спакойна, хвіліна цярплівасці», – супакойвае сабраных англічанін. Француз дастаў з кішэні скамечаны кавалак паперы, пазычыў у англічаніна аловак і нешта піша. Усе чакаюць, а немец бурчыць сабе пад нос. Усё трэба рабіць спакойна і метадычна. Французскі дэлегат чытае па паперцы. Такім чынам, з Лондона паедуць фізік, заолаг і спірытыст. З Парыжа едуць хімік, доктар і псіхолог. З Рыма геолог і юрыст. З Берліна філосаф і гісторык. Немец ускочыў з крэсла і ударыў кулаком па стале. «Выключана! Вы пашлеце па 4, а мы толькі аднаго вучонага! Гэта неверагодна!» Англічанін узяў скамечаную паперку з рук француза і скрывіўся, бо яна была заплямленая віном і таматным соусам. Французу стала сорамна. «Прашу прабачэння. Я напісаў гэта на рахунку з рэстарана». «Нічога страшнага. Калі ласка, аддайце аловак».
Англічанін перапісаў усё гэта ў нататнік. «Хто згодны, хай падыме руку ўгору». «Я не згодны», – сказаў немец. Усе галасуюць «за». Але ў Жэневе так не кажуць. Там кажуць іначай. Дэлегат з Францыі дабіўся поспеху. Так гэта ў іх называецца. Тэлеграф Лігі нацыяў разаслаў 5 дэпешаў. Адразу вучоныя з Лондона і Парыжа вылецелі на аэраплане, з Берліна выехалі аўтамабілем, а з Рыма экспрэсам і прыбылі ў Варшаву на другое паседжанне. Паседжанні адбываліся ўначы ў вялікай таямніцы ва ўніверсітэце на кракаўскім прадмесці. Сход адкрыў, распачаў польскі астраном. Калегі, усе незвычайныя выпадкі сабраныя і апісаныя. Іх роўна 365. Іх пераклалі на французскую мову. Прачытайце і пераканайцеся, колькі тут лухты і чухні. Што каму прысніцца, той адразу шыбуе ў паліцыю і расказвае. Прыходзяць п'янюгі і вярзуць 3 корабы. Ашуканцы хочуць атрымаць узнагароду і, канешне, падманваюць. Нейкі вар'ят упарта сцвярджае, што ён чарадзей, што ўсё гэта зрабіў ён. А калі 2 бабы пасварацца, дык адна адразу цвердзіць, што тая вядзьмарка і апоўначы на мятле з коміна вылятае. Кожны бажыцца, што бачыў усё на ўласныя вочы. Адчапіцца ад іх немагчыма. Гэта вельмі ўскладняе працу. Вядома, умяшаўся гісторык, так заўсёды бывала. Людзі любяць падманваць. Вядома, кажа юрыст, на жаль, людзі любяць падманваць. Астраном кажа далей. Я адкінуў плёткі і пакінуў толькі тое, што падобнае да праўды. Вось гэтыя факты, запісаныя на асобным аркушы паперы. Акрамя таго, ў шафе сабраныя рэчавыя доказы. Астраном паказаў на зашклёную шафу, дзе ў слоіках і скрынках пранумараваныя ляжалі розныя прадметы. Там былі фотаздымкі, камяні, нажы, фарба, якую саскрэблі з шыльдаў, афіша з аб'явай пра лекцыю, крэйда, заспіртаваныя падраныя каты і сабакі, мухі, паветра ў балонах і тое, што пакінуў на зямлі адзін са сланоў у лазенках. «Я даследую сабакаў і катоў», – кажа заолаг. «І я таксама», – кажа хімік. «Ці не былі яны атручаныя?» «Я агледжу мост», – кажа фізік. «І я», – кажа геолаг. Астраном тлумачыць далей. На гэтым аркушы ёсць рапарт, які склала для інспектара педагагічная рада школы. Настаўнікі думаюць, што хтосьці атруціў у школе паветра. Можа, гэта нейкі газ або марфін? Калісьці стаматолагі давалі нюхаць такі газ, які весяліў. Дае нюхнуць, а потым рве зуб, а чалавеку зусім не баліць. Ён толькі смяецца і жартуе. Менавіта таму мы ўзялі ў балоны паветра з рэстарана, з лазенак і з тэатральнай плошчы. Нашы хімікі даследавалі, ці ёсць у ім нейкія дадаткі, але не знайшлі нічога падазронага. Мы яшчэ раз праверым. Цудоўна. Мы аддамо вам нашыя лабараторыі ў політэхнічным інстытуце і інстытуце гігіены. Вы знойдзеце там усё, што патрэбна для даследаванняў. Навукоўцы, стомленыя падарожжам, спынілі паседжанне. Яны сабралі паперкі, каб дакладна ўсё прачытаць, разгледзелі рэчавыя доказы. Што гэта за валасы? Гэта валасы афіцыянта, якога невядомы прыляпіў да столі. А гэта? А гэта рукаво ад батыставай сукенкі, у якую невядомы перапрануў паліцэйскага. Паліцэйскі адарваў і захаваў на памяць. Навукоўцы развіталіся. Да заўтра. На другім сходзе яны разважалі пра вынікі даследаванняў. Цалкам пацвердзілася ўсё, што перад гэтым казалі польскія навукоўцы. Потым папрасіў слова спірытыст. «Спадарства,
Я ведаю, што вы не любіце, калі я кажу пра духаў, таму я не забяру ваш шмат часу. Ведаючы вашае дрэннае стаўленне да нашых духаў, мы дрэнна да іх ставімся, таму што шмат разоў пераканаліся, вашыя фокусы – звычайны падман. Я не буду пярэчыць. Мы ўсё даследуем вельмі асцярожна. Мы таксама часта памыляемся. А чаму вашыя духі робяць усё толькі ў цемры? Чаму не кажуць выразна, як мы, калі хочам штосьці прамовіць ці паказаць? Чаму? Мы не ведаем. Але, можа, будзем ведаць. Можа, яны не хочуць выразна казаць, а можа, і не могуць. Можа, мы яшчэ не здолелі паразумецца з духамі. Можа, калісьці здолеем. Дык вы хочаце нас пераканаць, што ўсё гэта зрабілі духі? Нецярпліва спытаў гісторык. Не, я гэтага не казаў, але я знайшоў у Варшаве медыума, і мы зладзілі сеанс. Мы пагасілі святло, селі каля стала, узяліся за рукі. На стале паклалі паперу і аловак. Мы ведаем, як гэта робіцца. І што было далей? Столік 7 разоў узняўся ўгару. У паветры з'явіліся агеньчыкі, пачуліся чыесьці крокі. Мы пачулі, што аловак піша вось гэты аркуш. На аркуше было напісана «Капернік», а ніжэй «К-Т-С». Навукоўцы пераглядаюцца, што значаць гэтыя літары. Астраном доўга глядзеў на картку. Дзіўна. Калі на месца рысак паставіць літары, то атрымаецца або Кастусь, або Кайтусь. Хвіліну трывала маўчанне. «Спадарства!» – перапыніў цішыню філосаф. «Будзем асцярожныя. Бо мы можам пагадзіцца з тым, што казаў школьны вартаўнік і вартаўнік магістрата. Замест таго, каб даследаваць, мы будзем шукаць чарадзея. Мы ведаем. Дастаткова, каб некалькі чалавек нешта ўбачыла, і адразу многія будуць перакананыя, што бачылі тое ж самае. Менавіта так бывала раней. Хтосьці крыкне, што бачыў д'ябла, і адразу яго бачаць усе. І цяпер факіры робяць такія фокусы. Вялізныя натоўпы людзей стаяць і бачаць тое, чаго зусім няма. І нам, юрыстам, гэта вядома. Часта сведка ў судзе апавядае, як нешта бачыў, а адбывалася зусім іначай. Ён нават не падманвае, а проста памыляецца. То бок вы хочаце напісаць у пратаколе, што зусім нічога не было? А як у такім разе быць з рэчавымі доказамі? Як нам растлумачыць выпадкі нумар 9, 12 ды нумар 4? Калі мы напішам, што свет можа быць спакойны, а заўтра або праз тыдзень зноў здарыцца нешта такое, або нават горшае, што тады? Не варта пужаць людзей, я згодны, але заклікаючы да спакою, мы бярэм на сябе вялікую адказнасць. Навукоўцы спрачаліся да позняй ночы і нарэшце запісалі. Навуковая камісія сцвярджае, што на тэрыторыі Варшавы дзейнічае невядомы. Не дух, не чарадзей, а невядомы. Пратакол падпісалі усе прысутныя. На трэцім паседжанні псіхолаг зачытаў характарыстыку невядомага, то бок, які ён ёсць. Адказваю на зададзеныя вамі пытанні. Пытанне першае. Незнаёмы дзейнічаў сам ці ў пары, або іх было некалькі? Адказваю. Ён быў адзін. Выпадкі пачаліся ля могілак, потым перанесліся на вуліцу Новы Свят, а праз гадзіну ў парк Лазенкі. На другі дзень пачаліся каля гатэля, праз паўгадзіны на тэатральнай плошчы, а потым на мосце. Каб перавесці гадзіннікі і памяняць афішы, трэба было б, каб некалькі тысячаў чалавек хадзіла і рабіла гэта на вуліцах і ў кватэрах. Такое не заўважыць немагчыма. Усё было зроблена адразу невядомым нам чынам. Пытанне другое. Невядомы стары ці малады? Адказваю. Малады і недасведчаны.
Яго дзеянні – гэта ці то жарты, ці то легкадумныя хітрыкі. Калега-астраном быў занадта асцярожны, адкідваючы некаторыя чары, можам называць гэта іначай. Я веру словам прадавачкі. Веру, што невядомы рассыпаў яе яблыкі, а потым дапамагаў збіраць. Выпадак нумар 140. Пытанне трэцяе. Ці варта баяцца невядомага? Адказваю. Невядомага баяцца варта. Ён не злы, але лёгка пачынае злавацца. Калі зробіць нешта дрэннае, шкадуе, але не хоча прызнаваць сваю віну. Увесь час хоча чаго-небудзь новага, усё яму хутка надакучвае. Ён весяліцца, калі на яго глядзяць, а калі застаецца адзін, сур'ёзна задумваецца. Ён нецярплівы, недысцыплінаваны, шкадлівы. Гэта дрэнныя рысы яго характара. Добрае сэрца – яго вартасць. Ці ёсць у яго сіла волі, не ведаю. Ён не карыстаецца аніякай машынай, аніякім спосабам, які патрабаваў бы працы і намаганняў. Ён увасабляе свае задумы з дапамогай закляццяў. І менавіта гэта страшна. Выснова – як мне не сумна, але я мушу прызнаць яго маладым чарадзеем. Гісторык раззлаваўся. Калегі, вы што, звар'яцелі? Я лічыў, што меў гонар апошні раз у гісторыі заявіць, што чарадзеяў не існуе. Я думаў, што мы апошняя ў свеце камісія, якая назаўсёды пакончыць з дзіцячай казкай пра таямнічыя сілы. Гэта сорам. Што падумаюць людзі, калі прачытаюць нашыя пратаколы? Чары, закляцці, таямнічая сіла. Гэта сорам, гэта ганьба. Сорам, сорам, сорам. З фатэля падняўся найстарэйшы з навукоўцаў хімік, стары сівы чалавек. Дарагія мае калегі, чары былі, ёсць і будуць. Хіба не чары, што з двух газаў утвараецца вадкасць, вада, а ваду мы можам ператварыць у цвёрды лёд. Хіба не чары, што мы можам усыпіць хворага і рэзаць яго, а ён будзе спаць і нічога не адчуваць. Хіба не чары, што маланка возіць людзей у трамваі і пакорліва гарыць у электрычнай лямпе і пераносіць па дроце і без дроту нашыя голас і думку на тысячы міляў. Мы можам фатаграфаваць чалавечыя косткі, а мікраскоп, тэлескоп, падводная лодка, аэраплан, радыё – гэта веды, а не чары. Я згодны. Але гэта значыць, што знайшоўся вучоны Ікс, якому ўдаецца рабіць тое, чаго мы не ўмеем. Толькі ён робіць гэта таемна, хаваецца, бо замест карысці ён прыносіць шкоду. Нашая задача – ацаніць яго моц і ступень небяспекі. Нашая задача – знайсці яго і паразумецца з ім, абясшкодзіць. А калі трэба, нават нейтралізаваць. На 4-е паседжанне прыбыў спецыяліст з Амерыкі, які вынайшаў новы спосаб сігналізацыі. Апарат вельмі просты. Званок, лямпачка, лічба і матавае шкло. У выпадку небяспекі запальваецца лямпачка, звоніць званок, выскоквае нумар вуліцы, а на шкле бачна, пажар гэта або напад, або сабраўся натоўп. Адзін чалавек можа назіраць за цэлым горадам. Мне не вельмі хочацца аддаваць мой апарат у карыстанне. Я хацеў зрабіць яшчэ пэўнае удасканаленне. Абсалютна гатовы ён будзе толькі праз год, але цяпер можа прыдасца. Вялікі дзякуй. Вось бачце, спадарства, у гэтыя складаныя часы веды начаравалі нам дапамогу. Навукоўцы сабраліся і разглядаюць апарат. А што вы жадаеце яшчэ палепшыць? Па-першае,
апарат дзейнічае толькі ў дыяметры 10 кіламетраў. Я хачу ўзмацніць яго моц. Па-другое, апарат выхоплівае толькі адзін выпадак. І калі адначасова здараюцца пажар і напад або два напады на розных вуліцах, нумары і малюнкі змешваюцца, і цяжка зразумець, дзе і што адбываецца. Па-трэцяе, карціны на шкле не вельмі выразныя, а хочацца бачыць не толькі агульную выяву чалавека, які нешта недзе робіць, але і твары, вочы, нос, вусны, каб яе можна было сфатаграфаваць і пазнаць. У мяне ўжо гатовы план. Яшчэ толькі 1 год працы. Найцяжэй было пачаць. Я 6 гадоў над ім біўся. О, глядзіце, спадарства. І вынаходнік паказаў руку. Бачыце? У мяне толькі 3 пальцы на левай руцэ. 2 мне адарвала мая машына. Я 5 месяцаў ляжаў у больніцы. Я думаў, што ўсё прапала, бо абсалютна аслеп. Навукоўцы схілілі галовы. Яшчэ некалькі паседжанняў правялі навукоўцы, а потым у іх скончыўся матэрыял для даследаванняў, і яны пачалі нудзіцца. Ім хацелася вярнуцца дадому, да сваіх кніжак і лабараторыяў. Тут ужо ўсё зроблена, мы не патрэбныя. Не, вы павінны застацца, адказалі рады дзяржаваў праз сваіх консулаў. Ну, што рабіць? Кожны з іх сядзіць у сваім пакоі. Чытае, піша, вывучае. Збіраюцца разам усё радзей. Праз дзень, праз 2. Нічога новага. Размаўляюць пра сёе-тое. Пасябравалі за гэты час, бо ўсе вучоныя між сабой нібыта сям'я. Ведаеце, калегі, сказаў аднойчы астраном, калі невядомы больш не аб'явіцца, у мяне ёсць думка, якая можа вытлумачыць яго таямніцу. Такая сабе фантазія. Раскажыце, калі ласка. А ці не завітаў на нашу зямлю насельнік іншай планеты? Бо калі гэта праўда, што на Марсе ёсць жывыя істоты, і яны ўмеюць больш, чым мы, то бок казка пра іншапланетнікаў павінна выявіцца праўдай? А што тут дзіўнага? Мы ж так мала ведаем. Калі чалавек толькі пачынае вучыцца, ён адчувае сябе такім разумным. Кожны першакласнік думае, што згрыз усе навукі. Што тут дзіўнага? На нашу зямлю могуць падаць камяні, метэарыты, мог упасці і іншапланетнік. Пакруціўся сярод нас, не пабачыў нічога цікавага і пайшоў сабе. Толькі ён трошкі дурненькі, як на жыхара Марса. Усе весела рассмяяліся. І якраз у тую хвіліну раздаўся званок апарата. Нумар не выскачыў. На шкле з'явілася нешта невыразнае. Выглядае, быццам бы вада цячэ. Выглядае, быццам нейкая выспа сярод вады. І тут жа другі званок, тэлефон. Адбылося нешта важнае. Бо было сурова загадана, каб навукоўцам ніхто не перашкаджаў. Слухаю. Паведамленне. Нечакана з'явілася выспа. 3 дні пазней палац на выспе. Потым там жыве чарадзей. А што было пасля і чым усё скончылася, мы ўжо ведаем. Але вернемся да Кайтуся. Частка 12. Кайтусь, нахіліўшы галаву, цяжкім крокам ідзе па горадзе. Вуліцы амаль пустыя, усё такое чужое і сумнае. Крамы зачыненыя, вокны ў дамах цёмныя. Паеду па белым свеце. Ён ідзе на вакзал, уваходзіць у залу чакання, становіцца перад чыгуначнай касай. Калі ласка, білет у Парыж. Каму? Пытаецца касір. Мне, адказвае Кайтусь. Адзін білет? Адзін.
Адзін едзеш? Адзін. А маеш замежны пашпарт? Не. А колькі ў цябе грошай? Кайтусь бачыць, што на яго глядзяць людзі. Занепакоіўся. Можа, зноў яго чакае нейкая непрыемнасць. Зноў ён павёў сябе неасцярожна. Ён нагадаў сабе, што без дазволу нікому нельга ехаць за мяжу. «Пакажы свае грошы», – нецярпліва кажа касір. Кайтусь паказаў 1 злоты. І ўсе рассмяяліся. «Ідзі, адкуль прыйшоў. Напэўна, ён на заробкі ў Францыю едзе. Можа, да бацькі? Уцякай, малы, не забірай часу». Людзі спяшаюцца, кожны баіцца спазніцца. Хочуць заняць найлепшае месца ля акна. Іншым разам Кайтусь бы раззлаваўся, бо не любіць, калі з яго жартуюць. Цяпер яму ўсё адно. «Сачы, каб твой злоты не скралі». «Не турбуйцеся, не скрадуць». Ён адышоў, змяшаўся з натоўпам і падумаў. «Хачу, каб у мяне быў білет і пашпарт. Хачу, каб у мяне быў білет і пашпарт». Яму зусім не трэба было падыходзіць да касы. Ён, як звычайна, не падумаў. Кайтусь далёка абышоў паліцэйскага, падаў білет білецёру, і вось ён ужо на пероне. Глядзіць, стаіць цягнік. Цяжка дыхае паравоз. «Ты едзеш?» – пытаецца кандуктар. «Так». «Тады хутка сядай, бо мы адпраўляемся». Кайтусь уваходзіць у купэ. Цягнік кранаецца. У купэ сядзяць толькі двое. Жанчына ў жалобе і апранутая ў чорная дзяўчынка. Кайтусь заціснуўся ў кут лаўкі ля сцяны. Заплюшчыў вочы і думае. «Я так даўно марыў пра падарожжа, а цяпер вось еду ў далёкія краі. Сталася так, як я хацеў, чаму ж тады мне сумна?» Ён уздыхнуў. «Шкада ціхага дома на Вісле. За што ў мяне стралялі? Што ім перашкаджала? Няўжо дрэнна было, калі грала музыка, і ўсе задарма глядзелі кіно?» Несправядліва абышоўся з ім родны горад. «Не выхіляйся», – кажа жанчына дзяўчынцы. «Іскра можа трапіць у вока». Дзяўчынка адразу паслухалася і села на лаўку. «Помніш, матуля, калі мы апошні раз вярталіся з Варшавы, татачка нас чакаў на вакзале?» «Памятаю, Зося». «А хто цяпер выйдзе нас сустракаць?» «Ніхто. Анджэй прыедзе на брыдцы». Голас дзяўчынкі падаўся Кайтусю знаёмым. Ён трохі расплюшчыў прымружаныя павекі. Зося думала, што ён спіць. Калі ён глянуў на яе, яна засаромілася і хутка адвяла вочы. «Яна ў жалобе», – падумаў Кайтусь і згадаў бабулю. Жанчына ў жалобе пару разоў паглядзела на Кайтуся, быццам хацела яго пра штосьці спытаць, але нічога не казала. Кайтусь быў ёй удзячны, бо не хацеў нічога расказваць. Ён жа добра ведае, што гэта былі б запытанні. Куды, да каго, чаму адзін, колькі табе гадоў, у якім ты вучышся класе. Дарослыя не кажуць пра сябе, і пытацца ў іх непрыстойна, а самі хочуць ведаць усё. «Кладзіся, Зося. Можа, потым хто-небудзь увойдзе, а цяпер пакуль ёсць месца. А ты, матуля?» «Я пасяджу. А ты яшчэ слабая пасля хваробы». Кайтусь кажа. «Калі ласка, на маёй лаўцы ёсць месца. Я магу пайсці ў іншае купэ, калі замінаю». «Ды не, ты зусім не замінаеш», – усміхнулася мама Зосі. І Зося таксама усміхнулася. Такая прыемная усмешка, такая зычлівая. Кайтусь заўважыў, што яны вельмі падобныя адна да адной. Жанчына дастала з валізкі падушку, паклала, накрыла Зосю. Ляжыць сіротка, бледная, у жалобе. Кайтусь прымружыў вочы. «А ўласна, чаму я не люблю дзяўчатак? Чаму я ім дакучаў? Яны ж спакайнейшыя за хлопцаў і больш старанныя. Заўсёды маюць
чыстыя сшыткі. Дзівіцца Кайтусь і згадвае. Калі мы бавіліся на школьным падворку, як піў з іх, дражніў іх. Калі яны зрабілі сабе градачку з пяску і палачак, я раскідаў яе. Калі яны пачалі спяваць песеньку, я пачаў мяўкаць, перашкаджаць. Я піхаўся, біўся, цягаў іх за косы. Быццам бы я жартаваў, але яны плакалі. Дзівіцца Кайтусь і разважае. Можа, гэта трошкі смешна, калі хтосьці злуецца, але не ўсе яны злуюцца. Некаторыя проста сумна адыходзяць. Дрэнна, брыдка. Не па-людску смяяцца з чыіхсьці слёз. Колькі ж дурасцяў чалавек робіць праз абыякавасць. Стаіць Кайтусь ля акна і глядзіць, як ляцяць іскры. Залатыя змейкі, вогненныя рыбкі, цэлы зорны дождж. А за імі чорная сцяна лясоў. Паравоз свіснуў. Зося паварушылася. Мама сказала ціхім добрым шэптам. Нічога, нічога, спі, маленькая. Кайтусь згадаў дом і бацькоў, і двайніка. Яны не ведаюць. Яны не здагадаюцца. А ён усё далей. Ці надоўга, можа, назаўсёды. Можа, яго падпільнуюць, можа, яго ў важную гадзіну раптам пакіне чарадзейская моц. Глядзіць Кайтусь на чорныя палі. Як даўно я ні з кім не размаўляў. Напэўна, я мушу быць самотным, таму што я чарадзей. Ён раптам адвярнуўся ад акна і спытаў: «А вы едзеце ў Парыж?» І так гэта нечакана здарылася, што ён замяшаўся і пачырванеў. Выйшла па-дурному, бессэнсоўна і так нявыхавана. Бо калі з кім-небудзь едзеш разам у цягніку, адразу здаецца, што вы добра знаёмыя. Ён ужо ведае, як завуць дзяўчынку, ведае, што ў яе няма бацькі, ведае, што іх сустрэне Анджай з брычкай. Але насамрэч яны незнаёмыя, і спадарыня магла б абразіцца ці высмеяць яго. Не, яна абсалютна спакойна адказвае. А што нам рабіць у Парыжы? Я нават радая, што мы вяртаемся з Варшавы ў наш ціхі кут. Я хацела пакінуць Зосю ў сталіцы, каб яна хадзіла ў школу, але мы якраз былі на плошчы, калі там адбылася тая дзіўная бойка. Зося вельмі напужалася, ёй было шкада жывёлін, яна ж вельмі любіць сабакаў. Можа, яна зусім непростое захварэла, я не ведаю. А можа, лепей, што яна застанецца са мной. Варшава вялікі і небяспечны горад, столькі ў ім розных хваробаў і няшчасных выпадкаў. Яна замоўкла, быццам разважала, што лепш для Зосі. А Кайтусь быў удзячны, што яна яго не абвінавачвала, не назвала ані шкоднікам, ані злачынцам. А спадарыня кажа далей, ціха, быццам па сакрэце, быццам раячыся з Кайтусём. У школе у яе былі б сяброўкі і шмат забавак. Сумна ёй будзе цяпер дома, калі б у яе была б сястра або брат. Кайтусь раптам вырашыў. Замест Парыжа паеду да іх. І ўжо нават не слухае, а толькі думае, як усё зладзіць. Бо што яму самому рабіць у Парыжы? Змучаны быў Кайтусь, пачаў пазяхаць. Што значыць ціхі кут? Або там ціха, або вёска так называецца, ціхі кут. Як выглядае той Анджай? Ці растуць там маліны? Ці ёсць альтанка, і вуллі, і дрывотня? Дрэмле Кайтусь і адначасова думае, а колы вагонаў грукаюць аб шпалы. Тым часам пачало світаць. Прачнулася Зося, працірае вочы, папраўляе валасы і адразу да акна. Якраз сонца ўзышло. Зося з Кайтусём сустрэліся ля акна і паглядзелі адно адному ў вочы. «Глядзі, матуля, якое прыгожае сонца! Хадзі, паглядзі, якія прыгожыя верасы! Я хачу іх сарваць!» Яна выхілілася і працягнула руку. «Асцярожней, Зосенька, сядь. Давай паснедаем. Трымай шклянку».
Другую шклянку яна падала Кайтусю. Наліла малака і дала ім па булцы з маслам. Ешце. І ўсё так проста, з мілай усмешкай. Ледзьве яны ўсё выпілі і з'елі, Зося пляснула ў ладкі. «Мама, глядзі! Верасы! Цэлы букет верасоў! Адкуль ён тут узяўся? Можа, хтосьці пакінуў? Тады трэба аддаць кандуктару. Не, гэта звычайныя кветкі. Вазьмі сабе, калі падабаецца». «Звычайныя, кажаш? Не, гэта чарадзейскі букет». «Добра, тады забірай свой чарадзейскі букет, бо мы ўжо выходзім. Да пабачэння і шчаслівай дарогі, мілы спадарожнік». Яна кіўнула Кайтусю і пацягнулася па валізку. Кайтусь завагаўся. «Я таксама тут сыходжу». «Тым лепей, але гэта дзіўна. Я думала, што на нашай станцыі толькі мы. Паглядзі, Зося, ці прыехаў Анджэй. Вазьмі кошык. Цягнік стаіць толькі 2 хвіліны». «Я панясу», — сказаў Кайтусь. «Не, валізка цяжкая». «Нічога». Ён узяў валізку ў правую руку, а кошык у левую. Нясе, як пёрка. «А ты моцны». Яны выходзяць з вагона. «О, вось і Анджэй. Сюды, сюды, калі ласка. А ты? А вы, спадар, куды едзеце?» Кайтусь замяшаўся. «Бо калі ў наш бок, то ў нас ёсць месца, можам падвезці». І без аніякіх чараў сталася так, як ён хацеў. А тое, што ён зрабіў букет для Зосі і быў трохі мацнейшы, чым насамрэч, гэта нават не варта лічыць чарамі. Яны заехалі на падворак. Так, напэўна, было ў дзеда. Клумба, астры, ганачак парослы вінаградам. Кайтусю прапануюць адпачыць. Ён можа пераначаваць у кабінеце на канапе. Ён пагадзіўся. «Добра, дзякую». І толькі цяпер яго спыталі: «Як цябе завуць?» «Антон». «Антось! Дык і што вы будзеце рабіць?» «О, у нас шмат ёсць справаў. Я пакажу яму сабакаў, курэй, галубоў, маліны, вуллі, сваю ўласную градку, усю гаспадарку». «Толькі не стамляйцеся, ты пасля хваробы, а твой госць усю ноч не спаў». Зося добры экскурсавод. Так усё зразумела тлумачыць і паказвае. Паўсюль затрымліваецца так доўга, як трэба, каб Кайтусь усё ўбачыў і запомніў. На кожнае пытанне або адказвае адразу, калі ведае напэўна, або кажа: «Не ведаю, можа, мама ведае, можа, нам Анджэй скажа, спытаем хлопцаў з вёскі». Зусім не так, як у школе. Зусім не так, як на прыродазнаўчай экскурсіі. Ані разу яна не сказала, што пытанне нецікавае або дурное, не дзівілася, што такі вялікі хлопчык, як Кайтусь, чагосьці не ведае, не казала, што ён павінен гэта ведаць. Цэлы дзень Кайтусь правёў, як на уроку прыродазнаўства. Да абеду і пасля абеду. Ён нават забыў пра свой садок на выспе. Вечарам мама аддала Зосі ключы. «Я заўтра еду ў горад. У мяне ёсць справы ва ўправе. Вярнуся позна. Вы павінны замяніць мяне і Анджэя». Мама тлумачыць, што яна сама павінна зрабіць у горадзе, што павінна зрабіць Зося. Нават раіцца з Зосяй, як з зусім дарослым чалавекам, бо ёсць такія людзі, якія шануюць і паважаюць дзяцей. І такіх Кайтусь любіць больш за ўсіх. Але на наступны дзень у яго з мамай Зосі адбылася прыкрая, цяжкая і сумная размова. «Хадзем, хлопчы, у кабінет. Сядай». На стале ляжаць польскія і замежныя грошы і білет да Парыжа. Як ты ведаеш, мы пазнаёміліся ў цягніку. Мы разам з яго выйшлі. Ты цяпер у нас і можаш у нас застацца. Можаш застацца так доўга, як хочаш, але з адной умовай. Антось глядзіць сумным позіркам і чакае. Калі Анджэй чысціў твою вопратку, з кішэні выпала тое, што ты бачыш. Скажы, што гэта значыць?
Сам, без валізкі, без паліто, а едзеш далёка. Пры гэтым у цябе з сабой такая значная сума, якую дарослыя звычайна не давяраюць дзецям. І нават калі самі маюць такія грошы, то вельмі асцярожна іх хаваюць. Я ні ў чым цябе, Антосю, не падазраю. Але я павінна ведаць. Я не адмаўляю ў сваім запрашэнні, але сам разумееш. Маўчанне. Я адкажу так, як казала моя бабуля. Я неспакойны, вельмі неспакойны, але добры хлопец. Вы мне падабаецеся, бо ў вас добрыя вочы. Я перапыніў далёкае падарожжа. Сёння, а калі вы дазволіце, то заўтра я паеду далей. Мяне моцна пакрыўдзілі. Калі б не вы, я пакінуў бы Польшчу, пакрыўджаны на яе. Але вы прымірылі мяне з радзімай. Я вам вельмі ўдзячны, а больш я сказаць не магу. Цішыня. Ляганка спынілася брычка. Добра. Заставайся да заўтра. Але перад тым, як ты з'едзеш, я яшчэ раз спытаю пра тваю таямніцу. Памятай, што незалежна ад таго, што ты мне скажаш або не скажаш, я буду прыязна да цябе ставіцца. І памятай, што калі табе будзе трэба, ты можаш зноў да нас завітаць. Мы не багатыя, але ты заўсёды знойдзеш тут добрую параду і сардэчных сяброў. Яны селі на лаўцы ў садзе. Зося звівае вяночак і напявае. Яны размаўляюць. Добрая фея дала мне букет верасоў, бо іначай адкуль тады ўзяліся тыя кветкі на лаўцы? А можа, не фея, а чарадзей? Не. Чарадзеі не даюць, а адбіраюць. Яны шкодзяць людзям, а феі дапамагаюць. А ты дапамагаеш людзям? Спытаў Кайтусь. Дапамагаю, калі магу. Тады ты фея. А я часта дрэнныя фокусы вырабляю. Таму я чарадзей. Не, Антосю, ты не дрэнны. Проста табой павінна апекавацца добрая фея. Тады вазьмі мяне пад сваю апеку. Не ведаю, ці здолею. У феяў няма такой сілы. Фея з'яўляецца на хвіліну, дапаможа і адразу знікае. І з'яўляецца толькі тады, калі хтосьці вельмі пакрыўджаны або камусьці пагражае вялікая небяспека. Ведаеш казку пра папялушку? Ведаю. Чарадзеі імкнуцца знішчыць усіх феяў, а феям дапамагаюць гномы. Толькі і гномы слабыя. Доўга будзе трываць гэтае змаганне. Але надыдзе хвіліна, калі ўзбунтуецца чарадзей і стане на чале ўсіх добрых феяў. Ён захопіць крэпасць, дзе хаваецца ўладар усіх чарадзеяў, і вызваліць з вязніцы ўсіх феяў. А хто гэта? Як выглядае той уладар? Дзе яго крэпасць? За 7 гарамі, за 7 рэкамі і марамі ёсць замак пануры, мурам высокім атачоны. У цёмным пакоі на залатым падносе ляжыць галава, якая выдае загады. У яе няма ні рук, ні ног, ані сэрца, ані вачэй, бо даўным-даўно збунтаваны чарадзей адсёк галаву ад тулава, але яна жывая. Адкуль ты ўсё гэта ведаеш? Мне трошкі апавядала няня, трошкі снілася, а рэшту я сама прыдумала. Дзіўна ўсё, пра што ты кажаш. Так, дзіўная і таямнічая кожная чалавечая думка. Дзіўны і таямнічы свет. Дзіўнае і таямнічае жыццё. Часам сумнае, часам такое прыгожае і радаснае. Уначы Кайтусь ціха расчыняе акно. Выскоквае ў сад, брэша сабака, але Кайтусь загадвае яму маўчаць. Ён ідзе ў глыбіню саду, спыняецца пад дрэвам. Ён засяродзіўся, глыбока ўздыхнуў, у галаве зашумела. «Хачу, загадваю, каб з'явілася скрыня з золатам», прамовіў ён і паўтарыў гэта.
з'явілася знаёмая скрыня. «Хачу лапату! Хачу лапату!» Ноч, цішыня, цемра. Кайтусь капае. Зямля цвёрдая, рукі баляць, горача. Ён скінуў куртку, капае, адкідвае зямлю, вымярае, ці ўжо хопіць. Нават забыўся, дзе ён і што робіць. Засталася толькі заўзятасць. Толькі каб глыбей, толькі каб мацней, толькі каб больш зямлі знізу на гару выкінуць. Ён зусім не адпачывае. Нарэшце скончыў. Сцежку перабег кот. Кайтусь штурхнуў цяжкую скрыню, раз, другі, трэці, яна пахіснулася, завагалася, яшчэ раз яна пасунулася. На зямлі нешта бліснула. Ён падняў глядзець 2 манеткі па 20 грошай, якія ён зарабіў на рынку і схаваў на памяць. Плюнуў. На шчасце. Кінуў на века скрыні і ўсё засыпаў зямлёй. Прадбачліва загадаў: «Хай не будзе заўважна, што тут хтосьці капаў. Хай усё парасце травой». І зрабілася, як ён загадаў. Ён вяртаецца. І яму здаецца, што гэты закапаны скарб адзіны яго запас па вяртанні з падарожжа, што дом Зосі — гэта быццам бы ціхая прыстань, дзе ён зможа адпачыць пасля доўгай дарогі. Значыць, едзеш? Не змяніў намеру? Не змяніў. Тады едзь і захоўвай сваю таямніцу. Дзякуй, што не падманваеш. Я не люблю выкрунтасы і падман. Жанчына дала яму кошык з ежай. Тут некалькі яек ад нашых курэй, сыр, трошкі сочыва, мёд з нашага вулля. Так, напэўна, было і ў Антосевага дзеда. Ну, адпраўляйцеся, а то можаце спазніцца на цягнік. Зося махае хустачкай. Шкада, што вы з'язджаеце, паніч. Была б у нашай Зосі кампанія, а то ўсё адна і адна. Добрая дзяўчынка нашая Зося. Мы ўсе вельмі шкадавалі, калі гаспадыня павезла яе ў горад. А людзі кажуць, што там нейкія войны і шмат народу згінула. Яшчэ не хапала, каб нашая Зося трапіла б у якую нядобрую прыгоду. Так, і гаспадыня добрая, і яе муж нябожчык. Уся сям'я вельмі добрая. У нас у горадзе рэдка хто так добра кажа пра людзей, падумаў Кайтусь. На развітанне ён даў Анджаю залатую манету. За што? Ды вы што, паніч, не трэба. Але Кайтусь хутка выскачыў з брычкі, бо ўжо падыходзіў цягнік. Цягнік свіснуў і паехаў. У купэ цесна, непрыемныя людзі размаўляюць пра нецікавыя справы. Пасля 5-й станцыі Кайтусь пачуў іншаземную мову. Ён загадаў, каб на ім змянілася вопратка, начараваў вялікую скураную валізку і білет 1-га класа і пажадаў разумець іншаземныя мовы. Акурат гэтым цягніком вярталіся з Варшавы навукоўцы. «Баюся, — казаў француз, — мы дрэнна зрабілі, не варта было страляць». «Відавочна дрэнна, калега, — кажа італьянец, — аб'ект Х, як мы яго называлі, сам выспу затапіў. Я дакладна даследаваў гэтае месца. Калі б гарматныя снарады разбілі замак, засталося б значна больш друзу. Можа, яго знесла вада? Адбылося нешта іншае. Ён вынуў з валізкі каменны абломак. Паглядзіце, калега, праз лупу. Тут ёсць крышталі, якіх няма на нашай планеце». І пачалася навуковая дыскусія, якой Кайтусь не разумеў і да якой быў абыякавы. Мы канчаткова можам сцвярджаць, што маем дачыненне з жыхаром іншай зоркі і што істоты, якія там жывуць, ведаюць значна больш, чым мы, і больш могуць. Тое, што для нас чары, для іх справа простая і лёгкая, як запаленне запалкі. Што ж, у школах вучні не любяць новых заданняў і практыкаванняў. І навукоўцы не любяць новага, цяжкага і незразумелага. Як прызнацца ў сваёй веры, што дух Каперніка увасобіўся ў іншапланетніка і вырываў дрэвы ў парку?
Але ўсё новае, невядомае і прагрэсіўнае – гэта менавіта наш шлях, шлях вучоных. Кайтусю захацелася есці. Ён раскрывае кошык з правізіяй, а на самым версе ляжыць галінка верасу і аркушык з надпісам «На памяць Кайтусю-чарадзею ад феі Зосі». Частка 13. Парыж называюць сталіцай свету. З усіх краінаў і кантынентаў туды едуць людзі, каб вучыцца, працаваць і забаўляцца. Завітаў у сталіцу свету і Кайтусь. Стаіць у разгубленасці перад вакзалам і не ведае, з чаго пачаць, у які бок пайсці. Быццам бы і разумее чарадзейскім чынам, пра што гаворыць вакол яго, але адчувае сябе ў чужой мове, як у цеснай пазычанай вопратцы. Спяшаецца натоўп, лятуць цягнікі. Ніхто на яго ўвагі не звяртае. Як жа ён здзівіўся і ўзрадаваўся, калі пачуў раптам сваё імя. «Глядзі, гэта ж Кайтусь! Я яго дакладна пазнаю!» «Ты што, здурэў? Хіба ён сам прыехаў? Так прыгожа апрануты? З такой багатай валізкай? Добра, давай яго спытаем, і ты пабачыш. Калі хочаш, то пытай, а я не буду выстаўляць сябе на смех». Гэта размаўлялі два хлопцы. Адзін такі ж, як Кайтусь, другі старэйшы. Глядзяць яны, і Кайтусь глядзіць. «Хіба я іх ведаю? Недзе праўда бачыў». Але ён не можа згадаць, дзе. «Прашу прабачэння, вы прыехалі з Варшавы?» «Так, шаноўны спадар», – адказвае Кайтусь таксама па-французску. «Прабачце, а вы жылі ў Варшаве?» «З нараджэння». Тады наблізіўся старэйшы хлопец і кажа брату па-польску. «Ну, бачыш, дурненькі, Кайтусь жа не размаўляе па-французску». «А можа, навучыўся? Мы ж яго 3 гады не бачылі». «Ага, канешне, навучыўся. Кайтусь да навукі не цягнуўся. Ён жа быў горшы за нас абібок». Кайтусю прыкра зрабілася. «Пачакай, давай спытаем, можа, ён разумее? Прабачце, а вы па-польску размаўляеце?» «Канешне», прызнаўся Кайтусь, знуджаны доўгім уступам і зацікаўлены, хто ж гэта такія. «Дык ты Кайтусь?» – крыкнулі абодва хлопцы. «Ён самы. А вы хто? Не памятаеш, як мы разам выбраліся на Віслу, і хлопцы скралі ў цябе вопратку? А як мы цягалі з ятак яблыкі, і за табой пагнаўся паліцэйскі? Але, здаецца, было іначай. Гэта менавіта цябе паліцэйскі схапіў». «Можа быць, даўно было. Але я тады атрымаў ад бацькі. А памятаеш, як мы ў гаражы палілі папяросы каля бензабака? А як мы ў пад'ездзе святло пагасілі?» Яны смяюцца, размаўляюць. Мінакі ветліва абыходзяць вясёлую тройку. «Ведай што, хадзем да нас. Валізку пакінь на вакзале. Навошта табе з ёю цягнуцца? Дай франк. Зараз я табе квіток прынясу. А заўтра ты яе забярэш. Пачакайце мяне тут». Гара з гарой не сыходзяцца, а сябар з сябрам. Зноў Павел, Пётрык і Кайтусь разам. «Пойдзем сёння ў цырк». Яны забралі ў Кайтуся валізку і кошык. Паглядзелі браты адзін на аднога, падміргнулі адно адному, квітка не аддалі. Не вельмі яны ў Варшаве сябравалі. Кайтусь абібок, гэта праўда, але яны зладзюшкі. Калі б Кайтусь не быў чарадзеем, яму трэба было б лепш пільнаваць свае рэчы, а так прыемна, што яны яму горад пакажуць. Сапраўдныя знаёмыя людзі, а не начараваны праваднік. Яны спускаюцца глыбока пад зямлю па каменных сходах, а там пад вуліцай, пад дамамі асветленая станцыя. Метро, электрычныя трамваі пад зямлёй. Чуваць гудзенне,
потым гук, ляскат, гэта з шумам ляціць цягнік. Дзверы вагонаў расчыняюцца самі. Яны ледзьве здолелі заскочыць усярэдзіну. Цягнік бяжыць пад зямлёй па вузкіх тунэлях. Станцыя за станцыяй, прыпынак за прыпынкам. Адзін натоўп выходзіць, другі заходзіць, і ўсё так хутка і складна. Будзь уважлівы, мы тут перасядаем. А чаго ўсе так спяшаюцца? Бо гэта Парыж, браце. Яны перасядаюць. Ідуць уверх і ўніз, і хаця людзей процьма, ніхто нікога не піхае, а ветліва адзін аднаго абмінаюць. Заходзь хутчэй, а то дзверы прыціснуць. У Парыжы нельга рота разяваць. Цяпер ужо Кайтусь дакладна згадаў. А вы тады ў Францыю з'ехалі? Так, спачатку бацька, потым мы з маці. Спачатку былі разам, потым бацька збег ад нас. Мы засталіся самі. Потым маці знайшла сабе мужа, француза. А потым маці памерла, а мы засталіся з айчымам-французам. Ён утрымлівае вас? Ды хіба яму ёсць да нас справа? Яго няма дома цэлую ноч, а нас няма цэлы дзень. П'янчушка, але мужык вясёлы. І вы таксама вясёлыя. А што нам плакаць? Часу шкада. Зарабляць трэба. Мы таго француза кормім больш, чым ён нас. Вясёлы тут хутчэй грошы ўбачыць. А ў цябе шмат грошай з сабой? Ёсць троху. Бо разумееш, тады б мы пайшлі ў цырк. Сёння Мурын змагаецца з туркам. Але ж гэты Мурын моцны. Як даў учора турку ў нос, адразу вядро крыві, слова гонару. Баксёры, сёння фінал. Пакажам табе Парыж. Убачыш нашае жытло ў гатэлі. Вы ў гатэлі жывяце? Мы ўі. Тут так кожны галяк. Калі бацька пісаў, што жыве ў гатэлі, маці думала, што ён багаты, а там клапы жаруць, ратунку няма. У Амерыцы ізноў жа кожны жабрак на аўто ездзіць. Што не край, то звычай. Я не буду кіроўцам. Гэта тое ж самае, што і фурман. Я зраблюся пілотам. Выходзім. Яны выйшлі з метро на вуліцу. Ідуць. Брудны дом на вузкай вулачцы. Гэта тут. Давай паабедаем. Маленькі цёмны занядбаны пакой. Шырокі ложак, столік і 2 крэслы. Яны паставілі бутэльку і шклянкі, адрэзалі 3 скібы хлеба. Пі, еш. Гэта што? Віно? Пакаштуй. У Польшчы боршч лепшы за гэтае віно. Танная падробка. Кіслае, аж у галаве круціцца. Калі б ты даў пару франкаў, можна было б купіць вяндліны. Кайтусь паклаў на стол 50 франкаў. Зараз куплю, кажа Павел. Пачакай, я з табой, кажа Пётрык. Не трэба. Я праз хвіліну вярнуся. Не вернецца, кажа Пётрык, калі Павел, як страла, выскачыў з пакоя. Чаму не вернецца? Усё проста, бо ў яго ёсць 50 франкаў. Я яго добра ведаю, гэта ж мой брат. Пётрык угадаў, чакалі яны дарма. Давай пойдзем у рэстаран. Не бойся, ты першы дзень у Парыжы і можаш змарнаваць трохі грошай. Потым, калі пазнаёмішся з горадам, ужо не будзеш столькі марнаваць. Яны паабедалі ў рэстаране. Кайтусь убачыў Эйфелеву вежу, бульвары, плошчы, крамы. Ён і ў Варшаве любіў разглядаць крамы і хадзіць па вуліцах, калі загараюцца і гаснуць рознакаляровыя агні. А Парыж увесь у бляску і колерах. Ну, на сёння хопіць. Дык што? Ідзем у цырк? Лепш паедзем, калі далёка. А, у цябе ногі баляць. Гэта Парыж, братка. Прызвычайвайся. І вось цырк. Дай грошай. Стой тут, я пайду ў касу, куплю білет. Кайтусь даў яму 100 франкаў. Ого, цалкам прыстойная паперка.
Але дарма Кайтусь чакаў. Потым здагадаўся і усміхнуўся. Мяне пазбавілі часткі грошай. Хай будзе ім на здароўе. Кайтусь сам стаў у чаргу перад касай. Дзе ўсе гэтыя людзі змесцяцца? Але ў агромнай будыніне цырка змясціліся ўсе. Плячо да пляча. Здаецца, ужо няма ніводнага месца, а ўсё новыя шэрагі ідуць, разыходзяцца па ўсіх паверхах залы, у ложы, у партэр, на галёрку. Нарэшце толькі адно месца засталося, побач з Кайтусём. Зайграў аркестр. Пачалося прадстаўленне. Спачатку дрэсіраваныя коні, пасля акрабаты, але публіка нецярпліва чакае баксёрскіх баёў. Кайтусю таксама цікава. Дзіўна яму, што ніхто не б'е ў ладкі. Можа, тут іншыя звычаі у Парыжы. Пасля перапынку на арэну выйшлі баксёры. Мурын быў самы высокі, ногі ставіць упэўнена. Ёсць на што паглядзець. Калі змагалася трэцяя пара, венгр з грэкам, Кайтусь так захапіўся, што нават забыўся, дзе ён, і крычаў па-польску: «Лупі яго! Яшчэ! Гэй, мацней!» Акурат тады вольнае месца побач з Кайтусём заняла нейкая спадарыня. Кайтусь крычыць, а яна глядзіць на яго з усмешкай. Потым дастае з торбачкі кубак і фляжку і прыязна пытаецца: «Можа, кілішак віна?» У Кайтуся ў горле сціснула ад гэтай прапановы. Узяў, выпіў, падзякаваў. Аддаў залаты кубак. Нарэшце выходзіць Мурын. Блізкае бялкамі вачэй, паказвае ва ўсмешцы белыя зубы, кланяецца. Гром воплескаў. Нехта кінуў кветкі, нехта іншы апельсін. Мурын з'ядае, аблізваецца, гладзіць сябе па бруху і кажа: «Добрая, смачная нямка». Але дзе турак? А падаць сюды турка? Чаму ён спазняецца? Хутчэй, пачынайце! На арэну выходзіць дырэктар цырка ў чорным фраку. «Турак захварэў», – тлумачыць ён. «Падман, махлярства, пакажыце яго!» Крычыць, а потым рычыць галёрка. Доктар і медсястра выводзяць турка. Добра відаць, што ён не можа змагацца. У яго гарачка і пабіты нос. «Чаму не папярэдзілі? Аддавайце грошы, нас вакол пальца не абвядзеш». Раптам Кайтусь зрываецца са свайго месца. Ніхто на гэта і ўвагі не звярнуў. Ён закрывае твар чырвонай маскай, а яго ізноў ніхто не заўважае. Ён прапіхваецца да праходу, збягае па прыступках уніз і крычыць громкім голасам: «Я замяню турка! Я буду змагацца!» Яго хочуць затрымаць лёкае ў чырвоных ліўрэях, але ў іх нічога не выходзіць. Ён ужо на арэне. «Чырвоная маска! Чырвоная маска! Што гэта за хлопец?» Дырэктар цырка паварочваецца да яго, глядзіць і нічога не разумее. Галёрка крычыць: «Хопіць жартаў, блазны, не разыгрывайце нас!» Але партэр і ложы, багатая публіка, смяюцца. Ім цікава, якую нечаканасць падрыхтаваў дырэктар, бо ён быў вядомы сваімі дасціпнымі прыдумкамі. А выгляд быў сапраўды забаўны. Такой пары ніхто не бачыў з таго часу, як у свеце з'явіўся бокс. Мурын таксама думае, што гэта жарт. Падыходзіць з усмешкай да Кайтуся, хоча яго ўзяць на рукі і ўзняць уверх, каб усе лепш бачылі гэтага малога. Але Кайтусь выгнуўся, падскочыў і неяк так лоўка ўсім целам ударыў Мурына, так, што той паваліўся, а Кайтусь упаў на яго. Мурын нязграбна падымаецца, а Кайтусь ужо ў пальчатках і ўдарае яго 2 разы. Кайтусь стаіць, а Мурын ляжыць. Цяпер ужо ўсе смяюцца. Добра ў мальца выходзіць.
Хай пакажа, наколькі ён моцны, хай пакажа, што ўмее. Кайтусь паклікаў дырэктара цырка і нешта яму прашаптаў на вуха. І адразу лёкай прынеслі жалезную палку, якая з абодвух бакоў заканчвалася жалезнымі шарамі. Кайтусь папляваў далоні, расставіў ногі, але ўдае, што не можа нават прыўзняць той штангі. «Занадта цяжкая!» — крычыць галёрка. «Прынясіце што-небудзь іншае!» Лёкаі хочуць забраць штангу, але Кайтусь іх адпіхнуў так, што яны аж пакаціліся. А ён скідае куртку, пасылае паветраны пацалунак у бок галёркі, ускрыквае, падбягае і хапае цяжар адной рукой. Падымае, падкідае, ловіць, 2 разы пераварочвае ў паветры і кідае на пясок. Жалезныя шары з глухім гукам убіваюцца ў зямлю. «Ну што, пагаджаецеся?» — крычыць чырвоная маска публіцы. «Прымальна! Згаджаемся! Добра, хай б'ецца!» Мурын заклапочана глядзіць на Кайтуся. Ён адзіны, можа, усё зразумеў, бо верыць у чары. «Мурын баіцца, глядзіце! Слава чырвонай масцы!» Зайграў аркестр. І адразу паслалі па спартыўную вопратку. Кайтусь неахайна атакуе, Мурын толькі адмахваецца ад яго, як ад назойлівай мухі. Робіць выгляд, што абараняецца. Белы хлопчык ведае, што робіць. Белы хлопчык разумны, вунь які фокус ён паказаў з той штангай. Але галёрка пільная. Яна не дазволіць сябе абдурыць. «Хопіць! Мы не хочам такога боксу!» — крычыць яна незадаволена. У гэты самы момант Мурын атрымлівае 3 моцныя удары, кароткія і хуткія, як маланка. І цішыня. Мурын сплюнуў крывёю, абараняецца ўжо асцярожней, а Кайтусь рэзка атакуе. Яго імклівыя скокі здзіўляюць яшчэ больш, чым сіла. Выглядае, што яны сапраўды б'юцца, кажа з ложы прэзідэнт клуба баксёраў. «Так, але чорны зусім не атакуе. А вы хочаце, каб ён раструшчыў дзіцёнка? Не хачу, але баюся. Вы ж бачыце, Мурын ужо раззлаваўся. Калі галёрка яго яшчэ больш раз'юшыць сваімі крыкамі, гэтая забава можа дрэнна скончыцца». А галёрка крычыць: «Чорны, не здавайся! Ура, чырвоная маска!» Мурын ужо не смяецца. Не зводзіць з Кайтуся вачэй. У яго план так ударыць Кайтуся, каб той вывіхнуў руку ці нават зламаў, яго трэба пакараць. Малы закрычыць ад болю, і рука бязладна павісне. А Кайтусь раззлаваны, што Мурын не атакуе. Скача вакол і малоціць з розных бакоў. Толькі маска яму перашкаджае, і дыхання не хапае, і сэрца баліць усё больш. Пачуўся свісток суддзі. Кайтусь падае на крэсла. Масажысты расціраюць здранцвелыя рукі і ногі. Дырэктар цырка размахвае над ім ручніком. «Досыць!» — крычаць адны. «Не спыняйцеся, мы хочам далей, яшчэ!» Мурын стаіць і чакае. Злы, як чорт. І пачынаецца другі раунд. Бух-бух, першы удар і 10, 10 і 20, як дождж, як град. Мурын нахіліўся, атрымаў яшчэ, захістаўся, адскочыў назад, сціснуў зубы, ідзе на Кайтуся. Цішыня. Усе замёрлі ў чаканні. Страх ахапіў усіх. Зараз будзе забойства. Нервовыя заплюшчылі вочы. 2 княжны і маркіза самлелі. Дырэктар цырка потым апавядаў, што толькі 1 раз бачыў у цырку такую сцэну, калі леў рыхтаваўся скочыць на дрэсіроўшчыка. Гэта было 5 гадоў таму ў Лондане. Страшная карціна. Нахіліўшыся наперад і хістаючыся,
Мурын з налітымі крывёй вачыма ідзе на Кайтуся. Кайтусь ціха. Стой! Я загадваю, спыніся. Мурын спыніўся. Падняў руку. Хай у мяне зменіцца твар. Хай зменіцца. І ён зрывае маску з твару. Раз! Трашчаць камеры і фотоапараты. Тик-тик-тик. Шипіць пражэктар. Агромнае чорнае лапішча ляціць у галаву Кайтуся, другая ніжэй, падрыхтаваная, каб адбіць удар. Зубы сціснутыя, твар скрыўлены. Прапаў хлопец. Камісар паліцыі дастае рэвальвер. Позна. Раздаўся глухі ўдар. Мурын з размаху рухнуў на арэну. Бо Кайтусь своечасова адскочыў. Пасыпаліся ўдары маленькай рукі. Мышцы Мурына дрыжаць пад скурай. Ён ляніва ўздымаецца, страціў веру ў сваю фартуну. Пагасла яго слава. Ужо нават і выгляду не робіць, а нязграбна адбіваецца. Так, гэта насамрэч бой. Свісток. У Кайтуся пацямнела ўваччу. Ён не чуе крыкаў і воплескаў, бяссільна сядзіць на крэсле. Мурын набліжаецца, ставіць нагу Кайтуся на свой карак. Кайтусь расплюшчвае вочы, з намаганнем выцягвае руку. Мурын кладзе сваю галаву яму на калені, Кайтусь цалуе яго ў лоб і гладзіць кучаравыя кудзеры. Людзі плачуць. Ураган воплескаў. Волат асцярожна-асцярожна бярэ Кайтуся на рукі і выносіць з арэны. Кайтусь зноў у гатэлі, але ў іншым, дарагім. У каралеўскім нумары на шыкоўным ложку. А перад гатэлем натоўп. Я забіраю яго ў Амерыку, даю 10 000 даляраў, а я даю 100 000, крычыць другі тоўсты спадар. А я хачу павітаць яго ад імя баксёрскага клуба. Кошык кветак ад спадарыні маркізы. Спадар з ларнетам распіхвае натоўп. Пусціце мяне ў пакой маленькага баксёра. Я з тэлеграфнага агенцтва. Я мушу напісаць у газеты, адкуль ён узяўся і хто такі. Партье кланяецца нізка, яшчэ ніжэй і да самой зямлі. Прашу прабачэння, але нельга. Прашу прабачэння, але не дазволена. Прашу прабачэння, але не сёння. Але мае газеты павінны ведаць, мае чытачы не могуць чакаць. З гатэля выходзіць сам дырэктар цырка. Нельга, шаноўнае спадарства. Доктар рашуча забараніў. Хлопец вельмі стомлены. Але я мушу. Дзе вы яго знайшлі? Я рэдактар. Сядайце ў маю машыну, паедзем з вамі павячэраем. Яны селі ў машыну, размаўляюць. Дык вы сапраўды не ведаеце? Гэта дрэнна. Праз 2 гадзіны пачнуць друкавацца ранішнія газеты. Мы мусім напісаць, ці француз ён, ці парыжанін, ці ёсць у яго бацькі, або ён сірата. Што рабіў да гэтага часу? Доктар забараніў яму размаўляць. Вы разумееце, сэрца, такія высілкі. Так, нічога не зробіш. Але навіны павінны выйсці. Я абяцаў 4 газетам, да таго ж я яшчэ галодны, як воўк. Машына спынілася перад рэстаранам. Вы замоўце што-небудзь паесці, а я пайду патэлефаную. Тэлефануе першы раз у першую газету. Чырвоная маска, якая перамагла Мурына, сын п'янчугі. Бацька прадаў яго цыганам, і ён выступаў у вандроўных цырках. Першы раз у Парыжы. Другое тэлефанаванне. Невядомы хлопец, сын лорда. Калі яму было 6 гадоў, ён ужо быў моцны і ў бойцы забіў брата. Бацька яго выгнаў з дома, і ён хаваўся ў хаце рыбака, паляваў на кітоў. Тэлефанаванне ў трэцюю газету. Маленькі баксёр паходзіць з сям'і гарнякоў. Нарадзіўся падчас пажару, вазіў вугаль, утрымліваў сваю сям'ю, маці, 2 сясцёр і брата.
4-е тэлефанаванне. Калі яму быў год, ён заблукаў у лесе. Выхоўвала яго ў гарах бурая мядзведзіца, таму ён вырас такі моцны. Першыя чалавечыя словы пачуў зусім нядаўна. Дзедам яго быў «Вырві дуб», а бабкай «Валі гара». А зрэшты, пішыце, што хочаце, я галодны і баста. Ён кінуў слухаўку і вярнуўся ў залу. А дырэктар цырка сядзіць каля століка з літаратарамі і банкірамі. І за ўсімі столікамі вядуцца размовы пра Кайтуся. Ну і хлопец, у жыцці не бачыў нічога падобнага. А я быў карэспандэнтам на 3 войнах. Я браў удзел у экспедыцыі на паўночны полюс і ў пустыню Гобі. Я бачыў 10 каралеўскіх каранацый. Быў на вяршыні ўсіх пірамід і вавілонскай вежы. 26 разоў удзельнічаў у дуэлях, паляваў на горных арлоў, 2 разы быў паранены тыграм і снарадам. Я тануў, атручваўся, вісеў на індыйскай шыбеніцы. У Афрыцы людажэры зварылі мяне ў булёне з чарапахавага панцыра. Але ўсё гэта дробязі у параўнанні з сённяшнім боем. Дырэктар лёгка пагрукаў у дзверы нумара. Выйшаў доктар у белым халаце. Як справы? Ён спіць, дыхае спакойна. Нават пульс добры. Ранкам я дазволіў паразмаўляць з ім, але толькі вам і толькі 5 хвілінаў. Гэта добра. Ну, тады спаць, бо і я стомлены. Каля гатэля дырэктар цырка сустрэўся з Мурынам. А вы што тут робіце? Я да хлопцы. Хочу, каб жыла, каб было добра-добра, каб не хварэць. Я любіць малую баксёру, хвайна біла, малайца. Частка 14. Пра дырэктара цырка кажуць, што ён п'янчуга і картыжнік, што ён пажадлівы і сквапны. Так, гэта праўда. Ён любіць выпіць і ў карты грае, і гандлюецца з артыстамі, бо хоча паболей зарабіць. Кажуць, што яму шчасціць, што ў яго ёсць нюх, гэта значыць, што ён адчувае свой інтарэс. Але не кажуць, чаму так адбываецца. А дырэктар насамрэч любіць цырк, любіць коней і любіць людзей з талентам. Гэта ён 2 месяцы гандляваўся з баронам Бергам, але купіў для цырка арабскага скакуна. Скакун быў унукам Альманзора і Белі, сынам Рэшала і Флоры. Дрэсіроўку цудоўнага араба ён даверыў маладому і невядомаму яшчэ тады Паола Дарыні. А хіба не ён купіў самых дарагіх бенгальскіх тыграў для дрэсіроўшчыка Леапардзі? А хіба не ён зладзіў водную пантаміму для танцоркі Міронавай? А каму павінны дзякаваць за сваю славу браты-клоуны Пак і Пук? А хто лекаваў акрабата Валеці, калі той зламаў нагу ў чужым цырку ў Бостане? Хто арганізаваў святкаванне юбілею старога Патэна, пра якога ўсе ўжо зусім забыліся? На тое, каб зарабіць, трэба мець спрыт, а на тое, каб правільна скарыстацца заробленымі грашыма, трэба мець розум. Дырэктар разгледзеў і ацаніў вартасці Кайтуся. Лепшага апекуна Кайтусь сабе знайсці не мог. «Слухай, дарагі дружа», – кажа дырэктар цырка, «табе хочуць прапанаваць $100,000 за баксёрскія выступы ў Амерыцы. А мне пры гэтым хочуць даць за цябе 300,000 франкаў. Але я не пасярэднік. Я раіўся з дактарамі. Яны сказалі, што праз тыдзень ты будзеш зусім здаровы. Але калі б праз нечалавечае намаганне ў цябе яшчэ пару разоў паўтарылася такое расшырэнне сэрца, ты б зрабіўся калекам на ўсё жыццё. У цябе быў бы кашаль, задышка і апухлыя ногі. І ты б выглядаў як стары і хворы чалавек. Я не раю табе такога». «А што вы мне параіце?» – кажа Кайтусь. «Мой план такі.
Ты тройчы выступаеш у маім цырку, бо Парыж абавязкова хоча цябе пабачыць. Кожны выступ толькі 10 хвілінаў. Гэта будзе хутчэй дэманстрацыя спрыту, а не сілы. Потым я за ўласны кошт пашлю цябе ў горад Галівуд, што ў Амерыцы. З табой паедуць доктар, трэнер па гімнастыцы, настаўнік музыкі і сакратар. У цябе там будзе домік у садзе, уласнае аўто і конь. Я ўсё куплю і за ўсё заплачу. Ты будзеш кіназоркай, а не цыркачом. А калі ты вырасцеш, то можаш вярнуцца ў цырк, калі захочаш. Добра, я згодны, кажа Кайтусь. Я вельмі рады, што ты мне давяраеш. Сардэчны поціск рукі зацвердзіў умову. 3 выступы чырвонай маскі. На слупах, на сценах, у газетах аб'явы з фотаздымкам Кайтуся. Асілак, баксёр, знакамітасць. Праз 3 дні, паслязаўтра, заўтра. Выступ 7 хвілінаў і 40 секундаў. Так сказалі дактары. На арабскім скакуне у святле пражэктараў на арэне з'явіўся Кайтусь. У трыко з поясам, які пераліваецца залатым і зялёным. Грае аркестр. Конь горда патрасае грывай. Кайтусь махае рукой публіцы. Мурын прыносіць столік. На століку розныя колцы, булавы, сцяжкі, мячыкі. Дэманстрацыя спрыту. Нам гэтага не трэба, крыкнуў хтосьці, а за ім усе астатнія. Нам гэтага не трэба, мы не хочам ніякіх фокусаў. Не мучце хлопца, дайце яму плашч, а то ён прастудзіцца, хай расце і будзе здаровы. Кайтусь знакамі паказвае, што зусім не стомлены. Выходзіць дырэктар цырка, хоча супакоіць публіку. 5 хвілінаў. Не, ніякіх фокусаў, ані хвілінкі. Мы прыйшлі проста паказаць яго дзецям і самі на яго паглядзець. У цырку было шмат дзяцей. Яны б'юць у ладкі і кідаюць кветкі. Кайтусю нават крыўдна стала, але дырэктар сказаў, што публіка мае права патрабаваць і забараняць. І так паўтарылася тройчы, вечар за вечарам. Месцы ў цырку прададзеныя да апошняга. Толькі Кайтусь ужо не ў трыко, а ў скураной куртцы, абшытай белым футрам. Мурын падводзіць каня, а яны крычаць і фатаграфуюць. Брава, чырвоная маска! Слава чырвонай масцы! Мяняецца асвятленне. Кайтусь пускае рознакаляровыя паветраныя шарыкі, страляе з лука ўгору стрэламі з шакаладу, а тыя падаюць у рукі самых маленькіх дзетак. Так вітаў выкшталцоны Парыж свайго фаварыта і трыумфатара. Якія яны добрыя, якія мілыя, кажа Кайтусь. Але ж я не магу ні за што браць грошы. Я хачу аддзячыць, хачу што-небудзь зрабіць для Парыжа, які-небудзь сюрпрыз. Прыдумайце што-небудзь, спадар дырэктар. Я ўсё магу. Дырэктар запаліў цыгару. Пачакай, я ўжо ведаю. Бясплатны выступ для школьнікаў. Але які? Дырэктар устаў. Пахадзіў па дыване. Спыніўся. Наліў шклянку віна, выпіў, пабурчаў штосьці сабе пад нос і стаў перад Кайтусём. Ты ўмееш плаваць? Вядома, умее. Пра гэта пісалі ў газетах. Ён жа паляваў на кітоў. Цудоўна. У нас у Парыжы ёсць басейн. Вакол басейна каменны амфітэатр. 50 000 месцаў. І мы запросім школьнікаў на выступ у басейне. Згода. Выступ у басейне адбыўся ў прысутнасці міністра адукацыі, прадстаўнікоў спартыўных клубаў і вучняў 490 школ. Яны густа расселіся па каменных прыступках. Надвор'е цудоўнае. Свеціць сонца. У басейне з'яўляецца байдарка, а ў ёй Кайтусь вяслуе. Абплывае ўвесь басейн па перыметры, і лодка перакульваецца.
З вісляра Кайтусь робіцца плыўцом. Мурыну мегафон тлумачыць. Так плаваюць казакі, а так ашанці, а так сінгальцы, так плавае сабака, так жабка, так тюлень, так плавае рыба, калі ўцякае, так калі хапае здабычу, так падчэпленая на вуду, так плавае акула, так кракадзіл, а так бегемот. Кайтусь плавае бокам, на спіне, пад вадой. Тоне і кліча на дапамогу, ратуе тонучага. Млын у вадзе, галавой уніз, нагамі ўверх. Выскачыў з вады, зрабіў у паветры сальта, нарэшце рэч зусім незразумелая. Ходзіць па вадзе на карачках. Скокі з вышыні 2, 3 і 5 паверхаў. Ураган воплескаў. Міністр дае знак, што ўжо досыць. Вадзяны кароль, чараўнік рэкаў і мораў. У школах на 2 дні адмянілі ўрокі. Немагчыма было ўтрымаць хлопцаў за школьнымі партамі. Перад гатэлем 2 дні стаяў натоўп. Машыны ездзілі па іншых вуліцах. Уначы таемна Кайтусь пакінуў Парыж. У пульманаўскім вагоне дырэктар праводзіў яго да порта. Кайтусь першы раз бачыць мора і параход. Капітан вядзе яго і тлумачыць. Гэта каюта Кайтуся. Гэта рэстаран для пасажыраў першага класа. Гэта чытальная зала і кіназал. Гэта басейн. А можа, Кайтусь хоча агледзець машыннае аддзяленне? Кайтусь глядзіць і вачам не верыць. Ці магчыма, што ўсё гэта зрабілі людзі, а не чарадзеі? Ён пытаецца, навошта гэта машына, а навошта тое прыстасаванне, а як гэта рухаецца? Дастаткова, кажа доктар. Тут горача і нездаровае паветра. Зараз. Кайтусь зазірае ў печ. Як вулкан! Ён упёрся, што застанецца, пакуль параход не рушыць, бо хоча пабачыць усе гэтыя колы і поршні падчас працы. А яны могуць сапсавацца. А што тады будзе з караблём? А чаму гэтая машына працуе, хаця карабель стаіць? Гэта дынама-машына. Яна выпрацоўвае электрычны ток і асвятляе і вентылюе параход. Ну, хадзем жа. Не. Кайтусь паглядзіць яшчэ. Ён павінен усё ўбачыць, бо любіць магутныя механізмы. А ці будзе гучны трэск? Ці будзе ашаламляльная хуткасць? Ніхто не ведаў, што рабіць, і здарылася небывалае. Параход пакінуў порт на гадзіну раней, чым было заяўлена ў раскладзе. Ужо ў адкрытым моры іх дагнаў караблік, які прывёз спозненых пасажыраў і маракоў. За гэты кайтусёвы капрыз дырэктар цырка заплаціў $500 штрафу. Нічога страшнага, гэта рэклама. Кайтусь добра зрабіў. Вядомыя людзі павінны мець капрызы. Самы стары марак паціснуў яму руку. Я 40 гадоў перавожу людзей праз акіян і ганаруся такім пасажырам. Вечарам у бальнай зале пачаўся банкет у гонар Кайтуся. Спадары ў фраках і спадарыні ў белых сукенках глядзяць на Кайтуся праз ларнеты. Хлопчыкі з карабельнай абслугі пазіраюць на Кайтусе са здзіўленнем і зайздрасцю. Яны чыталі пра яго ў газетах. Дык гэта праўда, не чары і не сон. Значыць, звычайныя людзі, калі заплацяць, маюць такія параходы і цягнікі, забавы і выгоды. Хто багаты, той усё мае. Чаму тады бабуля і бацька казалі, што грошы не даюць шчасця? Позна вечарам ён вярнуўся з доктарам у каюту. Ад заўтра, мой дружа, ты паступаеш у маё распараджэнне. Зранку пасля лёгкай гімнастыкі ванная. І сняданак. Малако, булка, садавіна. Якая садавіна? Яшчэ не ведаю. Я параюся з галоўным кухарам і парыюся ў медычных кнігах. Здаецца, што на караблі самы карысны вінаград. Ну, а пасля сняданку?
прагулка па палубе. Потым урок музыкі, 3 партыі шашак або кіно, 10 хвілінаў гімнастыкі або плавання, абед, адпачынак, усё па гадзінніку. Дык я нібыта ў няволі? Так, мы ўсе нявольнікі нашых абавязкаў. А тым больш той, хто мае нейкія здольнасці, такога асабліва пільнуюць. Неяк дзіўна ён гэта сказаў. Кайтусь паглядзеў яму ў вочы, уздыхнуў, быццам прадчуваў. Нельга, бо гэта некарысна, нельга, бо гэта небяспечна, нельга, бо занадта рана, бо занадта позна, бо дождж, бо горача. Кожны дзень адно і тое ж. Зразумееце ж вы нарэшце, мне нудна. А што рабіць? Учора ты схуднеў на 100 грамаў. Хачу на мачту, у вароніна гняздо. Нельга, там вецер. Хачу у машыннае аддзяленне. Не, помніш, у цябе пасля быў насмарк. Тэрмометр паказваў павышэнне тэмпературы на 2 рысачкі. Я хачу з хлопцамі з карабельнай абслугі пагуляць у футбол. Ты ж ведаеш, настаўнік гімнастыкі забараніў. А ў квача? Не, ты можаш ад іх заразіцца. Гэта звычайныя хлопцы. У аднаго з іх ангіна, а спяць яны ў адной каюце. Кайтусь тройчы спрабаваў адпомсціць, выкінуць нейкі нумар. Вось зараз ён скочыць з палубы ў мора. Будзе плаваць, як дэльфін у моры, а не ў цесным басейне. Купанне ў акіяне. Хачу, жадаю, загадваю, скочыць, нырнуць глыбока-глыбока на самае дно, у глыбіню. Ён паўтарае. І нічога. Пакінулі яго моцы ўлада. Чаму? За час падарожжа Кайтусь падрос. Прыбавіў 2 сантыметры і 600 грамаў. Доктар задаволены, а Кайтусь злуецца. Глядзі, ты не кашляеш, у цябе не баліць спіна або галава, у цябе румяныя шчокі, тэрмометр. Пляваў я на ваш тэрмометр і на румянец. Мне нават у школе было лепей, бо там былі перапынкі і школьны падворак. Я мог рабіць, што хацеў. Голлівуд мне зусім не падабаецца. Ён ужо хацеў сказаць, што ўвогуле хоча ў Варшаву, але стрымаўся. Што яму прыгожы домік у садзе? Самы утульны і самы дарагі. Так тэлеграфаваў дырэктар цырка. І менавіта такі дом яму знялі. Нельга, не трэба, не дазволена. На караблі яму дакучаў доктар, а цяпер і таго больш сакратар і рэжысёр фільма. Рэпетыцыі, рэпетыцыі і рэпетыцыі. Яшчэ раз, сцэна 110. Навошта, калі я і так усё ўмею? Ты ўмееш, а іншыя граюць дрэнна. А я тут пры чым? Часам ён ім на злосць грае дрэнна, каб яго перасталі мучыць, карыстацца ім, як лялькай. Ён грае сірату. Фільм будзе называцца «Сын палка» або «Таямніца малога Джека». Ён шпіён, прабіраецца праз калючы дрот. Хай бы ўжо хутчэй здымалі, але не. То шапка не пасуе, то штаны не так, як трэба падраныя, то клуначак занадта вялікі, левую нагу закрывае. І зноў кравец прымярае, а цырульнік іначай укладвае раскудлачаныя валасы. Спрачаюцца, дзе павінна быць рана, на шчацэ ці на ілбе, а Кайтусь стаіць, як дурань, і чакае. Ну, досыць. Яшчэ хвілінку. У 30-й сцэне, дзе сірата павінен плакаць, Кайтусь раптам высалапіў язык і пачаў смяяцца ў камеру. Ну, бачыш, даражэнькі, цяпер ты сам вінаваты, наўмысна сапсаваў кадр. Цяпер мусіш паўтарыць. Кайтусю больш падабалася граць самому або з дзецьмі, а горш за ўсё з дарослымі зоркамі. Ужо ўсё добра, капрызіць Кайтусь. А дарослая зорка незадаволеная, бо занадта высока падняла руку або занадта нізка трымала галаву. І зноў спачатку. Зноў Кайтусь бяжыць і кідаецца ёй у абдымкі з голасным крыкам «Мама!» І ціха дадае «Атрымалі б вы, халера, на вас сваю башку, як трэба». Зорка абразілася. Кайтусь мусіць прасіць у яе прабачэння.
Нарэшце перапынак. І што? Прыйшоў рэдактар англійскай газеты, хоча паразмаўляць з Кайтусём. Прыйшоў дырэктар кінастудыі, прыйшоў сенатар выказаць падзяку за выступ у басейне. Прыйшла жонка мільянера, хоча пацалаваць Кайтуся. Хай сабаку ў нос пацалуе. На яго глядзяць, як на малпу ў заапарку. А калі Кайтусь чаго-небудзь не хоча рабіць, сакратар кажа: «Ты падпісаў умову». Праўда, падпісаў, узяў на сябе абавязак. Яшчэ адзін, апошні раз. Ты ж артыст, ты ж павінен імкнуцца, каб карціна атрымалася добраю, кажа рэжысёр. Я не артыст, і мне зусім гэтага не хочацца. Гэта важная сцэна, любы дружа. Я вам не дружа. Я вас зусім не люблю, увогуле цярпець не магу. Але за што? За тое, што вы да мяне так добра ставіцеся, так носіцеся са мной. А чаму вы адпіхнулі старога? Чаму выдралі за вушы тых хлопцаў і выкінулі, не заплаціўшы ані гроша? Я табе патлумачу, толькі ты будзь цярплівы. Дзяўчынку я ўзяў з літасці, бо мяне вельмі прасіла яе маці. Я даў ёй люстэрка і загадаў за тыдзень навучыцца. Чаму? Яна павінна была спачатку усміхнуцца, потым паглядзець трохі здзіўлена, трохі напужана, потым павінна была супакоіцца. Яна, гультайка, не навучылася. Я страціў дзеля яе 2 дні, а хлопцы павінны былі біцца на вуліцы, і на іх мусіла наехаць машына. Я ведаю. Яны дрэнна біліся, бо баяліся, што машына іх насамрэч пераедзе. Так, таму я выбраў смялейшых. А дзеля тых я сапсаваў 30 метраў стужкі і мусіў заплаціць штраф. Як вы ўсё добра можаце растлумачыць? Ты не разумееш, дарагі калега. Я не хачу быць вашым калегам і скажу дырэктару студыі, што хачу іншага рэжысёра. І ён абавязкова пагодзіцца. Прызначыць іншага рэжысёра, а мяне выкіне, і я страчу свой хлеб. А ў мяне жонка і дзіця. Ён хоча ад мяне пазбавіцца. Возьме больш маладога, які будзе яшчэ менш яму каштаваць і яшчэ больш сувора ставіцца да актораў. Бо ён кажа, што я занадта паблажлівы і зусім не энергічны. Ты нічога не разумееш, хлопча. Ты жывеш у палацы і не ведаеш, што тут робіцца. Я не ведаю, падумаў Кайтусь. Але я даведаюся. Я хачу ведаць. Доктар зачыняе дзверы кайтусёвага пакоя. Дабранач. Кайтусь ляжыць ціха. Потым асцярожна падымаецца, апранаецца, надзявае шапку-невідзімку і праз сад выходзіць на вуліцу. Ён хоча ведаць, што тут робіцца, як жывуць беспрацоўныя ў гэтым багатым горадзе кіназорак. І наглядзеўся ён, і наслухаўся. Вось бедны пакой і яго жыхары. Няма працы, кажа бацька сям'і. Праз месяц пачнуць здымаць новы фільм, дзе будзе патрэбная масоўка. Можа, удасца штосьці зарабіць. Іншы пакойчык, удава і дзеці. Няма шчасця, скардзіцца яна суседцы. То я занадта тоўстая, то занадта худая, то ў мяне занадта доўгі нос, то занадта кароткі. Я пачула, што патрэбныя дзеці. Мы пайшлі, а яны акурат брыдкіх дзяцей шукаюць, а мае занадта прыгожыя. І зноў нічога. А ў іншай кватэры выхваляецца малады чалавек. У мяне ёсць праца, добрая, і за цэлыя $3. Я буду стаяць у акне і глядзець на натоўп. Потым кіну ў людзей цагліну. Я павінен вучыцца перад люстэркам, бо патрэбны звярыны выраз твару. А гарбун з адной рукой можа атрымаць $10. У іх такога яшчэ няма, але яны знойдуць. Пачуў Кайтусь і пра сябе. Добра гэтаму шчанюку. Носіцца з ім, як з пісанай торбай. А потым напішуць, што ён зарабіў купу грошай. Рэжысёр толькі таму нас так мучыць, што ён не хоча прыходзіць на рэпетыцыі. От жа далікатны прыблуда, кажа, што яму нудна.
а паспрабаваў бы сам 5 гадзінаў штодзённа рабіць перад люстэркам выгляд, што задыхаецца. Гэта хутка скончыцца. Праз які год ён публіцы надакучыць. Яна знойдзе сабе іншага. Хутчэй бы ўжо гэтага сына палка скончылі. Горш за ўсё граць разам з капрызнай зоркай. Падслухаў Кайтусь у шапцы-невідзімцы і размовы ў сваім палацы. «Дзіўны гэты хлопец», – кажа настаўнік музыкі. «Часам прыемна мець з ім справу, а часам яго цяжка вытрымаць. То ён грае цудоўна, а то ў яго пальцы быццам драўляныя. Ніколі невядома, што яму стрэліць у галаву, скардзіцца сакратар. Калі б не я, ён бы ўжо разарваў бы кантракт. Ледзь што імгненна абражаецца, і адразу «ну, тады не» або «а мне ўсё роўна». Ён упарты, амбітны і капрызны. Але шкада, калі з яго нічога не выйдзе. Ён распешчаны і дзёрзкі, кажа настаўнік гімнастыкі. Недысцыплінаваным няма месца на гэтым свеце. У яго няма сілы волі, скардзіцца настаўнік. Ён нецярплівы і хоча ўсё адразу. Калі ў яго балеў зуб, мы памянялі 4 дантыстаў. Ужо так яны стараліся быць асцярожнымі, але ён вырываецца, злуецца, уцякае. Ён хоча, каб яму лекавалі зуб з закрытым ротам. Часам ён сапраўды зашмат сабе дазваляе. Я адаслаў тэлеграму дырэктару цырка, каб прыехаў і сам яго пільнаваў. Бо ён сам навучыўся кіраваць машынай і кіруе, як вар'ят, можа разбіцца. І да таго ж ён упёрся, што фільм павінен быць скончаны праз тыдзень. Так, Кайтусю нудна, і ён бунтуе. Ён не хоча, не будзе слухацца. Не дзеля таго ён чарадзей, каб рабіць тое, што яму загадаюць. Ён падпісаў кантракт, таму хай нарэшце скончаць гэты фільм, каб дырэктар цырка атрымаў грошы, бо шмат выдаткаваў на падарожжа Кайтуся. Яшчэ тыдзень Кайтусь патрывае, а потым да пабачэння. Ён не хоча ні рэжысёра, ні сакратара, ні доктара, ні настаўніка, ні краўцоў і фатографаў, ні рэдактараў і кіназорак. Ён хоча быць сам і быць вольны. Яму нудна. Яму дрэнна ў чужым горадзе сярод чужых людзей. Застаўся яшчэ тыдзень. Ён пачаў гэтую справу і павінен яе скончыць. Частка 15. Нарэшце, фільм «Сын палка» скончаны. Вечарам адбудзецца прыём для кіназорак і газетных рэдактараў. Сцэна, калі маленькага шпіёна вядуць на смерць, а салдаты плачуць, атрымалася выдатна. Дырэктар студыі дзякуе Кайтусю. «Ну, хопіць, я галодны, хадзем ужо дадому», – кажа Кайтусь. Прыехала машына. Рэжысёр дапамагае Кайтусю сесці, хоць гэта абсалютна не патрэбна, ён і сам можа. Сакратар сядае побач з Кайтусём, кіроўца рушыць. «Заплацілі за здымкі?» – пытаецца Кайтусь. «Заплацілі. Я учора адаслаў апошнія $20,000, якія ты быў вінны дырэктару цырка. Заўтра падпішаш умову на новы фільм «Гулівер у веліканаў». Кайтусь пазяхае, ляніва глядзіць на дамы і сады, неахвотна адказвае на паклоны. Яму кланяюцца, яго тут ведаюць. Гэта так нудна, зноў і зноў здымаць капялюш і усміхацца. Ён не будзе абедаць. Ты ж казаў, што галодны. Ну і што казаў? Не расхацелася. Чарапахавы суп яму не падабаецца. Мяса аленя занадта мяккае, кампот занадта салодкі, у крэме зашмат ванілі. Ён з'еў 2 порцыі марожанага. «Прыляж пасля абеду», – кажа доктар. «Ты стомлены, а прыём скончыцца позна». «Не прылягу», – адказвае Кайтусь. «Калі ласка, падрыхтуйце мне маленькую машыну». «Зноў сам хочаш весці?» «Дык я ж умею». «Але ты неасцярожны. Апошні раз ледзь не наляцеў на дрэва». «Я буду асцярожны».
Я паеду з табой. Не трэба, я хачу сам. Кайтусь узяў з сабой апошнюю газету. Але, можа, дазволіш, каб цябе хтосьці суправаджаў? Не мучце мяне, доктар. Сакратар падміргнуў доктару, каб той адчапіўся ад хлопца. Але абяцаеш, што не будзеш купацца ў моры? Абяцаю, не буду купацца. Ты вернешся вечарам? Кайтусь не адказаў. Ён сеў, паехаў і не вярнуўся ні вечарам, ні ноччу. Зусім не вярнуўся. Машыну адразу знайшлі на беразе, там, дзе Кайтусь звычайна адпачываў пасля надакучлівых рэпетыцыяў. Пад дрэвам ляжала газета, якую ён з сабой захапіў. І яшчэ кій са срэбнай ручкай. Прымятая трава. Ён сядзеў на траве і чытаў газету. Сляды вялі ў бок шашы, а не да мора. Паліцэйскія сабакі стаяць на месцы і жаласна скуголяць. Калі ён купаўся і патануў, то чаму няма вопраткі? Калі яго выкралі, каб запатрабаваць выкуп, то чаму няма слядоў бойкі? Нідзе не бачна, каб хто-небудзь хадзіў, няма ніякіх слядоў машыны. Таямніца, жывы ён ці не? Кайтусь жывы. Ён у 7-мільных ботах збег у Нью-Йорк на канцэрт Грэя. Яму так захацелася пачуць знакамітага скрыпача. Пра Грэя часта згадваў настаўнік музыкі, які ганарыўся, што быў ягоным вучнем. Хто аднойчы пачуе Грэя, той на ўсё жыццё зробіцца іншым, лепшым чалавекам. Калі б усе палюбілі музыку, калі б усе маглі пачуць яго, на свеце не было б ані злых, ані няшчасных людзей. Грэй не музыка, а чарадзей. І нават больш, чым чарадзей. Як жа яго не паслухаць? Асабліва тады, калі Кайтусь хоча пачаць новае жыццё. Калі Кайтусь яшчэ быў не чарадзеем, а проста звычайным хлопцам, хуліганам і задзірам, ён шмат разоў хацеў памяняцца і выправіцца. Я больш так не буду. Усё будзе іначай. З заўтрашняга дня, з панядзелка, са свята, праз паўгода. Усё будзе іначай. Калі ён зрабіўся чарадзеем, таксама адчуў, што існуе нешта большае, яшчэ большае і лепшае за чары. Бо на яго ж па-ранейшаму наракаюць: капрызны, прыблуда, упарты, недысцыплінаваны. Ён не хоча быць ні баксёрам, ні кіназоркай. Ён хоча быць як Грэй, больш, чым чарадзей, больш, чым фея. А што, калі Зося напраўду фея? Як дзіўна тут усё склалася. Толькі ён сеў ля мора, перапоўнены неспакойнымі думкамі, толькі зірнуў на першую старонку газеты, як убачыў дзве навіны. Першая. Нарэшце зняты доўгачаканы фільм «Сын палка». І другая навіна вялікімі літарамі. Сёння ў Нью-Йорку адбудзецца канцэрт Грэя на карысць беспрацоўных. Кайтусь паглядзеў на гадзіннік і вырашыў усё за хвіліну. Ён паспее, але не на машыне ці самалёце. Удасца ці не? Жадаю, загадваю. А зрэшты, што тут незвычайнага? Ён толькі хоча паслухаць музыку, прыўкраснае гранне на скрыпцы і нічога больш. Хачу, жадаю і загадваю. Хай 7-мільныя боты перанясуць мяне ў Нью-Йорк. Пачакаў, перавёў дых, зірнуў на ногі, паўтарыў. Нізка нацягнуў на вочы шапку-невідзімку. І вось нясе яго віхура не віхура, бура не бура, панад палямі, лясамі, гарамі. Цудоўная і шалёная паднябесная вандроўка. Мінае першая, другая гадзіна падарожжа, усе ўжо пачынаюць турбавацца, чаму Кайтусь не вяртаецца. Трэцяя гадзіна, доктар і сакратар больш не жадаюць чакаць. Напэўна, Кайтусь як звычайна ля мора. Чацвёртая гадзіна. Пра знікненне ўжо ведаюць і шукаюць і паліцыя, і ўвесь горад. Настае вечар. На беразе распаленае вогнішчы.
Рыбакі выйшлі ў мора з сеткамі. Можа, Кайтусь паплыў на лодцы і заблукаў, або хваля перакуліла лодку. Імчаць аўтамабілі, звоняць тэлефоны. А Кайтусь удала прызямліўся, вольны і задаволены. Скінуў чарадзейскія боты і шапку. Нябачны кравец у момант перапрануў яго ў новы строй. Ён сеў у першае спатканае аўто і загадаў весці яго на канцэрт Грэя. Расплаціўся. Купіў білеты ў ложу насупраць сцэны. І вось ён сядзіць у вялікай канцэртнай зале. Стомлены дарогай, адкінуўся ў фатэлі, змучаны падарожжам, прымружыў вочы, заснуў. Ці яму гэта сніцца? Ці ён гэта бачыць? Ці чуе? Ці на зямлі ён? Ці ў небе? Ён плыве, а вакол яго калыхаюцца хвалі песні. Кайтусь абуджаецца, глядзіць, хто там стаіць удалечыні. Толькі адзін чалавек — Грэй. Што ён трымае ў руцэ? Невялічкую драўляную скрыначку. Бо што такое скрыпка, як не драўляная скрынка? Ён водзіць па 4 струнах палачкай, бо смычок і ёсць тая ж палачка. І ў тысячах сэрцаў ціхім шэптам адгукаюцца згадкі і сум. Незразумелыя словы і невядомыя памкненні. Дзіўная яснасць і цяпло, і цішыня, і прыгажосць, і слодыч. Так, гэта больш за чары. Кайтусь слухае. Раптам ён падумаў, што гэта ўсё скончыцца, што Грэй перастане граць, а шкада. Нехта яму перашкаджае. У суседняй ложы сядзіць чалавек. Яшчэ малады, але з сівымі валасамі. Сядзіць адзін, апрануты ў чорнае, багаты. У гальштуку брошка з вялікім брыльянтам. І глядзіць на Кайтуся сумнымі вачыма. Нехта калісьці ўжо глядзеў на яго так. Хто? Бабуля. Кайтусь неспакойна паёрзаў у сваім фатэлі і ўстаў. Хачу, каб у мяне была скрыпка. Хачу, каб у мяне была скрыпка. Пальцы дрыжаць, сэрца б'ецца. Кайтусь адчувае дзіўнае цяпло ў руках і ў сэрцы. Гэта скрыпка. Сэрца б'ецца, пальцы дрыжаць. Ён пачынае граць. Ціха-ціха. Разам. Грэй там, на сцэне, Кайтусь тут, у сваёй ложы. Ты дазволіш? Нясмела пытаецца скрыпка Кайтуся. Дазваляю. Калі ласка, адказвае скрыпка Грэя. Зала, заслухаўшыся, не заўважыла, што яны граюць разам. Ніхто не заўважыў малога хлопца ў ложы. Адзін толькі чалавек з брыльянтам, сумнымі вачыма і сівымі валасамі. Кайтусь грае ўсё смялей, усё грамчэй, усміхаецца. Бабуля перад яго вачыма з'явілася, дарагая і незабыўная. Глядзіць лагодна на Кайтуся і шэпча. Будзь добры, будзь добры. Глядзіць лагодна і шэпча. Самы вялікі скарб чалавека — гэта чыстае сумленне. Кайтусь грае ўсё грамчэй. А Грэй цішэй, ледзьве водзіць смыком па струнах. Кайтусь бачыць шырокую раку, а над ракой горад на ўзгорку. Што гэта за горад? Ах, гэта Варшава. Што за рака? Шэрая Вісла. А вось і бедная вулачка, і знаёмы дом, а ў доме сціплы пакой. На другім паверсе прасцёмны калідор. Кайтусь бачыць стол, за якім рабіў урокі, і ложак, і вазоннікі на падваконні, і кававы кубачак, і бацьку, і маму. Скрыпка рыпнула струнамі, і ён убачыў свайго двайніка. Грае Кайтусь пра сваю школу, пра шумны школьны падворак, грае пра гаманкі перапынак, бачыць парту, на якой ён сядзеў у класе. Гукам струн расказвае пра справядлівага дырэктара школы, якая далёка, далёка.
Грае казкі, які адчуў, калі быў маленькі і яшчэ не хадзіў у школу. Грае пра чырвонага каптурка, папялушку і ката ў ботах, пра гномаў і добрую фею, пра сіротку Зосю і яе маму-удаву. Бачыць Кайтусь могілкі і магілу бабулі. Пра бабулю апавядае, пра слабую, згорбленую, добрую бабулю апавядае яго скрыпка. Дзве слязінкі выступілі ў куточках вачэй, вейкі калыхаюць іх уверх-уніз, уверх-уніз. Спявае Кайтусёва скрыпка пра дзеда, які быў вельмі запальчывы, пра таямнічы гадзіннік і дзікі вінаград, пра сабакаў і курыцу, якая перастала несціся. Даўно, вельмі даўно. «Хто ты?» – пытаецца скрыпка Грэя. «Угадай», – адказвае Кайтусь. «Угадай, слухай». І зноў грае пра Віслу, на беразе якой стаяць драўляныя дамкі, хаткі рыбакоў. Будынка ўсё более, вырастаюць дамы і палацы, яшчэ шуміць бор, але дрэваў усё менш высокіх дрэваў ля шэрай ракі. Даўно, так даўно. Кайтусь грае марш, ваенны аркестр, і ржуць коні, лунаюць харугвы. Хто гэта? Кароль. Кайтусь грае пра бітвы і бойкі, перамогі і паразы, напады і пажары, тужлівую няволю, вайну, уваскрашэнне. «Адкуль ты?» – пытаецца Грэй ціхім шэптам струнаў. «З Польшчы», – адказвае Кайтусь. Ён ужо хоча спыніцца, бо вельмі стаміўся, але не можа. Цячэ старая Вісла, як цякла калісьці даўно, вельмі даўно. Шуміць бор, над борам ляцяць журавы. Цячэ з гор у мора, спачатку хутка і бурліва, а потым ціха і спакойна, шырокай хваляй, аж да самага мора. Гэта мой горад, мая рака. Я. Ён скончыў і не чуе воплескаў. Цішыня. Усё адбылося вокамгненна, з галавакрутнай хуткасцю у адзін момант. Моцныя рукі хапаюць Кайтуся, падымаюць і выносяць з залы. Ён хоча крыкнуць, але цяжкая далонь закрывае яму рот. Стомлены, ён не можа нічога загадаць, нават не спрабуе. Кайтусь ужо дасведчаны чарадзей. Ён ведае, калі думка можа чараваць, а калі лянівая, няздольная на чары. Думка. Моцная, маладая, глыбокая. Думка. Чыстая, светлая, гарачая. Думка. Разумная, адважная, адчайная. Думка. Дзікая, гордая, вольная, уладная. І думка. Ціхая, добрая, сумная. Думка. Пужлівая, цьмяная, блытаная. Думка. Слабая, сонная, ацяжэлая. Кайтусь вельмі стомлены. Вельмі стомленая і лянівая яго чарадзейская думка. Лянівая і бяссільная. Яго нясуць. Куды? Усё адно. Па калідоры ўніз, па вузкіх сходах. Усё адно. Іх 4, дарослых і моцных. А Кайтусь адзін маленькі хлопец. Яны ўзброеныя рэвальверамі, а Кайтусь безабаронны. Нават скрыпку і смык забралі з яго бездапаможных рук. Не бойся, ён зусім не баіцца. З табой не будзе нічога дрэннага. Ён не баіцца і не здзіўляецца. Іх 4. Выбеглі на вуліцу. Адзін нясе Кайтуся, 2 па баках, 4 расчыняе дзверкі машыны. Паліцэйскі заўважыў, але позна. Кайтусь сядзіць пасярэдзіне, 2 па баках, 3 на пярэднім сядзенні, 4 побач з кіроўцам. Міргаюць асветленыя дамы і крамы. Кайтусь усё бачыць, вочы ў яго расплюшчаныя,
але думка ягоная спіць. І нічога яго не цікавіць. Яго скралі. Ледзьве машына спынілася перад прыгожым садам, бліскучая брама сама расчынілася. Ледзьве пад'ехалі да будынка, запалілася святло на мармуровай тэрасе і ва ўсіх вокнах цудоўнага палаца. Лёкай сагнуўся ў нізкім паклоне і правёў Кайтуся па дыване ў кабінет мільянера. «Пачакайце, калі ласка». Ён узяў са стала тэлефон і выйшаў. Кайтусь застаўся адзін. І вельмі добра. Адну сцяну пакоя займала вялікая шафа, поўная вялікіх і маленькіх кніг. На стале кнігі ў багатых пераплётах. На 3 сценах карціны, партрэты над сталом. На адным маладая жанчына, на другім хлопец. На стале чарніліца, прэс-пап'е, попельніца і шмат розных каштоўных сувеніраў. Сеў Кайтусь каля стала ў выгодным фатэлі і разглядае малюнкі ў кніжцы. Адны цікавыя, іншыя нецікавыя, але старонкі ён гартае няўважліва, нецярпліва, бо чакае, глядзіць на сцяну. Хто той хлопец? Да каго ён падобны? Каго нагадвае? Ён ужо калісьці бачыў вочы гэтага хлопца. Кайтусь пацягнуўся, пазяхае. Яму нудна. Думка ягоная спіць. Думка. То ўсё памятае, то блукае і нічога не ведае. Думка з цікаўнасцю пытаецца, хоча ведаць і шукае, кліча, цягнецца. А то хаваецца і ўцякае, нічога не ўмее і не хоча. Думка паслухмяна працуе, або ўпарта адмаўляецца слухацца. Ціха расчыняюцца дзверы, і перад Кайтусём з'яўляецца незнаёмы сівы чалавек з ложы, той, што з брыльянтавай брошкай, і Грэй. Грэй падыходзіць да Кайтуся, працягвае руку і гладзіць яго руку, не выпускаючы са сваёй. «Гэта вельмі добра, што мы сустрэліся. Я доўга цябе чакаў», – кажа ён. «Вы мяне чакалі?» «Ты здзіўлены», – кажа Грэй. «Але хутка зразумееш. Я табе патлумачу. Праўда, што ты граў не па нотах, а па памяці. Праўда, што калі б я папрасіў цябе паўтарыць, ты б не здолеў. Праўда, ты б не здолеў сказаць, што ты граў. Тады я табе скажу. Гэтая песня называецца «Смутак». Гэтая песня называецца «Журба». У смутку і журбе чалавечы дух засыхае або квітнее, а кветка чалавечага духу – гэта натхненне. Настаўніца вучыла нас у школе, што ў натхненні толькі паэты вершы пішуць. О, не! Кожны чалавек у натхненні не толькі піша, але грае, спявае і танчыць, спазнае і адчувае. У натхненні ён знаходзіць сябра, адкрывае сваю праўду, прамаўляе уласную малітву. У натхненні размаўляе з духамі тых, хто памёр і хто яшчэ не нарадзіўся, прысягае ў вернасці тым, каго ніколі не бачыў, і робіцца братам іншага чалавека, сабакі, зоркі, каменя, кветкі. Цяпер ты разумееш, чаму, не ведаючы, хто ты і адкуль, я сумаваў па табе, чакаў і шукаў цябе. Не разумею. Можа, толькі трошкі, прызнаўся Кайтусь. Гэта вельмі складанае і новае для мяне, тое, пра што вы кажаце, спадар Грэй. Лёкай прынёс на срэбным падносе вячэру. Кайтусь толькі цяпер зразумеў, як ён прагаладаўся. Ён увесь дзень нічога, акрамя марожанага, не еў. Ну, добра, кажа Кайтусь. Я тут.
і я вячэрую з вамі. Усё вельмі смачна, і віно, і сардзінкі, і торт, і ікра. Я сяджу ў выгодным фатэлі, ва ўтульным кабінеце. Мне тут падабаецца, тут прыгожа. У мяне была далёкая і цяжкая дарога, мяне стаміла натхненне. Я з прыемнасцю адпачываю, мне тут нічога не пагражае. Вы на мяне злуяцеся, спадар Грэй? За што? Я без дазволу перашкаджаў вам на канцэрце, я прашу вас прабачэння. Не трэба. За здзейснены прыўкрасны ўчынак не трэба прасіць прабачэння. Так, але цяпер патлумачце мне, што адбылося. Што гэта былі за людзі? Чаму мяне выкралі? Дзе я? Ты ў палацы мільянера. І тут ціхім голасам азваўся сусед Кайтуся па ложы. Так, я мільянер. Тут на сцяне, бачыш, 2 партрэты. Гэта партрэт маёй жонкі, а гэта майго сына. Яны былі, а цяпер іх няма. Жылі, а цяпер не. Яны абое загінулі у адзін дзень і ў адну гадзіну, у адным дарожным здарэнні. З таго часу я жыву самотны сярод чужых і непрыемных мне людзей. Я вельмі багаты і вельмі няшчасны. Мне здаецца, я вас разумею. А навошта вы загадалі мяне выкрасць? Я хачу, каб ты застаўся са мной. Я куплю табе ўсё, што захочаш. Дам усё, чаго пажадаеш. Я буду цябе слухацца. Ты можаш тут загадваць. Я пакажу табе твае пакоі. Там жыў мой сынок. Я змяню там усё так, як ты пажадаеш. Калі ты любіш падарожнічаць, мы будзем падарожнічаць. Я маю ўласны вагон і ўласную яхту. Мы можам жыць у гарах або ля мора, у Амерыцы або ў Еўропе. Я хачу, каб ты застаўся са мной. Доўгае маўчанне. Толькі гадзіннік цікае. А што гэта былі за людзі, тыя 4? Гэта мае дэтэктывы, мая варта. Яны пільнуюць, каб ніхто на мяне не напаў, каб ніхто мяне не застрэліў. У вас ёсць ворагі? Багач горка усміхнуўся. У мяне шмат нядобразычліўцаў. Галодныя і беспрацоўныя думаюць, што гэта я вінаваты ў іх голадзе і беспрацоўі. А багацеі зайздросцяць мне, што ў мяне ўсяго больш, чым у іх. Яны хочуць мець яшчэ больш, а я ім замінаю. Дык не замінайце, дайце працу і хлеб тым, у каго іх няма. Калі б я хацеў не замінаць, я мусіў бы зачыніць усе свае шахты, фабрыкі і склады. Бо той, хто купляе ў мяне, не купляе ў іх. І стала б яшчэ больш бедных сем'яў без працы, новыя тысячы беспрацоўных. А ці любяць вас тыя 1000 людзей, што працуюць на вашых шахтах, фабрыках і ў вашых офісах? Не, не любяць. Можа, вы ім мала плаціце? Калі б я плаціў ім больш, я мусіў бы прадаваць свой вугаль і жалеза даражэй. Кошт майго сукна, маёй кавы і гумы быў бы вышэйшым. Ніхто тады не будзе купляць у мяне, і я адразу ўсё страчу. Але чаму? Пачаў і не скончыў пытання Кайтусь. Вочы ў яго расплюшчаныя. Ён бачыць і чуе, але ягоная стомленая думка заснула. Грэй паглядзеў на гадзіннік. Ужо позна. Бачыш, хлопча, людзі думаюць, вырашаюць і дзейнічаюць па-рознаму. Адны павольна і з цяжкасцю, іншыя хутка, натхнённа. Цяпер позна. Калі ты тут застанешся, ты яшчэ не раз будзеш размаўляць са сваім апекуном.
Ён вельмі хоча, каб ты з ім застаўся. Цяпер усё залежыць ад цябе. Мільянер неспакойна паварушыўся ў фатэлі. Так, усё залежыць ад цябе. Я бачу, што тут на стале няма тэлефона. Напэўна, яго забраў лёкай. Не, я не хачу цябе няволіць. Не хачу і не маю права. Ты можаш тэлефанаваць каму хочаш, можаш пісаць лісты і сам кідаць іх у паштовую скрыню. Можаш замкнуцца на ключ у сваім пакоі або пайсці пешкі ў горад. Не адказвай мне сёння і нават заўтра. Ты сур'ёзна вырашы, ці хочаш быць маім названым сынам. А цяпер адно пытанне. Ты не будзеш баяцца спаць адзін у сваім пакоі? Я не баюся, адказаў Кайтусь. Мільянер пазваніў лёкаю. Частка 16. Думка. Моцная, маладая, светлая, гарачая. Думка, уласная, шчодрая, дзікая, дзёрзкая. Думка чарадзейская, думка слабая, сонная, лянівая. Думка лянівая, бяссільная, безабаронная. Кайтусь бачыць і чуе, вочы ў яго расплюшчаныя, але думка ягоная спіць, нічога яго не цікавіць, нічога не радуе, нічога не засмучае. Яму ўсё адно. Пакой для забаваў Кайтуся вялізная зала са шкляным дахам. У гэтай зале таксама розныя пакоі. У адным пакоі крэпасць і салдаты, гарматы, маленькія машыны, маленькія вагоны, якія прыводзяць у рух электрычнасць. Пяхота, танкі і конніца. Гэты пакой яму падабаўся 2 дні. Другі пакой — хатка гномаў, але Кайтусю не цікава гуляцца ў лялькі. Трэці пакой — выспа Робінзона. Там ёсць сапраўдныя папугаі, якія могуць размаўляць, і смешныя малпачкі. Ёсць дрэвы, якія быццам навагоднія ялінкі можна перастаўляць з месца на месца. Ёсць усё, каб збудаваць шацёр, ёсць скуры розных звяроў. 2 дні Кайтусь з прыемнасцю бавіўся тут. У 4-тым пакоі ёсць сажалка з сапраўднай вадой. Маленькія чоўны, параходы, маторкі, караблі з ветразямі, рыбацкія лодкі. У вадзе плаваюць жывыя рыбіны, якіх можна лавіць на вуду і ў нерад. Ну і што? Ён уключыў фантан, злавіў рыбіну і выпусціў назад у ваду. Кінуў лебедзю пернік. Не было тут больш нічога цікавага. У майстроўні ён працаваў цэлы тыдзень, але больш сапсаваў, чым зрабіў. Тут усё падрыхтавана, усё адладжана. Ён нават ні разу не параніўся. У бібліятэчным пакоі так шмат кніжак, што невядома, што ўзяць пачытаць. Усё падаецца мала цікавым. Нецікавыя і хлопцы, і дзяўчаткі, госці, якіх запрашаў мільянер, каб яны забаўляліся разам з Кайтусём. Хлопцы нібыта ўдаюць свавольнікаў, але ім больш падабаецца забаўляцца лялькамі, чым гульнёй у вайну. Пра бандытаў яны нават слухаць не жадаюць. Такія перапужаныя. Што табе яшчэ купіць? Каго яшчэ запрасіць? Пытаецца мільянер. Я нічога не хачу. Тут усё ёсць. Не купляйце, не прыносьце. Не хачу, хопіць. Кайтусь адчувае сябе птушкай, спайманай у сілок. Ластаўкай перад адлётам у вырай. Бо ён такі вырашыў вярнуцца ў Варшаву. Там яго, напэўна, ўжо забылі, ужо не шукаюць. Выспачку на Вісле затапілі і ўпэўненыя, што Кайтуся расстралялі. А чаму ты не граеш на скрыпцы? Навошта? Чаму не чытаеш? Ад чытання псуюцца вочы.
Чаму не гуляешся? Не хочацца. Можа, пазней, заўтра. Кайтусь вернецца ў Варшаву, прагоніць двайніка, які заняў там ягонае месца і бадзяецца без сэнсу. Калі ён нават страціў чарадзейскую моц, ён яе верне. Зрэшты, колішнія дробныя чары яму ўдаюцца, толькі нешта сапсавалася. Трэба або адпачыць, або пачаць з самага пачатку. Хачу, каб пад падушкай была торбачка з шакаладкамі. То выходзіць, то не. Хачу, каб у кішэні быў злоты. Ёсць. Кайтусь усцешыўся, так што нават пацалаваў маленькі срэбны кружок. На вуліцы. Хачу, каб у гэтай жанчыны папка ўпала з рук, каб тая жанчына кашлянула, каб сабака забрахаў на дзяўчынку. Часам выходзіць, часам не. Менавіта так, як было спачатку. Трэба яшчэ пачакаць. І вось Кайтусь дачакаўся. Мільянер з'ехаў, бо ў далёкай шахце гарнякі пагражалі страйкам. Кайтусю ўдалося самому выйсці з парку. Ён хутка змяшаўся з натоўпам, сеў у трамвай, а калі пераканаўся, што ніхто за ім не цікуе, перамяніў твар і вопратку і накіраваўся ў порт. На вялікай белай шыльдзе былі напісаныя дні і гадзіны, калі адыходзяць параходы. Кайтусь чытае. Да яго падышоў малады чалавек. «Гэй, хлопча, ты чаго шукаеш?» «Працы». «Дай даляр, я цябе правяду, куды трэба». Кайтусь уручыў яму 5 даляраў, але рэшты не атрымаў. «Ну, хадзем, абадранцы». І толькі тут Кайтусь заўважыў, што побач стаіць яшчэ дзесятак хлопчыкаў. Малады чалавек завёў іх у кантору, брудны драўляны барак. «Чакайце тут, галякі». Іх па чарзе выклікаюць у пакой на размову. «Як цябе завуць? Колькі табе гадоў? Дзе ты жывеш? Ці хадзіў ты ў школу? What is your name? Wie alt bist du? Où demeures-tu? Andanto a scuola?» Пытаецца спадар з люлькай у зубах. Кайтусь адказвае па-ангельску, па-нямецку, па-французску і па-італьянску, падманвае на ўсіх 4 мовах. Але ніхто не правярае. Проста запісваюць у канторскую кніжку. «Пакажы рукі, пакажы зубы. Пачытай гэта і гэта». На бруднай, у плямах тлушчу паперы 2 сказы. «Не красці, быць паслухмяным». «Зразумеў?» «Так». Малады чалавек шапнуў штосьці на вуха спадару з люлькай, той узяў у левую руку палку і, стукаючы Кайтуся указальным пальцам па носе, грозна паўтарыў на 4 мовах. «Be obedient. Gehorsam sein. Sue obeison. Si obediente». «Зразумеў?» «Так». «Падпішы імя і прозвішча. Толькі без памылак. Ты мусіш напісаць тое самае, што ў тваёй фальшывай метрыцы». «Мае паперы зусім не фальшывыя». «Маўчаць! А ты то яшчэ гусь». Так Кайтусь трапіў на параход. На той самы, якім прыбыў у Амерыку. Але цяпер ужо не як кіназорка. Без сакратара, без доктара, без настаўніка, не як пасажыр 1 класа, не як капрызны паніч, улюбёнец прыгожых спадарынь і элегантных спадароў. Ён вяртаецца дадому. Хлопцы-калегі прынялі яго неахвотна. «Ёсць у цябе якія-небудзь рэчы?» «Няма, не паспеў узяць». «Колькі даў на лапу?» «Нічога я не даваў», кажа Кайтусь. «Дурню гэта кажы, а не нам. Без гэтага не абышлося. 4 мовы ведаеш, а боты дзіравыя, ручкі, як у дзяўчынкі, а на галаве, напэўна, вошы». Каюта цесная і цёмная. Кайтусь сеў на скрынку, бо крэсла не было.
Хто табе дазволіў сядаць на мой куфар? Стой і чакай, пакуль мы табе месца не знойдзем. Дзе ён будзе спаць? У нашай каюце і так душна. Вазьміце яго сабе. А нас таксама 5. А ты самы разумнік? А то! Яго прынялі на месца Міхала. Вось і спаць ён будзе там, дзе спаў Міхал. А то надта ж ты хітры. Затхні, хлябала. 2 месяцы служыш, а ўжо выступаеш. Паплавай з год, як я, атрымаеш права казаць. Я тут галоўны. Ах, якое дзіва! Ён цэлы год плавае. Які вялікі ветэран. Мой бацька 20 гадоў служыў мараком, яшчэ пры нябожчыку капітану на Пасейдоне. У яго 2 медалі за ратаванне тых, хто тоне. Яны ўжо ледзь не ўзяліся за грудкі, але ў пакой увашоў Руды. Старэйшы лёкай з буфета. Яму быў даручаны нагляд за хлопцамі. І ён дрэнна прыняў Кайтуся. Бо быў крыху на падпітку перад падарожжам і злы, што хтосьці ў яго, не пытаючыся, узяў новага хлопца на параход. Дзе той новы? Роўна стаяць вырадак, мамчын сынок. Зараз у яго, пэўна, здарыцца марская хвароба. Канешне, усю каюту забрудзіць. Хай у калідорчыку спіць. Маўчаць. Ён будзе спаць там, дзе я скажу. Пакажы зубы. Ты іх чысціш? Пакажы рукі. Ну-ну. Стань ля дзвярэй, ногі разам. Пакланіся. Кайтусь пакланіўся. Яшчэ раз. Хто цябе вучыў? Ты што роўнаму кланяйся? Галаву ўніз, лыча не падымай. Ніжэй, яшчэ ніжэй. Ён схапіў Кайтуся за плячо і прыціскае яго, і трасе, і піхае. Падай шклянку вады, хутчэй рухацца. Не так, не з таго боку. Усміхніся. Ты не на хаўтурах. Дрэнна. Яшчэ раз бяры запалкі, пакладзі скрыначку ў кішэню. Руды сеў, узяў цыгарэту і крыкнуў. Хлопец, агню! Кайтусь стаіць. Агню, разумееш, дурань, падай мне запаленую запалку. А ў Кайтуся рукі дрыжаць. Хлопцы смяюцца. Запалкі сыплюцца на падлогу. Кайтусь збірае запалкі, а з вачэй цякуць слёзы. Ну, досыць, інвалід. Больш не паказвайся мне на вочы, пакуль цябе не вымуштруюць. Кайтуся пачалі муштраваць. Далі зялёны сурдуцік з залатымі гузікамі. І пачалася служба. Усе правяраюць, ці паслухмяны Кайтусь, ці працавіты, ці не занадта доўгі ў яго язык, ці не будзе даносіць. Ты, вырадак, падмяні мяне ў кухні, бо ў мяне баліць галава. Ты, інвалід, ідзі ў чытальню, а я буду ў клубе. Добра, пагаджаецца Кайтусь. У клубнай каюце пасажыры гуляюць у карты. Там лягчэй і хутчэй даюць гасцінца. І можна знайсці манетку на падлозе і нават падаючы штосьці, вельмі асцярожна стрэсці пальцам са стала на падлогу цыгарэту. Але казаць, што яго папрасілі пра падмену, нельга. Чаму ты ў чытальні? Я памыліўся, я не дачуў загаду. Дзяжурства ў пакаранні. Цэлую ноч ля туалета. Добры таварыш. Толькі дзіўны нейкі, сумны, на ўсё пагаджаецца, не пажартуе, не пасмяецца. Не ведаюць хлопцы, які Кайтусь калісьці быў вясёлы. Аж занадта. І толькі яны пранюхваюць, што Кайтусь атрымлівае гасцінца, як адразу ж. У карты згуляеш? Добра. Ён ведае, што карты значаныя. Хутка прайграе свой даляр і ідзе спаць у калідорчык. Ён ведае, што яго тройчы ўдарыць дзвярыма, калі начныя дзяжурныя будуць вяртацца ў каюту. Але ўсё адно, нядоўга засталося. Вось толькі параход прыплыве ў порт. Выйшаў Кайтусь па справе на палубу, глядзіць на мора і думае.
Бедны Міхал. Ляжыць цяпер у больніцы, а можа, памёр ужо. Ён ужо тады быў хворы. Кайтусь трапіў якраз на месца Міхала. Ён помніць бледнага хлопца, які вельмі сумна усміхаўся. Бо Кайтусь жа ведае іх усіх, гэтых сваіх калегаў, з якімі доктар калісьці не дазваляў яму гуляцца. Ён даў ім усім па $10, калі яны стаялі нізка нахіліўшыся. Калі Кайтусь, вадзяны кароль, пераможца Мурына і кіназорка сыходзіў з карабля. Аднойчы Міхал дзяжурыў у басейне. Ён якраз падаваў Кайтусю ручнік і закашляўся. Адразу пачырванеў. Было бачна, што ён з усёй сілы намагаецца затрымаць кашаль. Настаўнік гімнастыкі адразу вырваў з рук Міхала ручнік, і потым Кайтусь яго бачыў усяго толькі раз, калі той працягнуў руку па грошы і ціха прашаптаў: «Дзякуй». Глядзіць Кайтусь на мора і думае: дрэнныя гэтыя хлопцы, ці добрыя, ці насамрэч злыя, ці толькі сапсаваныя. Сёння ён чуў, напрыклад, такую сварку: «Пачакай, злодзей, калі ты мне не аддасі гэтыя 20 цэнтаў, я скажу рудому, адкуль у цябе гэты аловак. Ты думаеш, я не бачыў? Не перажывай, я ў прыцемках таксама добра бачу. У кіназалі той кіношны смаркач нешта запісаў і паклаў аловак на стол, а ты падаваў ліманад і сцягнуў яго аловак. Добра кажы! А я скажу пра тое, што ты свіснуў бутэльку віна з буфета. Аловак я аддаў рудому, а віно ты сам выжлукціў». Толькі цяпер Кайтусь зразумеў, чаму не змог тады знайсці алоўка ў срэбным корпусе. Яму дзіўна, як так можна красці і міла усміхацца, кланяцца ў пояс і называць смаркачом. І там, і тут, і тады, і цяпер. Чаму існуюць бедныя і багатыя? Чаму людзі так не любяць адно аднаго? Сонца свеціць для ўсіх аднолькава. Глядзіць Кайтусь на мора, і на неба, і на заход сонца. Слухае, як спявае па-італьянску пасажыр першага класа. Нейкі італьянскі дыпламат, з якім руды загадаў яму быць асабліва ветлівым. «Ты ўмееш парля італьяну, таму размаўляй з ім па-італьянску, і сам заробіш, і параходу рэкламу зробіш». Але італьянец толькі здалёк уважліва прыглядаецца да Кайтуся, але ні разу не звярнуўся да яго. Затое іншы пасажыр часта размаўляў з Кайтусём і усміхаўся яму. Хлопцы называлі яго убогім, бо ён быў заўсёды неахайна апрануты, або сляпым, бо ён насіў цёмныя акуляры. І цяпер ён таксама ў акулярах. «А ты, хлопча, не спіш?» «Не, шаноўны спадар, не сплю». «Глядзіш на мора?» «Гляджу, шаноўны спадар». «І думаеш сабе нешта?» «Так, вядома ж, думаю». «І, напэўна, сумна табе, нудзішся. Выпі кропельку даражэнькі». Кайтусь працягнуў руку, але адчуў той самы пах віна, як тады на могілках і ў парыжскім цырку. «Выпі, будзеш добра спаць». Кайтусь раптоўна выбівае келіх з рукі і крычыць: «Згінь, пракляты прывід!» Сляпы схапіўся за парэнчы, прастагнаў працягла, быццам завыў, і раптоўна знік, гэтак жа раптоўна, як з'явіўся. Кайтусь неспакойна агледзеўся, але на палубе не было нікога. Толькі трошкі падалей італьянец, павярнуўшыся спінай, спяваў далей і нічога не бачыў. Кайтусь вярнуўся ў каюту. «Сёння можаш спаць з намі. Мы пераканаліся, што ты добры таварыш, а ў калідорчыку спаць нязручна. Цябе ўсе будзяць». «Дзякую».
У каюце Кайтуся ніхто не будзець, але ён і так не спіць. Такім чынам ён ужо ведае свайго ворага. Той зноў хацеў яго напаіць і можа патапіць або зноў выклікаць буйства. Не, Кайтусь не будзе шалець. Не дзеля таго ён зрабіўся чарадзеем. Гэта першы лепшы школьны блазан здолее зрабіць, нават без віна са срэбнага кубка. Напэўна, той будзе помсціць. Нічога. Кайтусь пераканаўся, што ён мацнейшы. А што будзе ранкам, калі пабачаць, што гэтага старога няма? Прызнавацца, што бачыў яго апошнім і размаўляў з ім, ці не? Але стары ў цёмных акулярах прыйшоў на сняданак, быццам бы нічога ніякага. «Чаму ты хочаш мяне пагубіць?» грозна запытаўся ў яго Кайтусь. «Табе падалося, даражэнькі? Я нічога не помню і не ведаю». Ён усміхаецца, але Кайтуся не падманеш. «Сцеражыся, не пераходзь мне дарогу, а то пашкадуеш», шэпча Кайтусь. У апошні вечар на караблі радыё абвесціла, што найноўшы фільм, шэдэўр таямнічай кіназоркі «Сын палка» ужо ў Еўропе і будзе паказаны ва ўсіх кінатэатрах усіх гарадоў. «Калі хлопчык быў выкрадзены, мы знойдзем яго», гучала абвестка, каб ён зняўся ў новым фільме. Калі яго праглынула мора, «Сын палка» будзе адзіным і найкаштоўнейшым помнікам яго майстэрству. «Эй, ты! Гэта табе на кіно, каб ты дрэнна пра нас не думаў. Мы ведаем, што ў цябе няма грошай, бо ты ўсё прайграў у карты». Кайтусь усміхнуўся, развітаўся і пайшоў. Потым перамяніў твар і вопратку. Цягнік адыходзіць праз 4 гадзіны. Што рабіць? І Кайтусь пайшоў у кіно. Ён падумаў, што можа будзе прыемна ўбачыць сябе на экране. Зусім не. Яго мары пра славу выявіліся наіўнымі. Кветкі вянуць, воплескі сціхаюць, святло гасне. Чалавек вяртаецца дадому стомлены, сумны і яшчэ больш самотны. У славе адно добра, яна забаўляе і хвалюе людзей. Яна прыцягвае, яна захапляе, яна прыносіць людзям карысць. Але гэта дабро, якое можа быць ціхім і блізкім для сваіх, для тых, з кім побач бывае сам чалавек, а не яго вобраз ці прозвішча. У масавых сцэнах Кайтусь пазнае бедных і знявераных актораў жахлівага горада. І не карцінкі на экране бачыць ён, а свае ўспаміны. Досыць. Ён паглядзеў на гадзіннік і не стаў чакаць канца. Ён пайшоў гуляць па багатых вуліцах, а пасля па бедных. Паўсюль адно і тое ж. Лепш ужо на вакзале. Кайтусь купіў газету і шукае навінаў з Варшавы. Ужо заўтра ён яе ўбачыць. Калі цягнік рушыў, сэрца Кайтуся моцна забілася. Можа, па дарозе заехаць у ціхі кут? Напэўна, яго там з радасцю прымуць. Дадому, да сваіх, да сябе. У купэ сядзеў толькі адзін чалавек з доўгай чорнай барадой. Можна выцягнуцца на лаўцы пасля многіх начэй, праведзеных у няўтульным калідорчыку на параходзе. Спаць, спаць. Кайтусь дастаў з валізкі гумовую падушку, надзьмуў, закруціў каўпачок, каб не выйшла паветра, і паклаў пад галаву. Вагон калыхаецца, колы стукаюць на стыках рэек. Прыемная мелодыя, падарожная калыханка. Раптам раздаўся аглушальны грукат. Вагон падскочыў угару, спыніўся, нахіліўся ўбок, яшчэ раз раптоўна пасунуўся ўперад і перакуліўся. Святло згасла. У цемры пачуліся крыкі і плач. Кайтуся скінула з лаўкі. «Я жывы, я здаровы і цэлы.
Але якім чынам вылезці адсюль? Частка вагона, дзе былі дзверы, знішчаная. Кайтуй спрабуе дабрацца да акна, якое цяпер там, дзе звычайна столь. Плач і крыкі аб дапамозе ўсё грамчэйшыя. І пачалося найгоршае, што можа быць – пажар. Кайтусь бы згарэў жыўцом, але вагон адарваўся і ўпаў з насыпу. У сцяне утварыўся пралом. Кайтусь ужо хоча пакінуць нешчаслівы цягнік, ды раптам чуе крык: «Антосю, дапамажы!» Хто яго тут ведае? Хто клікаў па імені? Ратуй! Я скажу табе ўсё! Гэта крычыць ягоны спадарожнік, якога сціснулі дзве дошкі ад вагона. Святло пажару падае на смяротна бледны твар. Кайтусь здзіўлена прыглядаецца. Барада адклеілася, і паранены выявіўся італьянцам з парахода. Дапамажы! Ты ж гэта можаш, ты ж чарадзей! Ат, і праўда ж! Праз хвіліну незнаёмы ўжо ляжаў на траве далёка ад вогненнага цягніка. Дзякуй табе. Слухай, ты заслужыў узнагароду. Я дэтэктыў Філіпс. Я выслаў у Варшаву дэпешу, каб цябе арыштавалі на станцыі. Я хацеў паразумецца з табой, але ён перашкодзіў. Той сляпы з парахода. Я бачыў усё ў люстэрку. У мяне яно заўсёды з сабой, сцеражыся яго. Ён едзе на гэтым самым цягніку, я сачыў за табой, крок за крокам. Ты сам затапіў выспу, а не гарматныя снарады. Касір казаў, што хлопец хацеў купіць білет у Парыж. Недзе ў дарозе ты мусіў затрымацца. Бойкі з баксёрам я не бачыў, затое. Бачыў цябе ў басейне і ў Галівудзе. Ты ў шапцы-невідзімцы раздаваў беспрацоўным залатыя манеты, яны іх гублялі. Ты адной рукой выцягнуў з балота машыну, потым ты знік. Канцэрт Грэя. За табой сачылі дэтэктывы і я. Пасля ты збег. Я за табой на параход. Твой спадарожнік, ён усё псуе, ён едзе, вораг, скінуў з рэек, баліць. Не, я не памінай ліхам. Добрая смерць. Нават чарадзея. Так, рапарт. Ты рапарт. І Філіпса не стала. Кайтусь да канца адклеіў фальшывую бараду, закрыў Філіпсу вочы і скрыжаваў на грудзях рукі. Частка 17. Знакаміты дэтэктыў Філіпс загінуў у чыгуначнай катастрофе. Гэта дрэнна, вельмі дрэнна. Гэта сумна, вельмі сумна, сказаў начальнік крымінальнай паліцыі. Мы страцілі самага здольнага супрацоўніка. Нам яго ніхто не заменіць. Гэта добра, вельмі добра. Гэта весела, вельмі весела, казалі міжнародныя зладзеі, махляры і рабаўнікі. Філіпс на працягу 20 гадоў нястомна высочваў і хапаў злачынцаў. Ён браўся за самыя цяжкія справы. Ён працаваў адзін, цягніком і самалётам, на яхце ці матацыкле, з горада ў горад, з гатэля ў гатэль, заўсёды ў дарозе. Часта ніхто цэлыя тыдні не ведаў, куды ён падзеўся. І толькі калі ён высочваў усю банду і завадатара, толькі тады даваў пра сябе знаць. Калі справа была цяжкая, зайздрослівыя калегі казалі: «Філіпс не паказваецца нам на вочы, бо саромеецца, гэтым разам у яго нічога не выйдзе». Але раптам прыходзіла дэпеша: «Замаўляю 5 метраў палатна і 10 метраў сукна на адрас такі і такі». Гэта значыла, што туды павінны выехаць 5 паліцэйскіх і 10 таемных агентаў. Падчас арышту ён стаяў заўсёды падалей, апрануты ў жаночую сукенку,
Стаяў з рэвальверам напагатове, але не страляў. Ён заўсёды казаў: «Вашая роля хутка і моцна схапіць каго трэба, мая роля пільнаваць, каб хто-небудзь з разявакаў не атрымаў кулі». Разявакі – гэта цікаўныя мінакі, якія збіраліся ў натоўпе, калі што-небудзь здаралася. Звычайна яны больш за ўсё і перашкаджаюць. Як зловіш ваўка, калі ў лесе яго дрэвы засланяюць? Ён ганарыўся тым, што падчас арыштаў ніхто не быў паранены. Здаровыя паліцэйскія павінныя хапаць здаровых злачынцаў сярод здаровых разявакаў. Я арыштоўваю людзей, а не рубленыя котлеты. Калегам не падабалася, што ён доўга цягнуў з завяршэннем справы. Ужо ўсё ведае, ужо дакладна знае бандыта, ходзіць па ягоных слядах, але не дазваляе пасадзіць яго ў турму. Іх паспешлівасць дапаможа нам іх схапіць, а нашая сур'ёзная праца перашкодзіць ім схавацца. Паспяшайся, і можаш схапіць дробнага злодзея, але пакінуць на свабодзе самага небяспечнага. Нарыў трэба разрэзаць так, каб выцек увесь гной. Калі паліцыя шукала 2 бандытаў у Берліне, Філіпс злавіў не 2, а 9. І не ў Берліне, а ў Вене. І так заўсёды. Больш, чым думалі, і не там, дзе думалі. Самым небяспечным быў Франц з валізкай. Гэта быў завадатар махляроў. Ён заўсёды насіў з сабой невялічкую валізку, у якой знаходзілася бомба вялікай выбуховай сілы. «Сваю свабоду я прадам задорага», – пагражаў ён. Філіпс хадзіў і ездзіў за ім 2 гады. Нарэшце толькі з адным паліцэйскім у тэатры падчас спектакля. Калі ласка, у кайданкі гэтага чалавека. «Мяне ў кайданкі!» І Франт паказаў валізку. «Нічога страшнага. Я падмяніў валізку. Ваша бомба ў мяне, а мая бомба нікому шкоды не прынясе». «Хлусіш!» «Вы можаце праверыць. Я не ашуканец. Я нават візітку туды паклаў». Франт пабляднеў. «Калі ласка, не размаўляйце, вы перашкаджаеце», – разлаваўся сусед Філіпса. «Прашу прабачэння», – сціпла адказаў Філіпс. І яны сядзелі ціха да канца прадстаўлення. Франт у кайданках таксама сядзеў да канца, толькі папляскаць не мог. Філіпс выслаў у Варшаву дэпешу наступнага зместу. Аўторак. Прадаць жарэбчыка. 100 метраў атласу, 100 плюшу і 100 аксаміту. Гэта значыла арыштаваць маладога хлопца. На вакзале павінны чакаць 100 паліцэйскіх, 100 павінны суправаджаць яго ў турму і 100 пільнаваць у турме. Гэта, напэўна, нейкая памылка? Пачакаем другой дэпешы. Яны думалі, што атрымаюць дакладныя інструкцыі, бо Філіпс заўсёды высылаў некалькі дэпешаў. Калі хто-небудзь перахопіць адну, гэта яму не надта дапаможа. Але не дачакаліся. Ужо аўторак. Людзі дзівяцца, чаго гэта столькі паліцыі на вакзале. Падыходзіць цягнік. А яны ўсё чакаюць і шукаюць паміж пасажыраў, якія выходзяць з вагонаў. Філіпса няма, а з вагона першага класа выходзіць кайтусь з забінтаванай галавой. «Стой! Хто цябе параніў?» «Ніхто, я падрапаўся, калі цягнік перавярнуўся». «А дзе бацька і маці?» «У таго цягніка не было бацькі і маці». «Не рабі з мяне дурня! З кім ты ехаў?» «Са спадаром Філіпсам. Ён ледзь паспеў мне прадставіцца». «Чаму?» «Бо КПТ адкінуў». «Надзець яму кайданкі!» «Ды калі ласка». Кіраўнік канвою аж шалее. Што ўсё гэта значыць? Гэта праўда. Жарэбчык свавольны і хітры.
Але навошта 100 чалавек на аднаго мальца? Ён вярнуў людзей у казармы і сам сеў з Кайтусём у турэмны фургон. Яны паехалі. «Сядай, чаго стаіш?» «Я мушу глядзець праз краты, каб вы мяне далёка не завезлі», – кажа Кайтусь. «А ты куды накіроўваешся?» «Ды ўжо ж не ў каталажку, дадому. А вы зашмат ведаць хочаце». Кайтусь быццам бы жартуе, але сам раздражнёны і ўстрывожаны. Якое было развітанне з родным горадам, такая і сустрэча. Ён горка усміхнуўся. Ну, досыць. Глыбока ўздыхнуў, паглядзеў на свае рукі, на рукі вартаўніка, падумаў загад. «Што ты на мяне пялішся?» «Зараз даведаецеся». Кайтусь уздыхнуў і паўтарыў заданне. «Прыемнай дарогі, спадар начальнік». Ветліва кажа Кайтусь і расчыняе дзверы турэмнага фургона. Кіраўнік канвою з кайданкамі на руках і кляпам у роце імчыць у турму, а жарэбчык выскоквае. Зразумеў цяпер саманадзейны начальнік, што Філіпс меў рацыю. А Кайтусь з цікавасцю разглядае горад. Нічога тут не змянілася. Тыя самыя крамы і кінатэатры, тыя самыя абвесткі на слупах, тыя самыя мінакі. Нічога не змянілася, толькі Кайтусь ужо іншы. Ён праходзіць побач са школай. Прыпыніўся перад брамай, слухае гукі галасоў. Надзеў шапку-невідзімку на галаву і зайшоў на падворак. Ён пазнае аднакласнікаў. Яны падраслі. Эх, дзятва, што яны ведаюць? Гуляюцца, ганяюцца, піхаюць адно аднаго, смяюцца бесклапотна. Няпраўда. У іх свой дзіцячы смутак і свае абавязкі і турботы. Кайтусь скрывіўся, убачыўшы двайніка, які гуляе ў класікі. Якім жыццём жыве гэты дзіўны прывід, выкліканы ім, Кайтусём? Чаму гэта яго раздражняе і непакоіць? Ён жа сам так хацеў. Пайду. Няма тут чаго рабіць. Ён расчыніў весніцы школьнага падворка. «Гэта хто там выходзіць?» – закрычаў вартаўнік. Нябачны Кайтусь выйшаў, а вартаўнік за ім. І акурат нейкі хлопчык пераходзіў вуліцу. «Чаго ты тут круцішся? Чаму весніцы расчыняеш?» «Хто, я? Весніцы? Не разумею, чаго вы ад мяне хочаце?» «Усё ты разумееш, гультай!» «Нічога не разумею. Пагавары мне яшчэ, зараз атрымаеш. Марш адсюль!» «А я і іду». Кайтусь бачыць румянец гневу і іскры бунту ў вачах хлопца. Ён памятае, колькі разоў яго самога несправядліва абвінавачвалі. Што рабіць, каб чалавек верыў чалавеку? Несправядлівыя падазрэнні абуджаюць помслівасць, а недавер забівае ў чалавеку праўду. Калі б можна было ўсім усё казаць. У Кайтуся аж слёзы на вачах выступілі. Ён хутка пераскочыў мур і вярнуўся на школьны падворак. Якраз зазвенеў званок. У агульнай мітусні яму было лёгка спыніцца і знішчыць двайніка. Ён зноў зрабіўся самім сабой. Зняў шапку-невідзімку. «Я, гэта зноў я. Я зноў колішні Антось». Ён прысвіснуў і пабег у свой клас. Пагладзіў парту, як вернага каня, падняўся, калі ўвайшоў настаўнік, дастаў з партфеля падручнік і сшытак. Слухае уважліва, быццам бы зусім забыў пра тое, што было. Неверагодна цікавы урок арыфметыкі прабег вельмі хутка. Вось і канец школьнага дня. Кайтусь бяжыць у гардэроб, у калідоры сустракае настаўніцу. «Антосю, чаму ў цябе лоб пабіты?» «Нічога асаблівага». Нарэшце
Кайтусь на сваёй вуліцы. Нарэшце на сходах і ўжо бачыць маму. Ён кінуўся маме на шыю і моцна сціснуў. Мама! І нічога больш не можа сказаць. Што з табой здарылася? Гэта што такое? Чаму ў цябе лоб пабіты? Ды нічога асаблівага. Але мама патрабуе расказаць. Ах, я ж табе кажу, пабіўся, ударыўся. Антосю, кажы праўду. Ну, цягнік сышоў з рэек. Ты што, у газеце не чытала? Які цягнік? Што ты вярзеш? Ды пра што тут казаць? Калі бацька вернецца, мы зноў будзем разам. Так сумна, калі я вас не бачу. Хто б мог падумаць? Цябе хтосьці гоніць, што ты ні хвілінкі дома не можаш пасядзець. Што новага чуваць? Толькі і новага, што зранку я згатавала каву, а цяпер суп. Мама ж не ведае, што ранкам у школу пайшоў двайнік, а дадому вярнуўся сапраўдны Кайтусь. Мама, а ты хацела паплысці куды-небудзь далёка-далёка на параходзе? А хто б табе тады цыраваў шкарпэткі, калі б я падарожнічала? Глядзі, якую дзірку працёр. Але гэта не я. Я ведаю, што не ты, а толькі твае ногі. Ой, калі ж ты супакоішся? Сёння, зараз жа. Тады б я сказала, што гэта сапраўднае чарадзейства. Мама цыруе, перастаўляе нешта на каміне, месяць цеста, а Кайтусь сядзіць на нізкім зэдліку, і так яму добра, і так цудоўна, як даўно не было. Так, Антосю, ты ідзеш у школу або гуляць з сябрамі, бацька ідзе на працу, а я застаюся адна са сваімі думкамі. З таго часу, як не стала бабулі, ні паразмаўляць няма з кім, ні параіцца, ні паскардзіцца. І я ўвесь час хвалююся пра вас усіх. Кайтусь прыціснуў маміну руку да вуснаў. Скажы, хто цябе так падрапаў? Ты лепш раскажы, што было, калі ты была маленькаю. Раскажы пра бацьку і бабулю, пра мяне і пра Аленку. Аленка была спакайнейшая за цябе. Можа, таму што дзяўчынка, а можа, таму што маленькая. Хаця ты заўсёды быў гарэзнікам, ужо ў калысцы цябе аднаго пакінуць нельга было. Раскрыецца і хоча ўстаць, а ўжо балбоча ад світанку. Мама апавядае, і час бяжыць хутка, а тут і бацька вярнуўся. Вось, трымай свайго пястунчыка. Глядзі, увесь падрапаны, трапіў, кажа, у чыгуначную катастрофу, чытае дурныя газеты, а потым думай пра гэта і вярзе бы што. Ой, і падарыў ты мне сына. Гэта ты мне нарадзіла Вісуса. Пакажыся, Андосік. Ведаеш, твой бацька атрымаў замову. Апошнім часам было вельмі дрэнна. Я толькі не хацеў табе казаць. А цяпер у мяне зноў будзе праца на пару месяцаў. Але ведаеш, Антосю, дзіўна твае раны выглядаюць. Быццам не сённяшнія, а старыя. Ты, канешне, калі ж тая катастрофа была... Ой, хлопча, я табе задам. Калі ты страціш цярплівасць, ой, страчу. Вы тут, сказала мама, усё жартуеце? А мяне ажно калоціць, калі гэты свавольнік з дома выходзіць. Яны ядуць, размаўляюць пра замову, пра працу, а Кайтусь думае. Я сказаў праўду. Яны самі вінаватыя, што не паверылі. Але цяпер будзе іначай. Бацька не будзе перажываць, што страціць працу, і мама не будзе баяцца. Цяпер будзе добрае жыццё. І на сэрцы спакойна. Ад заўтрашняга дня. Не, ад сёння. Ён дапамог маме вымыць посуд і сеў за ўрокі. Яшчэ не ведае, бедны, што яго чакае. Памёр знакаміты пісьменнік. Пахаванне будзе урачыстае, з аркестрам. У вялікіх гарадах любяць урачыстыя пахаванні. Калі добрае надвор'е, чаму б не схадзіць паглядзець, не сустрэцца са знаёмымі, не паразмаўляць. Над труной прагучаць розныя прамовы,
Чаму б не паслухаць? Усе ідуць на пахаванне, і Кайтусь ідзе. Але ён занадта маленькі, цяжка яму ў натоўпе. На такія шматлюдныя пахаванні ахвотна выбіраюцца і зладзеі, бо ў натоўпе прасцей залезці ў кішэню па кашалёк або па гадзіннік. Пра гэта ведае паліцыя і дасылае таемных агентаў. А Кайтусь пра гэта не ведаў. Таму, калі яго сціснулі з усіх бакоў, ён надзеў шапку-невідзімку і нябачнымі лакцямі і каленямі усіх распіхвае і ўжо блізка падабраўся да катафалка. Так лёгка ўдавалася наступіць каму-небудзь на нагу або кулаком у бок пачастуе, той нават павярнуцца не можа. І адразу пачынаецца сварка, што гэта няветліва і груба. А Кайтусь тым часам далей сумятню ладзіць і гэтай сумятнёй карыстаецца. Звычайныя разявакі ўвагі на гэта не звяртаюць, але агент пільнуе. Ён адразу адчуў, што да яго нехта дакранаецца і цап за руку, нават не гледзячы, каго злавіў. «Отпусціце!» «Не отпущу. А ну, здымі шапку. Ты чарадзей!» Так, уліп Кайтусь. Дрэнна. Скінуў шапку-невідзімку і ідзе пакорліва. Дэтэктыў вядзе яго, а сам думае, што рабіць далей. Чарадзей – гэта здабыча немалая. У найлепшых дэтэктываў не выходзіла яго злавіць. Начальніка канвою абвёў вакол пальца. І Філіпс загінуў праз гэтага жарэбчыка. Калі я здам яго ў паліцыю, то атрымаю ўзнагароду, але лепш зрабіць яго суўдзельнікам. Кайтусь змяніў твар, а раптам яго захочуць сфатаграфаваць. Ён не баіцца, бо ён у форме, як кажуць спартоўцы, і здолее вырвацца з турмы. Шпік нібыта здагадаўся, бо кажа лагодна так, амаль просіць: «Ты толькі не ўцякай, я не зраблю табе нічога дрэннага». Ён завёў Кайтуся ў звычайны пастарунак. «Што гэта за хлопец?» – пытаецца дзяжурны. «З пахавання?» «Канешне, з пахавання». «Як табе не сорамна? Пакажы, што ты скраў». «Не», – кажа агент. Ён хацеў скрасці, але не здолеў. А можа, мне толькі падалося? Агент пачакаў, пакуль яны не засталіся ўдваіх. «Слухай, хлопец, ты ў маіх руках». «Ну і што?» «Ты ведаеш, што за тваю галаву прызначаная ўзнагарода?» «Чытаў, ведаю». «Але мне цябе шкада. Калі ты са мной пагодзішся, нам абодвум будзе добра. Сам бачыш, якога дурня склеіў, хіба не? Хто ж разумны ў натоўпе надзявае шапку-невідзімку? Ты яшчэ занадта малы, сам нічога не здолееш. Навучы мяне чарам. Мы будзем адно аднаму дапамагаць. Дык што, як табе падабаецца моя прапанова?» «Нормально, вельмі добра». «Дык ты пагаджаешся?» «Не пагаджаюся». «Ты хочаш лепш згінуць у крымінальнай турме або болтацца на вяроўцы?» «На якой яшчэ вяроўцы?» «На такой. Цябе павесяць. Мне, разумееш, твае чары зусім не патрэбныя, але ты мне падабаешся». «І вы мне падабаецеся, але я мушу ісці дадому, бо мама будзе хвалявацца». «Дурны ты. Мы яшчэ пабачым, хто дурны». І Кайтусь знік. Агент мацае рукамі паветра, шукае, бегае, як вар'ят па пакоі, быццам бы ў сляпога ката гуляе. А Кайтусь ператварыўся ў муху і паляцеў. Але здарылася тое, пра што казаў Філіпс. У Кайтуся ёсць мацнейшы вораг, чым паліцыя. Ён хацеў сесці на сцяну, а трапіў у павуціну. Кайтусь жаласна гудзе, а павук на крывых лапах ужо вісіць над ім, ужо першую нітку павуціны на крылы закінуў. «Хачу, жадаю, хачу быць мышкай!»
і ператварыўся ў мышку. Выскачыў праз акно на падворак і зашумела ў шэрай мышкі ў галаве. Кайтусь яшчэ не апрытомнеў, а на яго ўжо чорны кот кінуўся. І думае Кайтусь, што настала яго апошняя хвіліна. Хачу, жадаю, загадваю. Атрымалася. З-пад лапаў чорнага кота вылецеў голуб. Сеў на даху, а ў грудзях цесна, ледзьве дыхае. Паляцеў, шукае месца, каб бяспечна вярнуцца на зямлю, бо адчувае, што доўга не вытрымае. І вось трэці напад на Кайтуся. Трэці раз яму ў вочы смерць паглядзела. Як камень кінуўся на яго ястраб. Ужо кіпцюры да пёрак дакранаюцца, ды вырваўся голуб шалёным намаганнем і цяжка ўпаў між дрэваў саксонскага саду. У чалавека, хачу, жадаю. Сядзіць Кайтусь на лаўцы. Важную думку думае. Шапка-невідзімка не забяспечыць мне спакою. Што з таго, што мяне не бачыць, калі мяне і так могуць схапіць і падстрэліць, нават не гледзячы. Трэба зрабіць іначай. Я хачу мець гадзіннік. Хай на яго цыферблаце будуць 4 літары, і хай будзе спружына з кнопкай. Калі раз націснуць на кнопку, стрэлка стане на літару А, і тады я напалову ператваруся ў паветра. Калі 2 разы націснуць, стрэлка стане на літару Б, там, дзе ў звычайным гадзінніку 6 гадзіна. Тады дакрануцца можна толькі да галавы і рук. Калі мне будзе пагражаць вялікая небяспека, 3 разы націсну на кнопку, стрэлка стане на літару С, там, дзе 9 гадзінаў. Тады я ўвесь ператваруся ў паветра. Застануцца толькі гадзіннік і палец. І гэтым адным пальцам я магу націснуць на кнопку, каб вярнуцца ў сваё цела. Кайтусь яшчэ раз дакладна абдумаў увесь механізм і пажадаў сабе такі гадзіннік. Але ці то ён быў моцна стомлены, ці то чары былі цяжкія, кальнула нешта, ударыла Кайтуся ў сэрца, аж ад болю ў вачах пацямнела. Ён абапёрся на лаўку, каб не зваліцца, але гадзіннік у яго атрымаўся. Цяпер ён пазбавіцца ад пераследу раз і назаўсёды. Ён больш не будзе ўцякаць, абярнуўшыся мухай, мышкай або голубам. А вораг-чараўнік відавочна слабейшы, бо Кайтуся чалавека забіць не можа. «Ты быў на пахаванні?» – пытаецца мама. «Быў. Бачыў?» «Бачыў. Ты выглядаеш неяк стомлена?» Нічога не адчувае бедная мама. Нічога добрая і любая не ведае. Зрэшты, і Кайтуся мучыць таямніца. Аднойчы я тварам у твар бачыў свайго ворага. А хто мне дае сілы? У чыёй я магутнай уладзе? Ён адчувае, што мусіць усё гэта высветліць, што хутка ўсё зразумее. Аднойчы ў нядзелю Кайтусь выбраўся на футбольны матч. Да перапынку гульня была нецікаваю, толькі пазней абедзве каманды разгуляліся. Кайтусю ў галаву прыйшла свавольная думка, каб ім перашкодзіць, хай пазлуюцца. Націснуў кнопку, каб стрэлка гадзінніка стала на А, і давай скокаць па полі. І пачалі адбывацца дзіўныя рэчы. Правільна пасланы мяч раптам затрымліваецца і змяняе кірунак. Пасланы ў бок брамы раптам адлятае быццам адкінуты. Быццам гуляе нехта яшчэ, спрытны і нябачны. Гэта бачыць суддзя, гэта заўважылі каманды, але часу няма, каб спыніцца, каб сцяміць, што адбываецца. Нельга гульню перапыняць. А сярод публікі апынуўся паручнік, які ўсё заўважыў і зразумеў. Бо бачыць ён, на поле перасоўваецца цень без чалавека і ўвесь час змяняецца,
То гэта выразны цень хлопца, якога няма на полі, то толькі палова чалавека, рукі і галава. Яно і зразумела, бо Кайтусь розным чынам націскае спружыну, каб на яго не ўпалі, не штурхнулі, не павалілі. І паўсюль, дзе мільгне цень, з мячом адбываюцца дзіўныя рэчы. У афіцэрскім клубе паручнік чуў, што паліцыя шукае хлопца-злачынцу ў шапцы-невідзімцы. Ён вынуў рэвальвер і пачаў незаўважна падкрадацца. Акурат штрафны ўдар. Паручнік падкрадаецца туды, дзе на пяску бачны цень. Ён чуе тахканне гадзінніка і подых нябачнага Кайтуся. Ён стрэліў бы і пацэліў, але паднялася віхура, узняла Кайтуся ўгору высока над полем і імкліва нясе ў невядомым кірунку. Частка 18. Марна Кайтусь намагаецца спыніцца. Марна жадае і загадвае. Ягоныя загады і жаданні больш не маюць моцы, а з бледных вуснаў злятаюць толькі мёртвыя словы. Свіст у вушах, галава круціцца, а перад вачыма прастакутнікі палёў і лясоў, невядомыя вёскі і гарады, чужыя рэкі і сады. Нават знікла адвага і жаданне змагацца. Няма моцы для супраціву. Нясе яго віхура. Ён нібы кропелька ў марской хвалі, нібы пёрка, падкінутая магутнай стыхіяй. Хапае ротам паветра, рэзка і балюча дыхае. Хай будзе, што будзе. Апошняе, што ўбачыў Кайтусь, стромая гара, высокі вал і мур і вежы невядомай крэпасці. А потым ён пачаў падаць. Заплюшчыліся вочы, затуманіўся розум. Кайтусь ляжыць на каменнай падлозе. Вакол цёмна і ціха. Цяжкае паветра сутарэння, вільгаць і затхласць. Я у турме. Кайтусь падняўся, працягнуў руку, дакрануўся да нізкай столі. Крокамі памераў сваю камеру. 4 крокі ўшыркі, 4 у даўжыню. Кара ці помста? Не трэба гэта ведаць. Пара зыркіх вачэй, не міргаючы, паглядзела на Кайтуся. Вогненная паходня 9 разоў абляцела яму вакол галавы. І зноў чорная ноч. Як доўга гэта будзе цягнуцца? Што будзе далей? Ці назаўсёды гэта? Кайтусь кружыць па камеры, злізвае языком кроплі з мокрай турэмнай сцяны. Пакутліва бягуць хвіліны і гадзіны. А там за мурамі свеціць сонца. Добрае сонца, добрае і цёплае. Я ў цёмнай няволі, а там святло і свабода. У Кайтуся ёсць вочы, але ён не бачыць. Ёсць вушы, але ён не чуе. Толькі думка ў яго засталася, і накіраваў ён думку ў свой горад, у Варшаву, да дома і да школы. І заплакаў. Раптам сцены замільгацелі тысячамі рухавых іскрак. Ад аўтара. Перад тым, як пачаць пісаць аповесць пра Кайтуся, я размаўляў з хлопцамі пра чары, а з дзяўчаткамі пра феяў. Потым я чытаў ім розныя часткі. Я выпраўляў, змяняў і пераапрацоўваў аповесць. Я хацеў, каб кніжка была цікаваю, і не хацеў, каб яна была страшнаю і цяжкою. Калі я прачытаў гэтую
18-ую частку пра тое, як Кайтусь трапіў у крэпасць да ўладара чарадзеяў, адзін хлопец сказаў: «Гэта страшна», і прысунуўся бліжэй і ўзяў мяне за руку. Я сказаў: «Але казкі пра чарадзеяў заўсёды страшныя». А ён: «Так, але тут неяк зусім страшна». Потым яму прысніўся Кайтусь. Хлопец баяўся спаць уначы. Не здолеўшы нічога змяніць, я проста выкінуў усё тое, што яму снілася. І зноў прачытаў. І ён сказаў: «Цяпер добра». Кайтусь да апошняй кроплі выпіў асвяжальны напой, паклаў рукі на камень, галаву на рукі і заснуў. Першыя ціхія гадзіны няволі. Ён абудзіўся. Цемра. Падзеі мінулага дня згадаліся не адразу. На жалезнай шыльдзе вогненнымі літарамі накрэслены вырак, ці не вырак. Чорныя кажаны шолахам крылаў, подзьмухам паветра пазначаюць сваю прысутнасць. Вялікае залатое пяро павольна рухаецца, слова па слове крэслячы на чорным жалезе шыльды. Ты не загінеш ні ад кулі, ні ад мяча. Ты не будзеш спалены ні агнём, ні маланкай. Ты не будзеш атручаны, ты не будзеш скінуты са скалы. Ты не будзеш задушаны ні вяроўкай, ні газам. Ты не будзеш утоплены, ты не будзеш закапаны жыўцом. Ля кожнага надпісу незразумелыя знакі і лічбы. Напэўна, параграфы з кодэкса чараўнікоў пра пакаранні. Значыць, суд адбыўся і вырак вынесены. У каменнай сцяне маленькае закратаванае акно. У каменнай сцяне нізкія дзверы і падлога з дошак. Кайтусь суцешыўся. Сэрца забілася ў надзеі. Ён лічыць сучкі і цвічкі ў дошках падлогі. Раз-пораз уздымае вочы да кратаў. Спрабуе дацягнуцца да акна, хоць стомлены і слабы, спрабуе падскочыць, каб схапіцца за круг, што тырчыць пад акном. Калі дабярэцца, можа, яму ўдасца хоць раз паглядзець на вольны свет за мурамі і жалезнымі кратамі. Хачу, жадаю, загадваю. У адказ зласлівы смех і аддалены гром. Ёсць правы, а ёсць абавязкі. Ёсць сіла вольнай волі, а ёсць сіла дысцыпліны. У той дзень ён не атрымаў ежы. Голад, голад. А можа, яго хочуць зламаць голадам? Можа, гэта самая жорсткая кара? Прайшло 7 дзён і 7 начэй. Ён абудзіўся на ложку у светлым пакоі. Стол, медны тазік і збанок вады. На сцяне гадзіннік і люстэрка. Кайтусь баіцца паварушыцца, каб не спалохаць гэтай відзежы. Яму прабачылі або падманваюць і спакушаюць. Знакам прабачэння будзе торбачка з салодкім. Ён палез пад падушку і больна апёк руку, але нічога. Ён радуецца сонцу і цеплыні, добраму акну з празрыстымі шыбамі і дзвярам са звычайнай клямкай. Або яны замкнёныя на ключ. Кайтусь смела ўздымаецца з ложка, налівае вады ў таз, умыўся і адчуў сябе зноў моцным і смелым.
Ён справіцца, бо загартаваны шматлікімі прыгодамі. Раптам бачыць, на стале ляжыць канверт. Замест адраса на канверце надпіс «Пячатак не зрываць». Кайтусь бярэ яго ў рукі, глядзіць. 5 чырвоных пячатак. Таямніца, запячатаная крывавым лакам. Новае выпрабаванне, перасцярога. Тут ваш закон, вашая сіла, вашая ўлада. Кайтусь расчыняе дзверы. Смела ідзе праз доўгі змрочны калідор. Гучнае рэха лічыць ягоныя крокі. Варты няма, але ён не падманваецца, адсюль не ўцячы. Не дзеля таго віхура занесла яго сюды, і ён трапіў у няволю, каб так лёгка выйсці з крэпасці ўладара. Ён уваходзіць у высокую залу. Каменныя калонны. На мармуровай сцяне надпісы дзіўнымі літарамі. Або гэта імёны знакамітых чарадзеяў, або спіс ахвяраў, або загады і даты. Я не ведаў, я не разумеў, я заблытаўся. Лёгка быць паслухмяным, калі ўсё ведаеш. Ён бачыў такую залу, калі падчас школьнай экскурсіі яны наведалі арсенал. Ляжаць, стаяць ля сцяны і вісяць на сцяне мячы, шаблі і розная агнястрэльная зброя. Новая бліскучая і старая вышчарбленая. Латы, шаломы, сталёвыя пальчаткі, сеткі з металічных колцаў, кулямёты, гарматы і бомбы, сякеры і катавальныя прылады, і гільяціна, і шыбеніца, як у арсенале. Ад аўтара. Тут я выкінуў 3 старонкі. Кайтусь згадаў даўнія падзеі, шэраг няўдалых чараў. Гэта быў час, калі ён толькі спрабаваў, і ў яго часта не выходзіла. Ён вяртаецца дадому і бачыць, як маленькі хлопец цягне за руку п'янага чалавека. Дзіця просіць: «Татка, хадзем дадому. Татка, мама чакае». «Адчапіся, кажу табе, адчапіся», бурчыць п'яны. Стаў перад шынком і хістаецца на нагах. «Татка, мама чакае. Татка, хадзем дадому». «Дадому? Чаму дадому? Як дадому? Вось, трымай, купі сабе цукерку». Малы манетку не бярэ. Яна ўпала і пакацілася ў бруд. І ў 3 раз. «Хадзем, татка, хадзем да мамы». Шкада Кайтусю хлопчыка. Прагне дапамагчы. Уздыхнуў глыбока і кажа: «Загадваю, хай ідзе дадому, хай паслухае сына». Ледзьве Кайтусь сказаў гэта, нібыта электрычны ток кальнуў яго ў сэрца, або іголка. П'яны адштурхнуў дзіця, неяк балюча стрэс яго з рукава, а сам пайшоў шынок. Перад жалезнымі дзвярыма наступнай залы стаяць на варце 2 ваўкі. Рыкнулі, брэхнулі, зубы ашчэрылі. Але Кайтусь не спужаўся, смела ўвайшоў у скарбніцу. А на паліцах ляжаць каралеўскія кароны, скіпетры і дзяржавы, пярсцёнкі, брошкі і калье, брыльянты, рубіны, перлы і каралы, старыя срэбныя гарлачы, падносы і кандэлябры, і чашы, і вазы разьблёныя, скрыні манетаў і бочкі і мяшкі з золатам. Глядзіць Кайтусь і думае: «Вось гэта скарбы Сезама, мае дзіцячыя мары». Раптам што гэта? Хто гэта плача і галосіць? Кайтусь напружыў слых. Знаёмы голас кліча на дапамогу.
аднекуль зверху, адтуль, куды вядуць вітыя жалезныя сходы. Кайтусь устае, бяжыць, караскаецца, слухае. А можа, яму гэта толькі сніцца? А з вежы тройчы пачулася: «Антосю! Антосю! Антосю!» Ён бяжыць па сходах угару і ўжо не сумняецца. Гэта голас Зосі. Кайтусь бразнуў дзвярыма. Выбухнула полымя, едкі дым лезе ў вочы і ў горла. Ён не спалохаўся, ступіў у полымя. Бяжыць праз самы жар, толькі вочы рукой засланіў. «Антосю! Антосю!» Кайтусь штурхнуў другія дзверы. Агонь застаўся за спінай. Цяпер ён стаіць на скале, а пад ёю бяздонная прорва. Ён скочыў і павіс, здолеў схапіцца за супрацьлеглы край, падцягнуўся ўсім целам, лёг на скалу і зноў выразна чуе крык. Другая перашкода засталася ззаду. Кайтусь увайшоў у трэція дзверы. Ідзе. Ён дойдзе да Зосі, хаця вакол ног віюцца змеі і сыкаюць страшнай атрутай. Калыхаючыся, падымаюць пляскатыя галоўкі проста да твару. Абвіваюцца вакол, аплятаюць і душаць. Апошнія дзверы замкнёныя на 5 пячатак. Ён зразумеў іх патаемную мову. «Хто там?» «Я зняволеная фея». «Я Антось, Кайтусь чарадзей». «Я ведаю, я фея, Зося». Кайтусь сарваў пячатку. Маланка. Сарваў другую, грукат. Сарваў трэцюю і чацвёртую. Грымоты проста над галавой. Апошнім намаганнем ён зрывае апошнюю пячатку. І чырвоныя маланкі ў паветры, бляск і трэск. Ён упаў перад дзвярыма. «Ты не будзеш спалены. Ты не будзеш скінуты са скалы. Ты не будзеш забіты маланкай». Кайтусь расплюшчвае вочы і бачыць схілены над ім заплаканы твар Зосі. «Ты жывы? Не плач». Ён паварушыўся. Абапёршыся на руку феі, павольна сходзіць шырокімі сходамі з чорнага граніту. Зашклёныя дзверы вядуць у сад. Яны селі на лаўцы пад дрэвам. «Зося, як даўно ты зрабілася феяй?» «Сама не ведаю. Я вельмі моцна хацела ёй зрабіцца. Збіраючы ў лесе ягады, сплятаючы вянкі з кветак, я часта думала, што рабіла б, калі б была феяй. Я вельмі моцна хацела ведаць, ці існуюць гномы. Быць добрай з дзецьмі, абараняць ад крыўды кожнага сірату, дапамагаць няшчасным і бедным. Я не ведала, як гэта цяжка, вельмі цяжка». «А як ты стала феяй?» «Не ведаю. Я была маленькая, была шчаслівая. Але чаму ў мяне добрыя бацькі, светлы і прыемны пакойчык, цёплае паліто і кніжкі і цацкі, а іншыя галодныя, і ім дрэнна? У вёсцы столькі беднасці і галечы. І ў горадзе таксама. Я не ведала. Я была маленькая. Я думала, што ў гарадах толькі каралеўскія палацы і помнікі. У маленькіх у галаве усё так дзіўна блытаецца, і казка, і сон, і праўдзівае жыццё. І са мной так жа сама было. Напэўна, таму што трэба верыць у праўду, а хочацца верыць у казку і добры сон. І гэта называецца мара. Я намагалася быць карыснаю, але маленькі няшмат можа. Хіба што даць беднаму акрайчык хлеба, а дзіцю кавалачак цукру. Тата смяяўся і казаў: «Ты ўсё з дома выносіш». Я была не вельмі добраю. Аддала хворай Марысе сваю ляльку, а потым шкадавала.
Аддала сваю белую сукенку, мама мне дазволіла, а потым плакала. Аддала булку з мёдам, а потым згаладалася і саромілася папрасіць другую. Тата смяецца і кажа: «А ты не давай. Але што рабіць, калі ў мяне просяць?» Напэўна, так. Але дасі аднаму і адразу абкружыць цэлая зграя смаркачоў. А ты ведаеш якія-небудзь закляцці? Не, я толькі ўсё выразней чула, калі хто-небудзь клікаў на дапамогу. Калі я была патрэбная камусьці, тады або сама бегла на дапамогу, або што? Або пасылала гномаў. Я казала: «Мае верныя слугі, ідзіце і дапамажыце». Але не заўсёды ўдавалася. Як яны выглядаюць? Не ведаю. Я іх бачыла толькі на малюнках, але я ведаю, што яны існуюць. Яны мне часта пра цябе, Кайтусь, апавядалі. А што яны казалі? Памятаеш, неяк ты спыніўся ля кнігарні, а побач сталі хлопец і дзяўчынка. Таксама глядзяць і кажуць: «Ой, якая добрая кніжка! Дзяўчынка, увайдзі і спытайся, колькі каштуе». А хлопец: «Мне сорамна». А яна: «Увайдзі, ён усё адно не купім, у нас толькі 20 грошай». Памятаеш, ты іх дагнаў і даў грошай. А чарадзейская ружа для тваёй настаўніцы ў школе? Адкуль ты ведаеш? Гномы паўсюль круцяцца, усё бачаць і апавядаюць. Гэта так. Але ж я дарыў іначай, чым ты. Я дарыў і думаў, хай здзіўляюцца шчанюкі. Яны не скончылі размовы, чарадзей і фея. Раздаўся звон. «Прэч адсюль», — сказаў ён. «Праз месяц прыйдзеце сюды на суд. Вы ведаеце нашую клятву. Я ператвараю вас у сабакаў. Прэч!» Частка 19. Кайтусь не думаў, што таямнічая чарадзейная сіла можа яго пакінуць. Але ж прыйшло і сышло, як сон, як згадка пра дзіўны сон. Спачатку яму было шкада ўлады. Як жа гэта? Зрабіцца зноў звычайным школьнікам і сынам столяра? Але часам ён нават гэтага жадаў, бо яго мучыла ягонае неспакойнае жыццё. Кайтусь думаў, што яго могуць забіць невядомыя ворагі. Яму было шкада бацькоў і ўласнага жыцця. Але такой кары і помсты і прыніжэння ён сабе не ўяўляў. Вельмі дзіўна было адчуваць, як ягоны твар змяняўся, або як ён знікаў і заставалася толькі рука, галава і тулава. Гэта я ці не я? Калі ён ператвараўся ў мыш ці ў голуба, задумвацца не было часу. Яму пагражала небяспека, таму ён уцякаў і зноў рабіўся чалавекам. Страшная гэта была хвіліна, калі выкінутыя далёка з чарадзейскай крэпасці яны ўпалі 4 лапамі на шашу. Паглядзеў Антось на сябе і на Зосю і працягла заскавытаў. «Не плач, Антосю!» Пачуў ён лагодны голас Зосі. Доўгая хвіліна маўчання, і Зося зноў загаварыла. «Хіба не лепей быць добрым сабакам, чым зласлівым і дрэнным чалавекам? Хіба не лепей быць вольным сабакам, чым вязнем у каменнай магіле?» «Не лепей», — са злосцю адказаў Кайтусь. «Гэты палон рана ці позна скончыўся б». «Чаму ты ў гэтым упэўнены? А можа, за спробу ўцячы або якую іншую правіннасць нас бы назаўсёды замкнулі ў цёмным лёху?» «Пэўна, што так. Але ўяві сабе, што ты застанешся сабакам на ўсё— Не трэба губляць надзеі на ўратаванне.
Яно можа прыйсці раней, чым мы спадзяемся. Ніхто не ведае, што будзе заўтра. Мы ведаем, што яны моцныя, але справядлівасць мацнейшая. Кайтусь прысеў на заднія лапы і па-сабачаму навастрыў вушы, слухае. Я не ведаю, што адчуваюць сапраўдныя сабакі, працягвае Зося. Але і ў іх, акрамя жалю і нуды, ёсць хвіліны радасці і весялосці. Зрэшты, хіба ты не застаўся чалавекам? Ты ж памятаеш прымаўку, не вопратка робіць чалавека. Кайтусю дзіўна, што Зося так спакойна пра гэта кажа, быццам не здарылася нічога страшнага. Так, табе лёгка казаць, ты добрая фея, а ўва мне заўсёды столькі бунту, нецярплівасці і гневу. Кайтусь грызе навіслую над ім галінку куста. Не было б яму так сорамна, ён пачаў бы скуголіць і драпаць кіпцюрамі зямлю. Бачыш, Антосю, ёсць у жыцці здарэнні мацнейшыя за нас. Гнеў і бунт тут не дапамогуць. Важна правільна паступаць, калі нешта ад нас залежыць. Цяпер самае важнае пытанне, як трапіць дадому. Ты хочаш вярнуцца да маці? Яна ж цябе не пазнае. Але я яе пазнаю і буду побач. Я пастараюся, каб яна мяне полюбіла. Я буду яе ахоўваць і пастараюся яе павесяліць. Кайтусь рыкнуў, згадаў двайніка, якога ўжо няма. Бацькі непакояцца, а ён пра гэта нават не падумаў. Зося добрая, а ён, свабодны чалавек, вязень ці сабака, дрэнны, дрэнны, дрэнны. Яны бягуць побач, лёгка, хутка, ускрайкам лесу. Так лёгка, так прыемна. Не спыняюцца, бо адчуваюць, што ў галаву зноў палезуць дрэнныя думкі. Яны вырашылі вярнуцца разам, бо яшчэ не ведаюць, што і аднаму бяздомнаму сабаку цяжка знайсці спажыву, а што ўжо казаць пра двух. Хутка ім, бедным, прыйдзецца спазнаць пакуты сабачага голаду. Верныя моцныя сабачыя лапы нясуць лепш за чалавечыя ногі. Сабачае сэрца не так хутка стамляецца. Першаю спынілася Зося. Панюхай, як тут добра! Як шмат вясёлых пахаў і галасоў, пах сасновай ігліцы, дубовага лісця, дрэўнай кары, траваў і жывіцы. Яны граюць у носе, як музыка, як спеў. Дастаткова ўзняць галаву, павярнуць направа і налева, кожны раз іншая мелодыя. Замаўчы! Рэзка перапыніў яе Кайтусь. Тут няма нічога добрага і вясёлага. Ты хлусіш. Я кажу праўду. Хлусіш. Сабачае жыццё марнае і паскуднае. Я хацеў бы быць чалавекам, хай нават самым няшчасным. Кайтусь не хоча прызнавацца, што таксама адчувае нешта такое. Цяпер ён пазнае свет і яго вобразы не вачыма, а носам. На бягу ён сустракае знаёмыя і новыя цікавыя пахі. Чуйна круціць носам то ў той, то ў іншы бок, стрыжэ вушамі, чуючы далёкія гукі. Можа, сабака ведае гэты свет іначай, але не горш. Можа, ён не толькі адчувае, але і разумее. Не. Кайтусь не здрадзіць чалавечаму гонару, бо быць сабакам – гэта ганьба. Яны галодныя. Ані хлеба, ані людзей. Запахла зверам. Кайтусь, старанна прынюхваючыся, звярнуў у лес. Знайшоў пад кустом ямінку. Намаганнем волі стрымліваецца, каб не пачаць грэбсці лапамі зямлю. Пашырыць ямінку, дабрацца да зайчанятаў. Уціснуў нос у нару, брэхнуў раз-другі і хутка вярнуўся на дарогу. Усё больш галодныя
Яны ўжо не бягуць, а ідуць моўчкі да позняга вечара. Нарэшце сустрэлі чалавека. Стары цягнецца, паенкваючы, нясе на плячах вязанку галля. «Трэба адпачыць», кажа. Прысеў ля канавы і заўважыў Кайтуся з Зосяй. «О, сабачкі!» Цмокнуў, махнуў рукой. Яны падбеглі. «Куды бяжыце, псіны?» «Пэўна, здалёк бяжыце. І галодныя. Ну, хадземце са мной, раз ужо сустрэліся. Вас двое, а я пад старасць адзін застаўся». Кайтусь адчуў сардэчную цеплыню чалавечай рукі. Добрыя, мілыя сабачкі. І Кайтусь адказаў на пяшчоту сабачым пацалункам, лізнуў зморшчаную руку. Уздыхнуў стары і падняўся, закінуўшы сабе на плечы вязанку. Выразна пацягнула дымком з блізкай ужо вёскі. Нізкая халупа на ўскрайку. Добрыя сабачкі, пацалавалі старога. Можаце пераначаваць у мяне, але ранкам марш у дарогу. Я занадта бедны, каб мець сяброў. Ён наліў у бляшанку вады, забяліў малаком і накрышыў чорнага хлеба. Мая вячэра небагатая. Зажурыўся стары. Расказаў, як дзеці адзін за другім пайшлі ў белы свет і пакінулі яго самога. У горад сабачкі яны пайшлі. Напэўна, у горадзе больш забаваў. Весялей там, чым са старым бацькам у вёсцы. Дзве гарачыя слязінкі паплылі па зморшчаным твары і ўпалі на Кайтуся. Здарожаныя, яны заснулі неспакойным сабачым сном, праз які ўсё чуваць. Вось мыш шкрабецца, вось певень пяе, праехаў па дарозе воз. І пах сумнага чалавека і яго бяды. Яны адпачылі. Кайтусь супакоіўся. Правільна Зося кажа, не варта думаць пра тое, што будзе. У жыцці столькі розных нечаканасцяў. Убачым, што далей. А пакуль у іх ёсць мэта – трапіць дадому. Ну, бяжыце. Я не магу трымаць галоднымі жывыя стварэнні, а падзяліцца з вамі мне больш няма чым. Яны развіталіся. І пачалося бадзянне ад вёскі да вёскі, ад хаты да хаты, у пошуках хлеба і костак. Яны аслабелі і схуднелі. З недаверам набліжаюцца да людзей, асцярожна, далёка спыняюцца, убачыўшы каля плота сабаку, бо часта чуюць «пайшлі прэч». Таксама зведалі вострых іклаў гаспадарскіх сабакаў. І ад бізуноў, палак і камянёў трэба было хавацца і ўцякаць. «Не сумуй, Антосю, не злуйся», – суцяшала яго Зося. А Кайтусь злаваўся і бунтаваў, калі мусіў сядаць і драпаць сябе лапамі і зубамі, змагаючыся са спадарожнікамі валацугаў блохамі. Не ведаюць людзі, які вялікі гэта дар, рукі для працы і абароны. Ідуць, маўчаць, не размаўляюць. Ужо няма ў іх ні сіл, ні думак, адны толькі балючыя мроі, то пах малака, то пах супу. Есці, крычаць вочы, ногі і вушы. Нарэшце яны зусім галодныя і змучаныя прыцягнуліся да ляснічага. Эге, псінкі, як жа вы без гаспадара? Ці ад дома адбіліся? Але ж вы згаладнелыя бедакі. А добрыя сабакі не абы што, шкада вас. Хочаце застацца? Вой, якія ж яны былі шчаслівыя, вымытыя, накормленыя і выспаліся добра. Паразмаўляю-ка я з вамі, кажа ляснічы. Сабака часам больш разумее, чым чалавек. Мала дабрыні цяпер на свеце і для сабакі, і для чалавека, і для дрэва. Усё для карысці і забавы. Гандляры выразаюць лясы. Для іх дрэва – гэта тавар, а не жывая істота, а крыўда і грэх множацца. Прамінулі дні адпачынку.
Што рабіць цяпер? Пачакайце, я сёння ў горад паеду, сучку сабе пакіну, а цябе падару на імяніны адной акторцы. Мушу ёй давесці, што сабака лепшы за ката. Што рабіць? Выбару няма. Трэба расстацца з Зосей. У горадзе ён лягчэй даведаецца пра далейшую дарогу. Ляснічы зачыніў Зосю ў сенцах, а Кайтусь пабег за брычкай. Цяпер ужо не саромеецца. Нюхае, пабрэхвае, падскоквае да конскай пысы, поўнымі грудзьмі сабачую радасць удыхае. Столькі ёсць усяго, каб панюхаць, столькі ўсяго, каб абабегчы. Я прывёз спадарыне прэзенты, грыбы і сабачку. Гэта ж сорамна, у вас ёсць 3 каты, а ніводнага сабакі. Бо што такое кот? Ён толькі лашчацца ўмее, а сабака ўсё разумее і вачыма на ўсё адкажа. Ну вы інтрыган, сказала акторка. Не трэба. Вы мяне хочаце пасварыць з маімі катамі, але таму не быць. Кайтусь застаўся. Але не было яму там добра. З катамі ён гыркаўся, нібыта далікатныя і добра выхаваныя, але падступныя, зайздрослівыя і драпаюцца цішком. Калі можа, Кайтусь выбіраецца ў лес, да Зосі. Што чуваць? Пытаецца ў яго Зося. Трэба цярпліва чакаць, кажа Кайтусь. Варшава далёка. Мы павінны ехаць чыгункай, бо пешкі не здолеем. Нашае падарожжа скончылася шчасліва, але мы маглі загінуць на сметніку. Сабака мусіць быць асцярожны, бо яму пагражаюць розныя небяспекі. Ляснічаму не падабалася, што Кайтусь прыходзіць. Ты зноў тут? Ах, дрэнны сабака, глядзі, як у брудзе выпацкаўся. Я аддаў цябе ў добрыя рукі, дык чаму ты сюды лётаеш? Калі б я быў тваёй гаспадыняй, не пусціў бы цябе назад дамоў, мурза ты гэткі. Выбіраўся Кайтусь пару разоў і на чыгунку. Там яго ўжо ведаюць. Бегае па станцыі, разглядае цягнікі, глядзіць, як можна заскочыць у вагон і схавацца пад лаўкай. Вяртаецца з гэтай выведкі брудны і падлогу пэцкае, а яшчэ і з катамі грызецца. Не, сабачка, кажа акторка, не хачу, каб ты ў мяне жыў. Разумееш, даражэнькі, я жыла ў вялікім горадзе, была знакамітаю. У мяне тады было кветак больш, чым цяпер бульбы. Але там блага, там занадта шумна, там больш слёзаў, чым радасці. І я схавалася тут, у зацішным куточку, каб быць падалей ад сварак. А праз цябе зноў неспакой. Што было рабіць? Халоднай ноччу, калі вецер і дождж секлі па вачах, яны рушылі ў дарогу. І ім удалося ляжаць сабе ціха пад лаўкай, свісток і грукат колаў. Іх заўважыў толькі хлопец, які ехаў з вакацыяў у школу. Ляжыце ціха, а то вас кандуктар выкіне. І ён пачаў частаваць іх усім, што мама дала ў дарогу. Булкай, яйкамі, аладкай, пірагом. Але занадта старанны апякун іх і выдаў. Што ў цябе там, сябра, пад лаўкай? Што ты ўсё круцішся? Каму ваду нясеш? Пытаецца кандуктар. Ага, сабакі. Ну-ну, ты павінен заплаціць штраф. Ды не мае яны, бароніцца хлопчык. Ды хіба яны вам перашкаджаюць? Нельга. Толькі 6 станцыяў яны здолелі праехаць. Але і тое добра. Паелі, адпачылі. Бяздомнаму сабаку, калі хоць чымсьці дапаможаш, ужо лягчэй дзень перажыць. І вось яны бягуць і тэлеграфныя слупы лічаць. Вечарам зноў пайшоў халодны восеньскі дождж. Падкапалі лапамі прагнілую дошку і схаваліся ў стайні. Адзін конь стаіць, другі ляжыць. Яны прытуліліся да таго каня,
А ён іх абнюхаў і дазволіў пагрэцца. Звяры часта адно аднаму дапамагаюць. Але ранкам іх прагнаў фурман, ды яшчэ бізуном пачаставаў. Зося заскавытала, а Кайтусь зубы ашчэрыў і рыкнуў: «Ах ты, валацуга, яшчэ грызаешся!» І фурман яшчэ і каменем у іх кінуў. Дрэнна сабаку, калі ён галодны, а яшчэ горш, калі хворы. Кульгае падбіты Кайтусь на 3 лапах, 4-я ў паветры вісіць. І дарога даўжэй цягнецца, і паселішчы яны прамінаць мусяць, бо здаровы сабака або злы хлопец ахвотна зачэпіць калеку. Можа, нават не са злосці, а проста не падумаўшы. Баліць? Трошкі. Так яны ішлі згаладнелыя і 2 дні, і 3. Але Зося ўсё больш неспакойна галавой круціць. То ў адзін бок, то ў другі, з апошніх сілаў бяжыць наперад, далёка абганяючы Кайтуся. Вяртаецца, кружыць, нюхае. «Антосю, гэта тут!» Нецярпліва ўцягвае носам паветра ля самай зямлі і вышэй шукае. «Гэта тут! Так, тут праехала кола нашай брычкі! Тут след нашага сіўка!» Яна паляцела б як страла, але Кайтусь прыпыняецца і ліжа хворую лапу, падбітую каменем. «Пакінь мяне!» «Не, не!» Часам доўгая дарога падаецца кароткай, а кароткая дарога падаецца бясконца доўгай. Яны дайшлі толькі позна вечарам. Мама Зосі сядзіць на ганку, а на каленях у яе пантофлік і дзявочая шапачка. Зося упёрлася лапкамі і глядзіць ёй у вочы, ліжа ногі і скуголіць і скача. «Што гэта? Адкуль ты? Чаго хочаш?» У маміным голасе неспакой, нібыта яна штосьці адчувае. «Пазнае», – падумаў Кайтусь. Але яна не пазнала, бо чалавек толькі вачам давярае. Яна не пазнала дачкі. «Хадзем, сабачка, можа, ты знойдзеш Зосю, раз людзі не могуць знайсці. Давай, панюхай яе шапачку, будзем разам шукаць». Яна прыгарнула Зосю, а тая цалуе матулін твар і вочы. Зноў адпачынак. Зноў цёплае малако. Пад наглядам рана хутка загаілася. «Застанься яшчэ», – просіць Зося. Сумна расставацца пасля столькіх супольных прыгодаў. Але не, трэба ў дарогу. Самому цяпер лягчэй знайсці спажыву, але ў самоце цяжка зносіць сабачую долю. Кайтусь дазнаўся ў самотным падарожжы, што значыць быць прададзеным, калі кожны разглядае і ацэньвае. З ланцугом блізенька пазнаёміўся. Дазнаўся, што такое капрызны хлопчык, якому купілі сабаку для забавы. Не пашкадаваў лёс для Кайтуся і апошняй сабачай нядолі, калі яго схапіў гарадскі гіцаль. За што? Толькі за тое, што ён хоча жыць і жыве. Ён ірвануўся раз, другі, потым па-чалавечы наўмысна прыціх, а калі краты мусілі за ім зачыніцца назаўсёды, па-сабачы ўсадзіў зубы ў руку скуралупа, грызануў яго і ўцёк. Самыя прыемныя 2 дні Кайтусь правёў у беднага пастуха. Галаднавата было, але гэта не страшна. Тут ён не быў ні забаўкай, ні нават жывёлінай, а быў роўным, блізкім, сябрам, братам. Калі яны сумна разыходзіліся, то доўга глядзелі адно на аднаго, упэўненыя, што доўга будуць помніць гэтую сустрэчу. Калі сілы пачалі яго пакідаць, Кайтусь зноў паспрабаваў шчасця на чыгуначным вакзале. Двойчы ў яго не выйшла. Адзін раз былі зачыненыя дзверы, другі раз яго скінулі пінком з прыступак ужо на хаду. На 3-й раз яго заўважыла дзяўчына з чулым сэрцам, што ехала ў горад на працу. Яна кінула пад лаўку кавалак чорнага хлеба. «Еш,
Ты самотны, і я самотная. Хаця б у падарожжы дапаможам адно аднаму. І вось нарэшце Варшава. Родны горад з яго адзінымі на ўвесь свет непаўторнымі пахамі і ўспамінамі. Бакавымі вулачкамі, без прыгодаў, Кайтусь дабраўся да дома бацькоў. Тут яго напаткала балючая нечаканасць. Ён стаіць пад дзвярыма і нецярпліва драпаецца і ўцягвае ў сябе пах роднага дома. Прыціснуўся да шчэліны сваім носам, усім сваім смуткам прыціснуўся і знерухоміў. Ён чуе голас маці. «Паглядзі, хто там шкрабецца». Ён хацеў прапаўсці, не падымаючы галавы. Яны яго не пазналі. Нейкі сабака? Не, табе тут няма чаго рабіць, ідзі адсюль. Вось калі б Антось быў жывы, быў бы ў цябе таварыш. Татка, татачка, заскуголіў Кайтусь. Можа, ён галодны? Сказала мама. Тады мы яго накормім. Але Кайтусь не хоча есці. Ён хоча толькі добрага слова і бацькоўскай пяшчоты. Ну, калі ты не хочаш есці, то бяжы адсюль, бо я страчу цярплівасць. Падскочыў Кайтусь, упёрся лапамі ў бацькавы грудзі і глядзіць таму ў вочы. Пайшоў прэч. Можа, ён шалёны? Кайтусь выйшаў. Вартаўнік выгнаў яго з падворка. Куды ён пойдзе? Навошта вяртаўся? Які вялікі гэты свет. Столькі ў ім гарадоў і вёсак, і людзей, і звяроў. І кожны мае нейкі дом, і прытулак, і зачлівае сэрца. Ён не вернецца да Зосі. Сорамна яму. Зрэшты, і сіл няма, каб пачаць новую вандроўку. Ідзе Кайтусь і сам не ведае, куды і навошта. Згадвае старога з вязанкай дроваў на спіне. Згадвае пастуха і школьніка, які карміў яго ў вагоне. І дзяўчыну, і ляснічага. Згадвае тых, хто дапамагаў, і тых, хто крыўдзіў. Кайтусь уздыхнуў. І адчуў знаёмы пах. Паглядзеў, ага, гэта ж ён да сваёй школы прыцягнуўся. Сеў каля брамы супрацьлеглага дома, паклаў галаву на лапы і глядзіць на вокны. Чакае. Сабачае жыццё навучыла яго цярплівасці. Ён чакае сваю добрую настаўніцу. Чакае. Дрэмле. Хтосьці яго пагладзіць, хтосьці адпіхне. Хтосьці звернецца да яго лагодна, прыцмокне, а хтосьці буркне, што тут за псіна месца займае і перашкаджае хадзіць. Ён чакаў сваю добрую настаўніцу, і нарэшце яна выйшла. Кайтусь пайшоў за ёю. Крок у крок. Яна азірнулася, і ён прыпыніўся. Ідуць далей. Настаўніца ўвайшла ў краму. Кайтусь застаўся і чакае. Яна заўважыла яго толькі ля дзвярэй сваёй кватэры. Што зараз будзе? Кайтусь нават дыхаць перастаў. Сэрца б'ецца, перад вачыма зорачкі круцяцца. То горача, то халодна робіцца. Ты за мной? Ты да мяне? Ну, заходзь, калі прыйшоў. Яна павіталася з ім не як з сабакам, а як з вучнем. Кайтусь увайшоў і разглядае бедны пакой. І чаму я думаў, што настаўнікі заўсёды багатыя? Яна быццам думку яго прачытала. Бедна ў мяне тут. На настаўніцкім хлебе не зажыруеш. Яны паелі. Так, сабачка, я ж зусім іначай думала. Я спадзявалася, што дзеці будуць да мяне ставіцца з павагай, што я знайду сярод іх памочнікаў. А яны ж гэтага не ведаюць. Я не магу рабіць толькі так, як хачу я, і жадаюць яны. Мне нельга. Бо дырэктар плануе, а інспектар правярае. Яны кажуць, што на маіх уроках гоман і слабыя поспехі ў навучанні.
Канешне, хто з настаўнікаў умее караць, таго і слухаюцца. А я хачу быць лагоднай і зычлівай. Кайтусь заўважыў ружу, што падарыў ёй яшчэ тады, даўно-даўно таму. Ружа завяла, але настаўніца захавала яе на памяць у вазацы на паліцы. Так, сабачка, я хацела працаваць з дзецьмі і стаць настаўніцай. Але цяпер я раблю толькі тое, што мушу. Я ўжо рада, калі пачынаецца нядзеля або свята, я ўжо не сумую па школе. Што з таго, што я стараюся, калі дзеці нічога не хочуць? Кайтуся, мне шкада. Я яго вельмі любіла, вельмі хацела яму дапамагчы, каб ён выправіўся. Але цяжка выправіць чалавека. Так, сабака, калісьці я была вясёлаю, а цяпер мне сумна. Яна ўзяла Кайтуся за пысу і прытуліла сабачую галаву да свайго твару. І Кайтусь зразумеў, што яна плача. А існуе стары закон чарадзеяў, які гучыць: калі чалавек, ператвораны ў звера, вып'е слязу скаргі на людзей, ён вернецца ў сваё чалавечае аблічча. Стары закон 1233 года. Яму ўжо за 700 гадоў. Частка 20. Стары закон гучыць: калі чалавек, ператвораны ў звера, вып'е слязу скаргі на людзей, ён вернецца ў сваё чалавечае аблічча. І толькі настаўніца прытуліла да твару галаву Кайтуся і заплакала, ён злізнуў языком цёплую і салёную слязу скаргі на дзяцей. І раптам адчуў, як у яго ўсярэдзіне выгінаюцца і ламаюцца косткі, выцягваюцца жылы, іначай б'ецца сэрца і дыхаюць лёгкія, і лопаецца скура. Ён рвануўся, скурчыўся, вырваўся, падскочыў да дзвярэй, піхнуў іх лапамі і выбег у калідор. І хутка збег па сходах і схаваўся за плотам, і адбылася змена. Кайтусь хістаецца ўжо на чалавечых нагах, а паколькі ён ужо чалавек, да яго вярнулася чарадзейская моц. Першым загадам ён супакоіў голад, другім вярнуў сабе шапку-невідзімку, трэцім неспакойна запытаўся пра лёс Зосі. «Хачу, жадаю, загадваю». «Я тут». Гэта дзіўны ганец феі, яе таемны пасланец. З-за плоту высунуўся сапраўдны гном, нязграбна залез на дошку і, патрасаючы сівой барадой і мружачы левае вока, сказаў: «Зося чакае дапамогі, вялікі цудадзей». «Чаму ты называеш мяне цудадзеем?» «Таму што ты дабра жадаеш не толькі для сябе». «Я не зразумеў». «Зразумееш пасля суду». Так значыць, суд яго яшчэ чакае. Ён амаль забыў, што суд уладара чараўнікоў чакае яго, Кайтуся і Зосю. Не, Зося на суд не пойдзе. «Я адзін адказваць буду». І выдаў свой чацвёрты загад. «У ціхі кут, у сямімільных ботах». Ён так сказаў. І знікла з вачэй Варшава. За хвіліну прабег ён дарогу, на якую нядаўна пайшло столькі намаганняў. Кайтусь стаіць перад акном знаёмага дома. Глядзіць, сядзіць Зосіна маці ў фатэлі, трымае ў руках газету, але не чытае. А на каленях Зося прынюхваецца неспакойна і вушамі варушыць. Яна пазнала. «Ідзі, сабачка, пабегай», – кажа мама. Саскочыла Зося з каленяў, пабегла да дзвярэй.
Маці расчыніла дзверы. «Гэта я», — узрушана кажа Кайтусь. «Я ведаю», — адказвае Зося. «Гэта я, Кайтусь. Я пазнала». Яны ідуць. Кайтусь чалавечым крокам, а Зося сабачымі лапкамі тупоча. Прайшлі праз сад, праз садовыя весніцы, па дарозе праз поле да лясочка. Кайтусь азіраецца, нікога няма. І здымае шапку-невідзімку. «Антосю, як гэта здарылася?» Кайтусь пільна паглядзеў на Зосю. Ачысціў лясным паветрам думкі і лёгкія, тройчы глыбока ўздыхнуў, скрыжаваў рукі на грудзях і пачаў паволі, выразна і ўрачыста прамаўляць. 2 разы паўтарыў. «Таемнай сілай і чарадзейскай уладай я вызваляю цябе, фея, зачараваная злой воляй, на вякі вякоў і вызваляю цябе ад з'яўлення на судзе. Я сам, і толькі я буду адказваць перад варожай сілай і ўладай. Найвышэйшым сваім і неаспрэчным правам я дарую табе свабоду і магчымасць назаўсёды быць побач са сваёй маці. Ніводнае злое закляцце і ніводныя помслівыя чары не будуць у стане змяніць мой загад, маю волю і жаданне». Раздаўся глухі грукат. Кайтусь стомлена абапёрся на дрэва. Зося глядзіць на яго перапужана і чакае. Кайтусь глыбока ўздыхнуў раз, другі і трэці, ачысціў лёгкія і думку лясным паветрам і сказаў: «Жадаю і загадваю, сілай сваёй і ўладай пастанаўляю, сонца, мора, горы і паветра, агонь і ваду заклікаю аб дапамозе. Вярніся ў чалавечае аблічча, стань чалавекам, вярніся ў чалавечае аблічча». Ён прымружыў вочы, вусны пабялелі, рукі апусціліся. «Ты вялікі цудадзей», — шэпча Зося, усміхаецца і старанна папраўляе валасы. Ён выканаў абавязак, вызваліў яе. А цяпер спяшаецца далей. Будзь здаровая і шчаслівая. Застанься, я баюся за цябе, Антосю. Але Кайтуся ўжо няма. Ён напісаў 2 лісты. Бацькам напісаў: «Дарагія мае любімыя, вам сумна, а я не ведаю, ці вярнуся, хаця вельмі таго жадаю. Будьце цярплівыя, я шмат перажыў. Не тое шчасце, што лёгка прыходзіць. Не кожны дасягае сваёй мэты роўнай і бяспечнай дарогай. Прабачце мне, хоць не мая ў гэтым віна. Цалую вашыя рукі, вельмі сумую па вас. Антось». Настаўніцы напісаў: «Я прашу вас не злавацца на сабаку, які так раптоўна збег, якому вы зрабілі найвялікшую паслугу, якую толькі можа зрабіць чалавек чалавеку. Будьце, калі ласка, і далей добрую да дзяцей. Яны не вінаватыя. Вы не ведаеце, як мы хочам старацца, як нам цяжка. Чалавек не заўсёды гаспадар над сваімі ўчынкамі, і не кожны ідзе да сваёй мэты ціхай дарогай. У нас бываюць вельмі трывожныя думкі, і мы не заўсёды верым у лепшае. Будьце цярплівая». Ён напісаў на канвертах адрасы, наклеіў маркі і ўкінуў лісты ў паштовую скрынку. І падумаў: «Перамагу або загіну». Да суду засталося 3 дні. Трэба спяшацца. Спяшацца трэба, каб шмат дазнацца, даведацца, а так цягне адпачыць. У Кайтуся ля Віслы быў утульны закуточак. Ужо даўно быў, схаваны паміж кустоў. Туды ён хадзіў, калі было сумна. Там, на беразе,
Ён вучыўся чытаць, і чарадзейскія закляцці спрабаваў, і ў любові да ракі зліваўся з радзімай. Дзеці не толькі беганіну любяць. Чым больш гарэза, тым больш ён прагне цішыні, хаця і сам можа пра гэта не ведаць. Кайтус меў між кустоў ля Віслы такі ўтульны закуточак, дзе ён спрабаваў выправіцца і пачаць новае жыццё, дзе згадваў часы, калі ён быў зусім маленькі. Бо ў дзяцей таксама ёсць свае даўнія згадкі і ўспаміны, бо не толькі дарослыя і старэйшыя людзі маюць свае старадаўнія часы. Калі я быў маленькі, калі мяне яшчэ не было на свеце. Кайтус ідзе туды. Сеў на пяску і глядзіць на ваду і на дрэвы. Так ціха, так добра, ласкавая цішыня. Расплюшчаныя вочы ўсё бачаць, але розум ягоны спіць. Так моцна ён стаміўся. Бо насамрэч шмат усяго было. І было вельмі цяжка. І раптам ён пачуў далёкія галасы. Бачыць, набліжаюцца хлопцы. Зразумеў, што гэта школьная экскурсія. Яны ідуць. Зараз прычэпяцца, будуць пра што-небудзь пытацца, а Кайтус хоча застацца адзін і ні з кім не размаўляць. Ён паглядзеў на купку дрэваў і згадаў словы ляснічага. Для гандляра дрэвы — гэта тавар, а не жывыя стварэнні. Расліна нараджаецца з насення, цягне ваду з зямлі і расце, прагнае да вады, хварэе, як чалавек, старэе і памірае. А можа, таксама радуецца і пакутуе? Хачу, жадаю. І ператварыўся Кайтус у дрэва і спасцігнуў вялікую таямніцу жыцця на свеце. Урос ён каранямі ў зямлю, цвёрдай карой апярэзаўся. Расцягнуліся і разгалінаваліся рукі, ахінуў іх зялёны плашч лістоты. Вецер калыхае і лашчыць пяшчотныя галінкі. Дыхае зелянінай, п'е з зямлі халодную ваду, а побач сястра вярба шолахам лісця апавядае пра тое, як прыемна жыць і радавацца свету. Падышлі хлопцы, разбегліся па беразе, крычаць. Адзін хлопец спыніўся побач з Кайтусём. Палку сабе выламаю. Схапіў Кайтуся за галіну, гне, ламае. Балюча. Трэснула галіна і павісла бяссільна. Хлопец цягне адламаны кавалак, аддзірае. Баліць, моцна баліць. Не разумее хлопец плачу зламанага дрэва, бо цяжка зразумець скаргу расліны. А сябра ягоны кажа: «Кінь, хадзем далей. Выражаш сабе лепшую палку». Яны пайшлі. Галасы сціхлі. Засталася крыўда скалечанай расліны. І баліць Кайтусю, і сорамна. Хіба ён не рабіў тое самае? Ён тады не думаў, што ў дрэва няма ног, каб уцячы, няма рук, каб абараняцца, і зубоў няма, і рагоў, і кіпцюроў. Любы баязлівец з ім справіцца. Безабаронныя, безабаронныя, безабаронныя. Ён згадаў, як аднойчы кінуў каменем у сабаку, а аднакласнік Стэфан сказаў яму: «Ты думаеш, сабака не чалавек?» Стэфан хацеў сказаць іначай, што сабака адчувае, як і чалавек, што і сабаку, і кату, і жабе аднолькава баліць. А што Кайтусь? Расплявузгаў пра гэта на двары і ў школе, і ўсе высмейвалі Стэфана, даймалі яго: сабачы дзядзька, сабачы братка. Стэфан плакаў, а яны на яго: «Румза!» Такі злы і неразумны можа быць чалавек, калі не задумваецца, калі адчувае, што ён не мае рацыі, але прызнацца ў гэтым не хоча. Ёсць такія хлопцы, што заўсёды хочуць хадзіць з сябрамі. Кайтус не такі. Яму лепш аднаму.
Так было і раней. Ідзе ён па вуліцы, тут гляне, там спыніцца, заўсёды ўбачыць нешта новае. Адно ён зразумее, другое яго зацікавіць, трэцяе здзівіць. Ідзе Кайтусь павольна і без мэты. Бачыць, паліцэйскі вядзе нейкага чалавека. Твар арыштанта бледны, позірк пануры. Яго пасадзяць у турму. Кайтусь помніць уласную няволю ў крэпасці чарадзея. Ён ведае, якія пакутлівыя гэтыя доўгія чорныя гадзіны турэмнай самоты. Калісьці Кайтусь любіў глядзець на сваркі і арышты. Любіў чытаць пра бойкі і крадзяжы ў газеце. Любіў размовы пра зладзеяў і бандытаў і прыгодніцкія фільмы. Раней была цікаўнасць, цяпер спачуванне. Спачуванне. Хачу і загадваю, хачу паглядзець турму. Ён загадаў. Ідзе ў шапцы-невідзімцы па змрочным калідоры, абходзіць панурыя камеры вязняў. Тут ёсць і маладыя людзі, і старыя. Бедныя дзеці гэтых людзей, замкнутых на доўгія гады. Чым яны вінаватыя? А тата ў турме. Быў у яго ў школе аднакласнік, злы, непрыемны. Але гэта не дзіўна, калі ў кожнай сварцы адразу пачыналася «Ты сын злодзея, цябе закуюць у кайданы, як твайго бацьку». Напраўду шмат паўсюль галечы і бязладдзя. І сярод дарослых, і сярод дзяцей. Шмат галечы. І шмат бязладдзя. Ён выйшаў за муры. Зноў дыхае паветрам свабоды. Адна вуліца, другая. Загучала сірэна хуткай дапамогі. Машына хутка рухаецца ў бок шпіталя. Заскочыў Кайтусь на прыступку хуткай. Вязуць параненага. Спыніліся каля шпіталя. Санітары занеслі хворага, доктар агледзеў. Трэба рабіць аперацыю. Здымаюць акрываўленую вопратку, кладуць на каталку, і Кайтусь ужо ў аперацыйнай зале. Блізка стаіць. Параненага ўкалолі іголкай шпрыца. Увялі лекі, наклалі на твар маску і капаюць на яе сонныя кроплі. Загадваюць лічыць. 1, 2, 3, 4. Ён ужо спіць. Пачынаем. Дактары старанна вымылі рукі. Абклалі грудзі параненага сурвэткамі. Хірург разрэзаў скуру нажом. Дзе праступае кроў, заціскае пінцэтамі. Малады доктар дапамагае. Другі падае інструменты. Ніхто нічога не кажа, але ўсе адно аднаго разумеюць. Кожны ў свой час сваю справу робіць. Рэжуць і шыюць жывога чалавека, а той сабе спіць. Гэта не чары, а веды. Увайшоў нябачна Кайтусь у шпітальную палату. 2 шэрагі ложкаў. Той стогне, гэты кашляе, а той загаворваецца. Раптам смех у куце ля сцяны. Хлопец сядзіць на ложку, смяецца і апавядае прыгоду. А як мяне той трамвай пераехаў, я пачаў цякаць, бо ўбачыў паліцэйскага. Ад страху не вельмі нават і балела. І ўцёк бы, але людзі спынілі, кажуць, глядзі, дурны. А з бота кроў ліе, і назе так цёпла, але яшчэ не баліць. Тады мяне ў крамку занеслі. А не трэба было скокаць у той трамвай. Так, я ведаю. Калі б татка быў жывы, я б тых газетаў не прадаваў. А што рабіць, калі нас 4, а малыя плачуць і есці просяць? Я маці даваў 2 злотыя, а сабе купляў толькі булку і газаванку, бо ў горле сохне ад крыку. Халодная вада некарысная для распаленага горла. Я ведаю. Мне ўжо нагу збіраліся адрэзаць, бо доктар казаў, што бот быў брудны і нага не хацела загойвацца. Але ўсё-ткі загаілася. Я толькі 2 пальцы згубіў, але гэта дробязі. Кайтусь блукае па шпітальных калідорах.
Як шмат на свеце болю і бязладдзя. Раптам хачу спазнаць свет, хачу спазнаць увесь свет, хачу ведаць, што адбываецца на зямлі, пад вадой і ў краі вечнага снегу і лёду. Жыццём урынаў, каўбояў, кітайцаў хачу спазнаць. Загадаў. І нясе яго вецер да дзікіх афрыканскіх земляў. Загадаў. Бачыць Кайтусь высокія пальмы, дзіўных звяроў і птушак, чорных людзей. Бедныя буданы і гліняныя хаткі, варты жалю стары посуд, дзіўнаватыя упрыгожанні ў вушах і вуснах. Нясе вецер Кайтуся ў старадаўнія кітайскія землі. А ён згадвае, што там настаўніца ў школе казала. Гэты дзіўны народ друкаваў кніжкі, вырабляў шкло і прыўкрасныя шаўковыя тканіны, калі еўрапейцы нічога яшчэ не ўмелі. Чаму ж яны далі сябе пераўзысці? Чаму трапілі ў няволю? Чаму тут столькі калекаў і жабракоў? Хіба ў іх няма дактароў? Чаму ім не дапамагаюць сваякі? Не павінна, не дасць Польшча сябе пераўзысці. Трэба вучыцца і чытаць кніжкі. Трэба працаваць і дапамагаць іншым. Ідзе Кайтусь па вуліцы кітайскага горада, думае. Я быў дрэнным вучнем. Я неахайна пісаў. У мяне былі брудныя сшыткі. Столькі часу змарнаваў. З аднакласнікамі ўвесь час сварыўся і біўся. Я быў дрэнным палякам. Хачу ўбачыць марское дно. Загадаў, і перапрануты ў вадалазны скафандр з цяжарам на нагах Кайтусь занураецца ў марскія глыбіні. Праз заслону зялёнай вады ён бачыць новы свет, схаваны ад людскіх вачэй. Разбягаюцца палахлівыя рыбіны. Нібы ўросшы ў скалу ляжыць на дне мора разбіты чорны каркас карабля. Празрыстыя зялёныя мядузы, мацакі васьміногаў, чарупінкі, марскія зоркі, ракі, губкі і каралы. Колькі на свеце жыцця, пра якое ніхто не ведае. Задумаўся Кайтусь. Чалавек даследуе марскія глыбіні і іх таямніцы. У шматлікіх кнігах апісвае. Чалавек – даследнік, герой паўсюль патрапіць. Думае Кайтусь. Думкай, словам, справай. Зоры спасцігне і будучыню з мінуўшчынай. Хачу убачыць палюсы. Загадаў. І нясе яго дыван-самалёт. Праплываюць унізе дзіўныя птушкі, пінгвіны, кіты і цюлені, паўночныя алені і белыя мядзведзі. Праплываюць унізе палі і лясы, а потым карлікавыя дрэўцы і мох. Нарэшце толькі снег, ледзяныя горы і хаты эскімосаў. Гэты дзіўны народ таксама любіць сваю радзіму, краіну халодных, мёртвых палёў. Кайтусь прымружыў вочы, бо невыносна балюча ад бляску. Белая ціша, віхура, сонца, якое не грэе. Жахлівая віхура і глыбокія шчыліны, лядовыя прорвы. Ціша, але вось чалавечы след, разбітыя сані. Ідзе Кайтусь праз сумёты, дробныя ледзяныя іглы, як камары. Ён азіраецца па белым полі і шукае. Цішыня, але след чалавека, самотны курганчык з камянёў. Паміж двух камянёў лунае сцяг, штандар і магіла бясстрашнага. Кайтусь спыніўся,
схіліў галаву. Ён чуе ціхія словы. Будзь уважлівы, будзь адказны, будзь мужны. Кайтусь падняў руку і шэптам адказвае: буду.